Сосна при дорозе. Роман Ивана Навуменки. Памяти сына Жени. Частка першая. Раздел першы. Сосна расце на сухім грудку ля чыгуначнага пераезда. Тут можна лічыць развілкай скрыжавання. Пясчаны шлях насыпаны ўзбоч. Пясчаны шлях насыпаны ўзбоч чыгункі, вядзе ў лес і мястэчка. Прасёлкавая дарога у мястэчка і ў поле. Вышэйшых дрэў паблізу аж да самага лесу няма. І сасна відаць здалёк, купчастая, разгалістая. Яна мало падобна да гонкіх сваіх сясцёр дзе-небудзь у бары. Сонца сасне хапае. Дажджы абмываюць пыл, які садзіцца са шляху і чыгункі, пояць сухі грудок. Усе 4 вятры гамоняць сасной. З нейкае часу сасна перастала расці. Можа, рост і ёсць, але непрыкметны, мізэрны, і людзі яго проста не заўважаюць. Ва ўсякім выпадку Сцяпан Птах, пуцявы абходчык, будка якога стаіць на другім баку пераезда, амаль насупроць сасны, усе апошнія гады карыстаецца адной і той жа астровінай, каб ускарабкацца на дрэва, дзе стаіць яго вулей. Старасвецкі гэты вулей, выйдзе ў баную дубовую калоду, прывыклі бачыць на сасне. Пчолы жывуць у ім самапасам, бо Сцяпан перад восенню выдзірае ўсё, што нанасілі яны за лета. Год на год не прыходзіцца. Узяткі мёду залежаць ад таго, што расце на бліжніх палях і як родзяць травы на заросшай кустоўем няўдобіцы. Калі навакол белеюць малочныя разлівы грэчкі, сінее азяркамі лён, густа цвіце па бульбе свірэпка і буяе ад шчодрых дажджоў разнатраўе, Сцяпан радуецца, ведаючы, што пчолы свайго не ўпусцяць. Дзіўна, як уцалела гэтая адзінокая сасна, і чаму за доўгія гады не вырасла паблізу хоць маленькай сасонкі. Дол на грудку штогод засеян шышкамі. Іх хапае будачніку, каб па вясне капціць кумпякі. А ў чэрвеньскія вечары бараніцца ад камароў заядзі куродымам. Шышак безліч, а спадчыны сасна не пакінула. Мабыць, вінавата проста месца. Непатрэсканыя шышкі, сарваныя ветрам, падаючы на дарогу, заціраюцца коламі ў пясок. Не відаць знаку і ад тых, што сыплюцца на грудок, трэснуўшы на сасне, выкінуўшы насенне. На сухім грудку цяжка ўзнікнуць жыццю, бо вельмі часта любяць тут прыпыняцца падарожныя. Адным словам, чаму сасна адзінокая, разабрацца можна. А вось чаму яе нічыю прыдарожную за доўгія гады ніхто не сек, адказаць цяжка. Тым болей, што людзям заўсёды патрэбна было дзерава на хаты, на дошкі, а смалістая лучына на распал. Ніхто, нават са старажылаў, не помніў, калі праклалі чыгунку. Кожнаму думаецца, што яна была тут заўсёды. І колькі часу блішчаць на сонцы жалезныя рэйкі, колькі стаяць ля пераезда складзеныя з гладкай чырвонай цэглы будкі, столькі ж часу
Паціху гойдае зялёнымі галінамі купчастая сасна. Ад будкі, у якой жыве Сцяпан Птах, 1,5 версты да станцыі і верста да мястэчка. Ля птахавага пераезда 2 будкі, але адна даўно не жылая. Яна проста служыць сховішчам для рознага пуцейскага інструменту. Некалі пераезд быў шлагбаумамі, вартаўніком, які жыў у другой будцы. Але з таго часу, як насыпалі прамы пясчаны шлях і зрабілі галоўны пераезд у самім мястэчку, гэты згубіў значэнне. Вартаўніка перавялі, шлагбаумы знялі, машыны імчаць па шляху, а праз пераезд, зварочваючы на прасёлкавую дарогу, толькі зрэдку прагрукае якая-небудзь фурманка. Перабраўся сюды Сцяпан даўно, пакінуўшы стары бацькаў двор меншаму брату. Тут нарадзілася ў яго 5 дзяцей. Самы старэйшы сын Міця радзіўся яшчэ на дзедавым котлішчы. Калі яму было 3 гады, ён зваліўся з воза і зламаў левую нагу. З таго часу Міця злёгку накульгваў. Другое дзіця, таксама хлопчыка, пераехаў цягнік. Сцяпан Птах, мужчына вышэй сярэдняга росту, шырокаплечы, рабы, з чорнымі пукатымі вачыма, па натуры чалавек неблагі. Крыўды ён не робіць нікому, калі не лічыць таўхатні і ляманту, што ўчыняе ва ўсіх местачковых крамах. З мануфактурай, цукрам, а часам і з хлебам вузкавата, і каб што-небудзь здабыць, трэба выстаяць у чарзе. Стаяць жа ў чэргах Сцяпану не выпадае, і калі ён, завітаўшы ў краму, натрапляе там на жаночы натоўп, то не пытаецца, хто апошні, а лезе напралом да прылаўка, раскідваючы дужымі плячамі ўзмакрэлых жанок направа і налева. «Ірад, рабы!» — крычаць яму, «зноў прыляцеў! За вамі хіба далікатна ўхопіш?» Ужо ля прылаўка гудзе абходчык прастуджаным басам. Птах заўсёды крочыць па чыгунцы да сваёй будкі з 2 буханкамі пад пахай. Меней ён не носіць. Сям'я немалая і патрабуе харчу. Зрэшты, у будцы Птаха пануе лад і парадак. Хлопцы гойсаюць у чорных кортавых штанах і сарочках, дзяўчаткі ў паркалёвых сукенках. Сваю абходчыцкую службу Птах шануе і нясе спраўна, але не дае маху і на старане. Сена ён накашвае трошкі болей, чым трэба яго карове і цялушцы, і зімою мае за гэта барыш. На пралётах уздоўж чыгуначнай лініі, дадатку да сціплага заробку абходчыка, лапушыцца бульба. Добра родзіць і проса, і ячмень, і мак. Лес пад бокам, прайдзі на захад якую-небудзь вярсту па чыгунцы або па пыльным шляху, які ляжыць побач, і тут табе сасновы бор. Дзе чарніц, брусніцы, грыбоў не абярэшся. Трохі злева змешаны ліствяны лес, у якім пераважае альха і бяроза, і дол якога проста чырванее ад суніц. А падайся ў балоцісты гушчар, дык маліны і ажыны процьма. Лепшая ягада птахава, першы грыб таксама яго. Дзеці ўмеюць не толькі есці, яны, нібы пчолы, цягнуць у хату.
Летняй раніцай, калі густы, як малако туман яшчэ вісіць над палямі і чыгункай, з будкі выходзяць дзеці са збанкамі і кошыкамі. Наперадзе, прыпадаючы на левую нагу, дыбае старэйшы Міця. За ім два хлопчыкі амаль аднолькавага росту, Адам і Пятрусь, і дзве дзяўчынкі, большая Каця і меншая Тацяна. Дзеці ідуць чародкай, як гусі. Птах яшчэ забяспечвае станцыю венікамі і мётламі. За гэта асобная плата. Не такая высокая, але яе хапае, каб справіць шкалярам новыя сарочкі і штаны. Вопратку і абутак шкаляры зарабляюць сабе самі. Птах не п'е, выпівае толькі з адным чалавекам, леспрамгасаўскім шафёрам Іванам Гусоўскім. Для Івана ў хаце заўсёды хаваецца паўлітэрка. І Гусоўскі ніколі не мінае будкі, калі едзе гружаны з лесу. «Адчыняй!» — крычыць ён, спыняючы машыну. І незалежна ад таго, выходзіць хто-небудзь з будкі ці не, Іван скідае некалькі грабовых плашак пад сасну. Ён шчыра клапоціцца аб тым, каб птах зімой не замёрз у сваёй каменнай будцы. Вечарам пры апошнім рэйсе Іван спыняе машыну, заглушае мотор і заходзіць да птаха на аганёк. У гэты час і распіваецца паўлітэрка. «Болей 150 шафёру не паложана», — гаворыць Іван, адводзячы птахаву руку з бутэлькай. «Разаб'ю машыну, траплю за дрот. А я яшчэ малады, мне жыць трэба». Івану, ладнаму, шыракатвараму дзецюку, пад 30, але ён не жэніцца. Не мае ні свае хаты, ні сталага месца жыхарства. Кідаюць яго з участка на участак, і ездзіць ён па ўсіх дарогах раёна. Але птаху займець хату памагае. Не толькі грабовыя плашкі скідае Іван ля пераезда, а прыцемкам, калі не цікуе чужое вока, і сасновыя бярвенні. Гэтыя бярвенні птах перацягвае ў свой дворык, хавае пад сухім бульбоўнікам, а калі іх набіраецца з дзясятак, з дапамогай таго ж самага Івана перапраўляе на бацькава дворышча. Старэе ён сам. Растуць дзеці, а служба і будка не вечныя, трэба думаць і пра ўласны прытулак. Бярвенняў і плашак Іван не скідае толькі тады, калі побач з ім у кабіне сядзіць леспрамгасаўскі прыёмшчык Крамер, высокі, маўклівы, шэрым насатым тварам. Прыёмшчык ўсё-такі начальства, і яго трэба асцерагацца. Увогуле птахава сядзіба на вясёлым месцы. Люду тут паварочваецца за дзень. Процьма. Яшчэ на золку, паўз будку шыбуюць у лес местачкоўцы. Ідуць кожны па сваёй патрэбе. Хто па ягады, хто па грыбы, хто нарваць мяккага вішу на сяннік, а хто неўзаметку патаемна ад лесніковага вока укасіць між кустоўя капу сена. Гадзіну 8 з рогатам і крыкам падыходзіць да пераезда рамонтная брыгада. Пуцейцы спыняюцца, грузяць на ваганетку інструмент, рэйкі, шпалы і крочаць далей. Яшчэ праз гадзіну валам валяць тыя, хто мае нейкі інтэрас у мястэчку. Калгаснікі на фурманках вязуць на рыхтоўку свіней, малако ў бліскучых бетонах, гародніну і садавіну.
Пешыя найбольш спяшаюцца па асабістых патрэбах. Прадаць яйкі і сушаныя грыбы, да пракурора ці ў райвыканкам са скаргай, у амбулаторыю да ўрача. Хлопчыкі і дзяўчаткі, якія, можа, упершыню ў жыцці адважыліся адмераць доўгія кіламетры ад сваёй вёскі да мястэчка, ідуць купляць падручнікі. У гэты ранішні час пераезд становіцца людным, бойкім, безупынна звініць ланцуг, і ў прорву бяздоннага ацэментаванага калодзежа з громам ляціць акаванае жалезнымі абручамі драўлянае вядро. Пад сасной абуваюцца маладзіцы і дзяўчаты, якія, шануючы абутак, дагэтуль ішлі босыя. Тыя, хто едзе, кіруюцца звычайна пыльным шляхам, а пешыя стараюцца збочыць на прасёлкавую дарогу, што весела віецца між жытоў і ячмянёў. Пад поўдзень сутыкаюцца два адваротныя патокі. Местачкоўцы вяртаюцца з лесу, вяскоўцы з мястэчка. Гадзінам к 5 завяршае свой рабочы дзень стомленая і цяпер не вельмі гаманкая рамонтная брыгада. Яна згружае інструмент, пакідае некалькі гнілых шпал абходчыку на паліва і трымае цвёрды кірунак на станцыю на спачын. І наступае цішыня. Цішыня гэтая, вядома, ненадоўга. На ўсход і захад амаль праз кожныя паўгадзіны па 2 сталёвых каляях грымяць цягнікі. Цягнікі розныя, таварныя і пасажырскія, доўгія да 40 вагонаў з 2 лакаматывамі ў галаве і кароткія, паравоз і 2-3 вагоны. Адны цягнікі праносяцца паўз будку, як вецер, зацягваючы перад семафорам настойлівы жалезны крык, патрабуючы зялёнай вуліцы. Другія, ведаючы, што станцыю ім сходу не праскочыць, ужо ля будкі пачынаюць замаруджваць бег, колы іх вагонаў гучней ляскочуць на стыках, а кандуктар, які да гэтага сядзеў на тормазе задняга вагона, устае і працірае запарушаныя пылам вочы. Калі Сцяпан Птах на абходзе пры набліжэнні цягніка, ён збочвае з каляі на край насыпу, дастае з футляра жоўты сцяжок і трымае яго над галавой да таго часу, пакуль не праносіцца апошні вагон. І заўсёды ў такія хвіліны яго твар сур'ёзны. Да цягнікоў у будцы прывыклі не толькі людзі, а і жывёла. Пярэстая абходчыкава рагуля, якая пасецца ля чыгункі, зачуўшы гул цягніка, адыходзіць ад палатна ўсяго на 2-3 метры. Цялушка па нявопытнасці адбягае трохі далей. Не могуць прызвычаюцца да жалезнага груку толькі птушкі. Дзе б яны не сядзелі, на сасне, ў кустах, на тэлеграфным дроце, часцей за ўсё пры набліжэнні цягніка ўзлятаюць у паветра. Вечарам, калі спадае летняя спёка, на пераездзе паяўляецца палявы вартаўнік Кузьма Шнапс. Прозвішча ў Кузьмы інакшае, але яго лепш ведаюць пад гэтым, і ён не крыўдуе, калі яго так завуць. Шлях Шнапса да сваіх уладанняў заўсёды ляжыць праз Птахаў пераезд. «Жывеш, Сцяпан?» — вітае ён абходчыкам. «Жыву, а што мне зробіцца? Ну, то жыві, толькі як ты трываеш у такім груку і тлуме? Я б дня не сцярпеў. Вось пайду, лягу пад капу, і ўся моя служба не пачую ні дудкі, ні шмуткі».
Табе твоё, а мне маё. Ды і ціха тут. Поезд прайшоў і няма. Лепей тут, чым у сяле. Бабы не сварацца, чыстае паветра, спакой. Можа і праўда. Ты мне, Кузьма, падкінь які воз саломы, просіць птах. Яе ж у вас столькі прападае, а я табе к зіме трохі газы прызапашу. Можна падкінуць. Пра што могуць гаварыць два вартаўнікі, з якіх адзін усю ноч будзе хадзіць па рэйках, а другі па-старэчаму, накрыўшыся з галавой кажухом, спаць пад стогам? Пра хлеб, пра надвор'е, пра мануфактуру, пра тое, што жыць на свеце яшчэ не так-то лёгка. І стаіць у часе такіх гаворак над асмужанымі палямі над чыгункай вялікая вячэрняя цішыня. У сонечную летнюю пару, калі ўсё наваколле спавіта тонкай пялёнкай сіняватай смугі, мястэчка з птахавага пераезда здаецца надзвычай прыгожым. Атуленая садамі і прысадамі, яна ўяўляецца зялёным востравам сярод залацістага збожжавага разліву. Адзін толькі будынак выразна выдзяляецца на гэтым востраве — школа. Яе малочна-белы гмах вышэй хаты магазінаў, вышэй самых высокіх таполяў і ліп, і таму міжволі прыцягвае ўвагу кожнага, хто дабіраецца да мястэчка. Міця любіць глядзець на школу. Ён ведае месца, з якога яна відаць найлепш. Месца гэтае — грудок пад сасной. Хлопец аблюбаваў яго яшчэ тады, калі школу толькі пабудавалі. І ходзіць Міця пад сасну заўсёды з кнігай. Год назад, калі Міця закончыў 7 класаў, бацька спытаў: «Што будзеш рабіць далей? Я вучыўся толькі 2 зімы і нічога, сям'ю кармлю. Можа, і табе хопіць навукі? Пайду ў інстытут. Ты мне, тата, памажы гэтыя гады. Летам гуляць не буду, паступлю ў рамонтнікі». Сцяпан птах з павагай зірнуў на старэйшага сына, худенькага, шчупленькага, які разважаў так па-даросламу. «Добра, сын», — прамовіў ён, адварочваючыся і стараючыся праглынуць горкі камяк. «Ты, мабыць, мудрэй за бацьку. Не журыся, хлеба хопіць». Бацьку Міця сказаў праўду. А наогул ён зацяты хлопец і сваімі планамі дзеліцца не з кожным. Магчыма, на яго характары пакінула свой след ранняе калецтва, жыццё наводшыбе. Тым не менш, ёсць у Міці сябры, і яны любяць прыходзіць у будку пад сасну. Найбліжэйшыя з іх Іван Лобік і Нупрэй Гіль. Дружаць яны даўно. Хлопцы вучацца ў 10 класе, Міця ў 9. Калі пачынаўся навучальны год, Міця быў толькі ў 8, адстаючы ад таварышаў на цэлых 2 класы. Да апошняга месяца ніхто, акрамя Лобіка і Гіля, не ведаў, што Міця, вучачыся ў 8, самастойна рыхтуецца за 9. Хлопцы трымалі тайну надзейна. Іван памагаў па матэматыцы, прагрэсіі, лагарыфмы, сінусы і косінусы Міця асвоіў, як мае быць. Усю зіму то Міця хадзіў у пахілу Іванову хату на вакзальную вуліцу, то Іван сам крочыў да яго на будку.
Нупрэй памагаць не меў часу. Ён у школе актывіст, сакратар камсамольскай арганізацыі, а таксама селькор. Міцеў трыумф пачаўся ў красавіку, калі ён занёс дырэктару заяву з просьбай прыняць экзамены за 3/4 9 класа. Такога выпадку ў школе яшчэ не было. І настаўнікі не ведалі, што рабіць. Хадзілі ў райана, званілі ў аблана. Нарэшце прыйшоў дазвол прыняць экзамены экстэрнам. У першы дзень, калі Міцю перавялі ў 9, там адразу было 3 кантрольных па алгебры, рускай літаратуры і нямецкай мове. Настаўнікі правяралі яго работы адразу, як толькі ён клаў іх на стол. Да канца урокаў было вядома, што па ўсіх 3 прадметах ён атрымаў вышэйшую адзнаку. Міця пажынаў славу. Нупрэй напісаў пра Міцю заметку ў раённую газету. І такім чынам слава, выйшаўшы за абсягі школы, пракацілася па ўсім раёне. Раздзел 2. Наступіў першамай. Дзень цёплы, лагодны, сонца неяркае, плыве як бы ў белым тумане. Пасля дэманстрацыі Іван Лобік і Нупрэй Гіль разам з Міцем прыйшлі пад сасну. Купілі ў складчыну на 3 чацвяртушку гарэлкі, бляшанку кансерваў. Хлопцаў апанаваў асаблівы агніста-радасны настрой. На зямлі вясна. Праз шчэзлую леташнюю траву прабіваецца маладое зяленіва. На кустах вербалозу, ракітніку першыя клейкія лісцікі. Зямля сыраватая яшчэ дыша назапашаным за зіму холадам, але сябры не зважаюць, ляжаць на грудку на жыватах. Адкаркавалі пляшачку, нарэзалі хлеб, цыбулю, выпівалі ўпершыню. Гарэлка з непрывычкі ударыла ў галаву, яны адразу сп'янелі. Заспявалі. Голасу ні ў аднаго з 3 не было, але ім здавалася, што спяваюць надзвычай хораша. В далёкий край товарищ улетает, за ним родные ветры вслед летят. Любимый город в синей дымке тает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Той настрой, які валодае хлопцамі, можна выліць толькі ў гэтай трошки сумнаватай працяжнай песні. Хіба не ўскалыхнецца, поўнічыся ціхім прыемным смуткам душа, не затрапеча сэрца, не павее халадком у грудях пры адным успаміне, што хутка расстанне. Яны 3 раз'едуцца, пакінуўшы школу. Зялёнае мястэчка, знаёмыя, зведаныя з дзяцінства мясціны, якія сталі нібы часткай душы. Івану з Нупрэем ехаць сёлетам, Міцю праз год. Што чакае іх, звычайных местачковых хлопцаў, у тых неразгаданых далях, якія, не гледзячы на смутак расстання, вабяць і клічуць, чым надораць сяброў дарогі пуцявіны, якія толькі пачынаюцца. Пра ад'езд гаварыць не любіць, гэта нібы само сабой зразумела. Можа, тоіцца тут яшчэ не развеяны, схаваны ў глыбіні душы страх перад невядомасцю, а можа, звычайная юнацкая сціпласць. Вядома, што Нупрэй збіраецца ў артылерыйскае вучылішча, а Іван
у авіябудаўнічы інстытут. Міця дарогі яшчэ не выбраў. Яму падабаецца лес, яго зялёны пошук і ўрачыстая маўклівасць. Не раз мільгала думка стаць ляснічым, садзіць бярозы і сосны. Хіба дрэнная гэта прафесія? Але ёсць у Міці тайна, якую ён нават перад сябрамі не раскрывае. На самым дне яго сундучка з кнігамі, загорнуты ў старую цырату, ляжыць тоўсты шытак з вершамі. Міця напісаў іх сам. Ён не ведае, добрыя вершы ці дрэнныя. Ён лепш аддаў бы адсячы сабе руку, чым каму-небудзь іх паказаць. Таму іншы раз усплывае жаданне пайсці вучыцца на літаратурны факультэт. Наспяваўшыся, хлопцы пачынаюць кідацца шышкамі. Мецяць у пабелены каменны слупок на насыпе, які служыць нейкім чыгуначным знакам. Іван з выгляду медведзяваты, павольны, з вялікай галавой, шырокім тварам і тоўстым, як бульбіна, носам, кідае доўга прыцэльваючыся, але попадае рэдка. Шустры чарнявы спяшаецца, размахвае рукамі, падскоквае на сваіх трохі выгнутых нагах. Ён падобен цяпер на млын ветрак. І трапляе ў слупок амаль кожнай шышкай. Міця раз за разам прамахваецца. Можа, таму, што кружыцца галава. Да вечара далёка. Хораша пабыць адным, вызваліцца хоць на дзень ад надакучлівай будзённасці урокаў, забыцца на тлум, мітусню. Хлопцы садзяцца на грудок. Мястэчка відаць адсюль, як на далоні. Вялікае, раскідзістае, яно цягнецца праз усю раўніну ад лесу да лесу. Чыгунка як бы дзеліць яго пополам. Меншая палавіна прыходзіцца на левы бок, большая на правы. Но прэе ў дом у правай частцы, калі добра прыгледзяцца, можна яго ўбачыць. Крыты чарапіцай, ён прыкметна выдзяляецца. Іванавай хаты не ўбачыш. Пахілая, прыземістая, нагубляецца сярод гэткіх жа шэрых хацін левай часткі, якая некалі называлася Слабодкай. Жыве Іван без бацькі з малодшай сястрой і хворай маці. Хлопцы любяць мястэчка. Нічым яно асабліва не славутае. Няма ў ім ні рэчкі, ні забрукавана пакуль што ніводнай вуліцы. Але ўсё адно здаецца, што лепшай мясціны на свеце няма. Носіць мястэчка прыгожую назву Бацькавічы. І думаецца, нездарма. У кнізе «Жывапісная Расія» Адама Кіркора, якая выйшла амаль 100 гадоў назад, Бацькавічы называюцца ў ліку самых старэйшых паселішч гэтага краю, пачатак якім паклала яшчэ Кіеўская Русь. Паводле падання, недзе паблізу ад гэтых мясцін быў забіты князь Ігар, той самы, што двойчы за 1 год хацеў пажывіцца данінай у непакорных драўлян. Гісторыя так скіравала свае пуцявіны, што ў далейшым Бацькавічы нічым не выславіліся і таму не трапілі на яе скрыжалі. Не было каля іх ніводнай вялікай бітвы, сярод славутых людзей не знойдзеш прозвішча хоць бы аднаго тутэйшага жыхара. На геаграфічных картах мястэчка не адзначана нават маленькім кружочкам. І ад гэтага сябрам трохі крыўдна. Бацькавічы сталі цэнтрам раёна ўжо 3 гады назад. Але складальнікі картаў гэтага не ўлічваюць.
У мястэчку акрамя школы яшчэ 2 двухпавярховыя каменныя будынкі. Стары таполевы парк, паблізу гарадзішча, парослы лесам узгорак, акружаны земляным валам. Была старажытная царква, пабудаваная, як расказваюць старыя, без адзінага жалезнага цвіка, але яна згарэла ў часе адступлення немцаў у 18 годзе. Другую царкву новую зачынілі. Цяпер у ёй клуб. Іван Лобік перавярнуўся на спіну, ляжыць, пазіраючы ў зацягненае белымі хмаркамі неба. Як поверыць у бясконцасць сусвету? Пытаецца ён. По-мойму, тут памылка. Усё, што мае пачатак, павінна мець і канец. А дзе пачатак? Пярэчыць Нупрэй, які філасофскіх размоў не любіць. Возьми атам, у ім протон, электрон. Куды далей дзяліць? Падзеляць, не хвалюйся. Просто навука не дайшла. Бясконцасць не адпавядае здароваму сэнсу. Падумай. Людзі вывучаюць прыроду, будуюць гарады, робяць адкрыцці, пакутаюць, радуюцца, пішуць законы, кнігі. І ўсё гэта нуль у параўнанні з бясконцасцю. Сама зямля нуль, нікчэмная пылінка, калі колькасці планет няма канца. Чалавек? Ай, тым болей. Ён проста смешны. Што ён значыць сярод бязмежнага сусвету? Это ідэалізм, думаючы аб сваім, гаворыць Нупрэй. Ідэалізм, ідэалізм. Рад, што слова ведаеш, а ты падумай. Усё зробленае чалавекам нішто, калі свету няма канца. Бясконцая матэрыя, у часе і прасторы. Прычым тут чалавек? Ну як ты не разумееш? Марудлівы Іван пачынае злавацца. Выпадковасць? Жыццё ці не? Няма ў яго сэнсу, калі ўсё без канца. Чалавек ідзе, а куды дойдзе? Павінна ж быць мэта. А гэта заўсёды граніца, рубеж, да якога людзі імкнуцца. Няма граніцы, няма мэты. Навошта тады жыццё? У чым яго сэнс? Жыццё вечнае, заяўляе Нупрэй. Вядома таксама, што адзін дурань можа задаць столькі пытанняў, на якія не адкажуць 100 разумнікаў. Ты да разумнікаў прылічваеш і сябе, а прысутных не гаворыцца. Такія спрэчкі для Міці не ў навіну. У Івана адмысловы розум. Любіць ён раздумваць над усім, што другія прымаюць на веру. Няма для яго нічога раз назаўсёды дадзенага, а цудаў ён наогул не прызнае. Абодва яны, Іван і Нупрэй, вялікія кніжнікі, таму і цягнецца да іх Міця, пагарджаючы дружбай тых хлопцаў, якія вучацца разам з ім. Па складу характару Міцю бліжэй Іван. Нупрэй з яго няўрымслівасцю за лішне вялікую даніну аддае школьным сходам, гурткам, той штодзённай мітусні, якой Міця пабайваецца. Нупрэй бачыць сябе трошачкі на трыбуне. Ён нязменны прамоўца на ўсіх школьных зборах, і, астаўшыся ўдваіх, Іван з Міцем злёгку за гэта над ім пакепліваюць. Это не перашкаджае ўсім тром дружыць. Што датычыць вучобы, то цяжка сказаць, хто ідзе лепш, Іван ці Нупрэй. Абодва крочаць як бы ў нагу, не ведаючы двоек, троек, лічачы зняважлівай для сябе нават 4. Апошні месяц Міця адчувае сябе роўным сябрамі. І ўдосталь п'е слодыч гэтага цудоўнага пачуцця.
Не сакрэт, што яны, пасвечаныя ў яго тайну з самага пачатку, з таго дня, як ён перайшоў 9 клас, глядзяць на яго з большай павагай. Дружба 9класніка з 10класнікамі — это зусім не тое, што дружба чалавека, які адстае ад сяброў на цэлых 2 класы. Поток электронаў, які ўзнікае ў правадніку, уведзены ў магнітнае поле. Вось пачатак матэрыі, гаворыць Лобік. Тут і канец яе, бо маса сонца зорак нешта іншае, як згусткі энергіі. Прырода святла, якое выпраменьваецца зоркамі, блізкая да прыроды электрычнасці. Фотон амаль тое, што і электрон. Паспрабуй абвергнуць мяне, калі ёсць мяжа ў адзінцы вымярэння матэрыі, то і яна сама павінна быць абмежавана. А хто табе сказаў, што электрон мяжа? Ён таксама бясконцы. Паспрабуй падзяліць секунду да бясконцасці. Ёсць такія працэсы, якія адбываюцца за мільённыя долі секунды. Успомні хутка святло. Ага, ты сам сябе б'еш. Чаму святло распаўсюджваецца з аднолькавай хуткасцю? 300 000 кіламетраў, не больш, не менш. Мяжа. Ва ўсім павінна быць мяжа. Мы не ведаем, як на другіх галактыках, но пра яе збіць з панталыку нелёгка. Чалавек мае пакуль вельмі малыя веды аб прыродзе. Працэс вывучэння практычна бясконцы. Міця любіць спрэчкі. Яны як бы ўзнімаюць над будзённасцю, над усім тым звычайным 1000 разоў бачаным, што ляжыць навакол, надаючы ўсяму глыбокі, стояны ў сваёй шматзначнасці сэнс. Камень-кругляк, закінуты з чыгуначнага насыпу пад сасну, не проста камень. Гэта складанае рэчыва, у якое ўваходзяць дзесяткі хімічных элементаў, мільярды мільярдаў нябачных атамаў, дрэмлюць магутныя, але скаваныя энергіі. З другога боку, адшліфаваны кругляк, як бы ўзнімае заслону над падзеямі, што прамінулі у глыбокай даўнасці, калі па зямлі поўз аграмадны ляднік, сціраючы горныя вяршыні, перакройваючы нанава ландшафт. Хто раскрые тайны тысячагоддзяў, што адляцелі ў нябыт, напіша паэму аб далёкай сівой мінуўшчыне? У спрэчку Міця не ўступае. Хлопцы ведаюць за яго болей. Лішні клас, які маюць яны за плячамі, 2 лішнія пражытыя імі гады. Гэта цэлая эпоха. Яны ўжо вывучалі астраномію, геалогію з мінералогіяй і арганічную хімію. Міця пакуль што толькі набыў гэтыя падручнікі. Невядома нават, што такое чалавек, працягвае Лобік. Думаеш, Дарвін сваёй тэорыі ўсё сказаў? Гейдельбергскі чалавек, пітэкантроп, сінантрап. А можа, людзі прыляцелі з Марса? Чаму абавязкова думаць, што на адной толькі зямлі разумнае жыццё? Ніхто і не думае. Але ж у навукі яўныя доказы, а тое, што ты гаворыш, фантастыка. Фантастыка часта апераджае навуку. Без яе людзі былі б сляпыя. Хто ведае, што такое мара і што такое жыццё наогул? В чым яго сэнс?
Это гаворыць Іван Лобік, якога адзінадушна лічаць найбольш здольным да матэматыкі. Яны з Нупрэем як бы памяняліся ролямі. Цяпер той абараняе пазіцыі дакладных навук. Жыццё ёсць форма існавання бялковых цел, гаворыць Нупрэй. Это сказаў Энгельс. На працягу тысячагоддзяў стварыліся пэўныя хімічныя канструкцыі. Амінакіслоты, нуклеін, пептоны, бялкі. Сэнс у тым, што тут ёсць самаабмен рэчыва ўзнаўлення. У нежывой прыродзе гэтага няма. Ну, гэта хімія. А возьми жывога чалавека. Хіба хіміяй усё растлумачыш? Хоць бы каханне. Чаму мяне, напрыклад, цягне да гэтай дзяўчыны, а не да якой-небудзь іншай? Каханне звычайная біялогія, сексуальныя эмоцыі, цяга да размнажэння. Ну, падумай, што ты гаворыш, Лобік пачынае злавацца. З біялагічнага боку ўсе аднолькавыя. Кожны арганізм выконвае тыя самыя функцыі. Але ж мне можа падабацца толькі адна? Ну, напрыклад, прыгожая. Што такое прыгажосць? Прыгажосць таксама біялогія, адна з форм прыстасавання да акаляючых умоў. Напрыклад, апярэнне ў птушак. Навошта яно? Каб звярнуць на сябе ўвагу і прадоўжыць род. Тое самае кветкі, каб яны не цвілі, пчолы б іх і не заўважылі. Але ж мне могуць падабацца не ўсе дзяўчаты, а толькі адна. З якой-небудзь я і роду прадаўжаць не хачу. Да і наогул ніхто пра гэта не думае. Міця зусім не згоден з тым, што гаворыць Нупрэй. Спрачаецца, мабыць, з адной упартасці. Нядаўна гаварыў іншае. Ты ставіш чалавека в адзін рад з жывёлінай, уступае ў спрэчку і ён. А паэзія, музыка? Навошта яны? Калі жыць па-твойму, ўсё проста. Жылі людзі і без музыкі. Нупрэй не здаецца. Думаеш, пяшчэрны чалавек на скрыпцы іграў? Ай! Я сказаў пра самае галоўнае, астатняе на пластаванні пазнейшага часу. Прамчаўся, абдаўшы хлопцам дымам, набіраючы хуткасць кур'ерскі цягнік. На прыгожых спальных вагонах таблічкі з надпісам «Ленінград, Адэса». Поезд ідзе з поўдня, будка машыніста, мабыць, з прычыны 1 мая, шчодра ўпрыгожана бярозавымі галінкамі. Там на поўдні вясна, маладое лісце трапечацца на ветры. Сонца хіліцца к захаду, надвячорак. Доўгі ледзь прыкметны цень ад сасны лёг на шэры пясчаны шлях. Пасля груку цягніка асабліва выразнай здаецца цішыня. Так, звычайна яе не адчуваеш. Прыгажосць існуе, раздумліва гаворыць Лобік, падтрымліваючы Міцю. Я не ведаю, што гэта. Можа, розумам тут не дойдзеш, але існуе штосьці. По-мойму, кожны чалавек адчувае. Прыгажосць — это калі паглядзіш і адразу радасна. Жыць хочацца. Хочацца нечага незвычайнага. Чаго да цябе яшчэ не было і, можа, ніколі не будзе. Ты, Нупрэй, не спрачайся, сам ведаеш. Чаму чытаеш Блока, Пушкіна? Я не спрачаюся. Нупрэй ідзе на прымірэнне. Толькі пра гэта гаварыць не трэба. Іначай расслабляешся. Трэба вучыцца і ўсё. Каму хто падабаецца, асабістая справа. Адной меркі не можа быць.
З гэтым згодны ўсе. На хвілінку хлопцы змаўкаюць. Няма грунту для новай гаворкі. Бывае часта так, крычыш, даказваеш, а потым нядобра на душы. Нібы з самага галоўнага так і не сказаў. На насыпе, можа, ў паўвярсце ад будкі маячыць доўгая постаць. Чалавек дыбае важна, шырока ступаючы, размахваючы рукамі. Мікола пазнае лобік і усміхаецца. Міколу Цябута ведаюць добра і лічаць дзіваком. Разам з Лобікам і Гілем ён вучыўся да 10 класа, пакуль не апанавала прага ўласнай педагагічнай дзейнасці. Летам на канікулах паступіў на аднамесячныя настаўніцкія курсы і, закончыўшы іх, быў накіраваны загадчыкам пачатковай школы ў лясную вёску Грамы. Мікола ў Грамах і загадчык школы, і загадчык навучальнай часткі адначасова настаўнік, бо другіх педагогаў у аднакамплектнай школе няма. У мястэчку ён паяўляецца даволі часта і не прамінае выпадку завітаць да сяброў. Становішча настаўніка мала змяніла знешні Міколаў выгляд. Ходзіць ён у тых жа вялізных, змазаных дзёгцем ботах, у шэрым перашытым з вайсковага шыняля лапсардаку. Цяпер заўсёды з карзінай, якая пакуль што замяняе партфель. Карзіна ёмістая, у ёй Мікола носіць дырэктывы з раяна, шыткі для сваіх вучняў і сала, якім забяспечвае яго маці. Думаў, куды ваш чорт знёс, падышоўшы, вітаецца Мікола з Гілем і Лобікам. Прыйшоў да аднаго няма, да другога няма. Добра, што здагадаўся, дзе шукаць. А цябе віншую. Ён доўга трасе Міцеву руку. Ты, брат, выдатную мыслю падаў. Ха-ха! Трэба рвацца наперад, а? Дагонім гэтых вучоных дятлоў, а то яны ад сваёй вучонасці аж дзюбы пазадзіралі. З прыходам Міколы настрой кампаніі адразу мяняецца. Мікола не ўмее ціха гаварыць, сумаваць, нават смяяцца не ўмее. Рагоча. З выпадку свята на Міколу абновы. Сарочка ў вялікія клеткі і сіні фрэнч з тоўстага сукна, прыкметы яго ўзросшага дабрабыту. Махнём заўтра да мяне ў Грамы, прафесары, гукае Мікола. 3 гадзіны ходу і там. У гаспадара майго стрэльба. Побухаем у лесе, бярозавіку поп'ём, а назад можна на таварняку. Там якраз пад'ём, поезд ціха ідзе, пачэпіцеся, да едзеце, калі не ссадзяць. Некалі Мікола экзамены на носе, адмаўляецца напрым. Мне палавіну трыганаметрыі паўтараць. Паслязаўтра выклічаць, а за ўсю чвэрць яшчэ ніводнай адзнакі. Табе што? Трэба вам вырывацца на шырокі прастор, браты. Бярыце прыклад з мяне. Годзе марнець, кіснуць. Я сваіх стрыжаных праз 2 тыдні распускаю. І да самага верасня вольны казак, любата. Што хочаш рабі, хоць чорт яго ведае, можа кінуць мне гэтую педагогію. Няёмка, як быццам без 10годкі. Мітрафанушка. Трэба паступіць куды-небудзь, хоць бы завочна. Хіба ў настаўніцкі інстытут?
Туды бяруць і без 10 класа. Можна за 10 падрыхтавацца летом, гаворыць Міця. А што ты думаеш? Мікола адразу загараецца. Дадзім дразда. Ось тут пад сасной і абсталюемся. Цянёк, спакой, і мухі не кусаюць. Курорт! Сасновая акадэмія. Мікола рагоча, кідае вобземлю кепку, нібы спрабуючы пайсці ў прысядку. Але тут яго позірк запыняецца на пустой бутэльцы, крыху прыхаванай у леташняй траве. Браты алхімікі, лементуе ён на ўсё поле. Што бачаць мае вочы? Няўжо ты, камсамольскі сакратар, такое дазволіў? Дзе ж дысцыпліна? О, якое падзенне нораваў! Што робяць вучні, калі не бачаць настаўнікі? Адзін пра другога ў газетах пішуць, а тым часам не магу паверыць. Лобік смяецца, захліпваючыся да слёз. Ён заўсёды смеецца шчыра. Не дуры, Мікола. Нахмурыўшыся, гаворыць Нупрэй. Мог раней прыйсці, мы цябе не чакалі. Дык у чым справа? Цябут адразу мяняе тон. Дзясяткаў Міколы знойдзецца. Ён не той, што вы, дармаеды. Сядзіце ў бацькоў на карку. За мой кошт, а? У гонар 1 мая. Вечар, Мікола, ў школе, нельга. Хмура кідае Нупрэй. Дык чого вы сядзіцё, як глякі? Падымайцеся. Я ж за тым і прыйшоў. Няўклюдна выкідваючы ногі, трасучы бялявай чупрынай, Цябут нарэшце пускаецца ў скокі. Аж трашчаць сухія сасновыя шышкі пад падэшвамі ботаў. Па ўсім відаць, Мікола ад душы рад, што спаткаўся з сябрамі, што ў школе, у якой ён не вучыцца хутка ўжо год, будзе шумнае зборышча. Павольна спускаецца на зямлю майскі вечар. Змрок мяккі, шаравата-празрысты, колеры ў ім як бы злёгку прыглушаны, змешаны в адной непадзельнай гаме. Чарнее голая яшчэ зямля, шарэюць кусты, з ваколіцы, з нізіны цягне прыемнай вільготнасцю. Там у нізіне прабуе голас кулік. Тысячамі шорахаў напоўнен майскі вечар. Можа, прабудзіліся ад зімовай спячкі мышы і шасцяць у леташняй пожні. Можа, жыруе на першай кволай траве заяц. Хораша вось так у чатырох ісці палявой дарогай, дыхаючы на поўныя грудзі густымі пахамі разамлелай тлустай зямлі. Над галавой высокае неба, мясцінамі як попел шэрае, мясцінамі святлейшае, і зоркі на ім, як незлічоныя срабрыстыя іскрынкі. Дарога падсохла, прухка, ісці лёгка. Наперадзе ў мястэчку прывабны ланцужок агнёў, што запаліліся у хатах і на слупах, на вуліцы. І самыя зыркі агні у вокнах школы. Яны пануюць над усімі астатнімі, яны нібы вянок гэтай вечэрняй прыгажосці. Няма большай радасці, чым тая, якую дае таварыскасць і дружба, яднанне маладых сэрцаў, неспакушаных, адкрытых насустрач усяму прыгожаму, высакароднаму, што ёсць у жыцці. Ідзі па зямлі,
Множ багацце красу, сей шчасце людзям. Шануй сяброў, без іх ты нішто, толькі з імі адчуваеш сваю сапраўдную сілу. Любі вось гэтую зямлю шэрую, вясновую, яна цябе ўзгадавала, дала для адлёту крылы. Ніколі не забывай яе, дзе б ты не быў, кім бы ты не стаў. Тут ты сказаў сваё першае слово, спазнаў першае шчасце. Яна твая маці. Радасна, але чамусьці і смутна ў такую вечернюю часіну. У душы ўздым, няяснае прадчуванне нечага вялікага, значнага, што абавязкова надыдзе, здзейсніцца, закружыць у зіхатлівым віры, і разам з гэтым незразумелы неспакой, трывога. Адкуль яны? Пра што гавораць? Няўжо няма ў жыцці чыстага, бясхмарнага шчасця, без ніякай прымесі з грызотай? Чым навеяны нечаканы гэты смутак, што раптам халодным камяком варухнуўся ў сэрцы? Можа, гэта проста трывога ростаняў, калі дарагое зведанае застаецца ззаду, а новага яшчэ не відаць, яно як бы схавана за хісткай пялёнкай ружовай дымкі. Ты яшчэ вельмі мала ведаеш, маладосць, і ты не адкажаш, чаму у мяккі спакойны вясновы вечар набягае смутак задумення на твой ясны твар. Хлопцы выбіліся на местачковую вуліцу. Хваля святочнасці тут яшчэ не спала. На кожнай лавацы свая кампанія, зычныя галасы, смех, недзе ў двары рыпае гармонік, гулка бухае бубен, даносіцца не вельмі суладная песня. Мужчыны, напінаючыся, цягнуць кацюшу, жанкі пасею гурочкі. Мільгаюць белыя сукенкі дзяўчат, яны ў шэрані вечара белыя. Нехта зусім не да часу сячэ дровы. Некаторыя вокны ўжо цёмныя, не свецяцца. Пад нагамі сухі пясок, з палісаднікаў патыхае церпкім водарам. Чаромха бэс хутка зацвітуць. Слухай, стратег, як ты ацэньваеш міжнароднае становішча? Пытае Мікола у Лобіка. Сам газеты чытаеш? Мне, брат, чытаць некалі. Паспрабуй адразу 4 класы вясці. Вечарам хоць бы шыткі праверыць. Як там Ромель у Афрыцы? Афрыка не галоўная, адказвае Лобік. По-мойму, Германія нацэлілася на бліжні ўсход. Грэцыя ў немцаў, Балканы ў немцаў, Крыт захапілі. Ясна. Хочуць прабрацца ў Месапатамію да нафты. Калі гэта ўдасца Англіі, канец. Дык што? Гітлер паўсвету захопіць? Ніхто не ведае, ясна адно. Германія цяпер самая моцная з капіталістычных краін. За 1,5 года Еўропы як не было. Мікола не пярэчыць, з усіх 4 Лобік найбольш кампетэнтны ў пытаннях палітыкі. З таго часу, як пачалася вялікая еўрапейская вайна, ён штовечар пасля прыходу пасажырскага цягніка выстайвае ля кіёска, там прадаюць маскоўскія газеты за ўчарашні дзень. Звычайна газеты прыходзяць праз 2 дні, і асноўныя навіны Лобік такім чынам ведае першы. Ён акуратна чытае ўсе ваенныя агляды па часопісу «Аганёк». Любіць пагаварыць пра вайну з кожным,
хто б не сустрэўся. Падышлі да школы. Ля параднага ўвахода тоўпяцца сямікласнікі, іх на вечар не пускаюць, ён для старэйшых класаў ад 8 до 10. Ну, як толькі праціснуліся ў вестыбюль, адразу знік, пакінуўшы хлопцаў 3. Ён заўсёды так робіць, на людзях як бы аддаляючыся ад сяброў, але і вінаваціць яго цяжка. Ну, як сакратару камсамольскай арганізацыі ёсць справа да ўсяго. У доўгім школьным калідоры тлум, мітусня, хлопцы дзесяцікласнікі стаяць асобнай талакой, гучней за ўсіх рагочуць, не сціхаючы нават пры набліжэнні настаўнікаў. Яны ўжо нікога не баяцца, ім у школе засталося нядоўга. Міця падышоў да свайго 9 класа, з 10класнікамі стаяць няёмка. Праграма вечарам, мастацкая самадзейнасць, потым танцы. З напавадчыненых дзвярэй клуба, які адначасова служыць і памяшканнем 1 класа, даносіцца ціхае трэньканне. Там ідзе апошняя рэпетыцыя. Першым будзе выступаць струнны аркестр. Заклапочанымі тварамі бегаюць удзельніцы танцавальнага гуртка у вышытых старадаўняга фасону сарочках і спадніцах. Міця стаіць ля акна, абводзячы позіркам доўгі калідор, па якім уперад-назад прахаджваюцца дзяўчаты, што ў самадзейнасці не ўдзельнічаюць. Яны амаль усе прыйшлі в абноўках, сукенкі і блузкі вясновых колераў, белыя, сінія, расквечаныя, і выгляд у дзяўчат куды больш святочны, чым у хлопцаў. Хлопцы, нягледзячы на вясну, апрануты ў шэрае і цёмнае. Міця любіць тлум, мітусню вялікіх школьных зборышч, зусім не падобных на размераныя вучэбныя дні, з дзяжурнымі на калідорах, строгімі позіркамі настаўнікаў, званкамі. Такія вечары ахоплівае асаблівы настрой. Вучоба, экзамены, адзнакі, ўсё гэта адступае на задні план, здаецца нязначным, далёкім. Перад вачамі мора весялосці. Знаёмыя хлопцы і дзяўчаты паўстаюць у новым абліччы, і тое, хто як вучыцца, не мае тут ніякага значэння. Ёсць другое жыццё. Не раз мільгала думка, нараджаючы смутныя, трывожныя здагадкі, радуючы і палохаючы. Школьныя вечары нібы вестуны гэтага прывабнага, незнаёмага жыцця з яго адметнымі законамі, зусім новай вагой усяму таму, што здавалася прывычным і цвёрдым. Не першы раз Міця назірае, як расцвітаюць на шумных зборышчах дзяўчаты, якімі дасціпнымі, вынаходлівымі робяцца нават тыя, хто ні разу не меў у дзённіку 5 і, не саромеючыся, перапісвае з чужога сшытка. Ва ўсім гэтым, пра што Міця няясна яшчэ здагадваецца, ён адчувае сябе бездапаможным. Яму здаецца, што ніколі не наступіць дзень, калі ён стане сваім у бурлівым коле весялосці і бесклапотнасці. Ён не такі. Ён усяго саромеецца, бянтэжыцца, можа таму, што ўвесь час думае. Нават тады, калі навакол кіпяць смех, бесклапотнасць, шумлівае маладое мора. Пусцілі ў клуб, і пакуль усе рассаджваліся на нізенькіх партах першакласнікаў, расхінулася заслона.
Міця сеў ззаду ля сцяны разам з новымі сваімі аднакласнікамі Прымаком і Плоткіным. Чарнявы з хударлявым прыемным тварам, Алексей Прымак здаецца падлеткам побач з плячыстым, маўклівым Сашам Плоткіным, у якога ногі не ўмяшчаюцца пад партай, і ён трымае іх на праходзе. Алексей і Саша сябруюць, і з таго часу, як Міця перайшоў 9 клас, набіваюцца на дружбу. Струнны аркестр, паўкругам рассаджаныя на сцэне дзяўчаты і хлопцы, з мандалінамі, гітарамі, балалайкамі зайграў. Мелодыя знаёмая, вальс над хвалямі, яго заўсёды іграюць на школьных вечарах, і заўсёды ў такія хвіліны Міцю агортвае прыемны смутак. Мелодыя, як і ўсё на гэтым вечары, вядзе ў іншы свет, прывабны і неспазнаны, сама льецца ў душу. Спачатку спакойная, трошкі сумная, яна паступова поўніцца незразумелай трывогай, нібы слёзы ў ёй, крык, настойлівае патрабаванне. Словамі тут не скажаш, мяккія чароўныя пералівы і гукі як бы закранаюць патаемныя струны душы. Яны адгукаюцца, смуткуючы, радуючыся ў адным суладным з музыкай настроі. У напаўцёмнай зале, дзе ўсё знаёма да дробязей, чучалы птушак у зашклёнай шафе, гербарыі, мінералы, цішыня. Кепікі і смяшкі даўно сціхлі, толькі музыка і цішыня. Міця глядзіць на сцэну. Там сярод схіленых над інструментамі дзявочых твараў ёсць адзін, які б ён пазнаў сярод тысячы. Гэта пачалося даўно, яшчэ летась. І гэта другая, пасля шытка з вершамі, Міцява тайна. Сам сабе ён даўно прызнаўся, што любіць Сюзану, адну яе, але хлопцы, нават сябры, пра гэта нічога не ведаюць, як і сама Сюзана, і пакуль што не трэба, каб ведалі. Міцю падабаецца самое імя Сюзана. Незвычайнае. Такое ён толькі аднойчы сустрэў у кнізе. Думкі аб адносінах, якія існуюць паміж хлопцамі і дзяўчатамі, часам наплываюць, трывожаць, але Міця іх адганяе. Сюзана вучыцца ў 9 класе разам з Міцем, і цяпер ён бачыць яе штодня, чуе яе голас, смех. Раней было інакш. Раней, калі ён сядзеў у 8, дзяўчына ўяўлялася таямнічай і недасягальнай. Каб убачыць яе, ён прастойваў усе перапынкі ў калідоры ля акна, назіраючы за ёй. Той дзень, калі не ўдавалася хоць на імгненне ўбачыць тоненькую 9-класніцу, здаваўся шэрым і нудным. Ён ведаў пра Сюзану ўсё, як яна ходзіць, смяецца, як папраўляе валасы, як сядзіць, гартаючы кнігу. Міця ніколі не цікавіўся, адкуль Сюзана, хто яе бацькі. Это не мела значэння. Дастаткова было таго, што яна ёсць, ходзіць у школу, што ён можа на яе глядзець, поўнячыся стоянай радасцю. Зрэшты, ён даведаўся, што Сюзана прыехала з другога, больш славутага мястэчка, якое магло лічыцца нават горадам, што яе старэйшы брат лётчык, а бацька працуе урачом у бальніцы. Сюзана такім чынам належала да іншага свету, зусім незнаёмага для Міці
І гэта яшчэ больш аддаляла яе, акружаючы яе жыццё па-за школай таямнічай загадкавасцю. З чаго пачалося? Пачатку Міця якраз не помніць. Ён, вядома, бачыў Сюзану ў школе, яна ў мястэчку ўжо 3 гады з таго часу, як яна стала цэнтрам раёна, але той момант, калі ён упершыню адчуў яе ўладу над сабой, адносіцца не да школы. Это здарылася пасля 7 класа ў час летніх канікул, калі ён працаваў на чыгунцы ў рамонтнай брыгадзе. Дзень той быў гарачы, спякотны. Міцю паслалі зносіць са станцыйных пуцей шлак. Шлаку было многа, дзесяткі шэрых куч сям-там дыміліся між рэек. У напарнікі Міцю далі маўклівую, шыракатварую дзяўчыну, старэйшую за яго. Працавалі яны старанна, зладжана шорхалі жалезнымі шуфлямі, ссыпаючы жужаль у драўляную скрынку і, не згаварваючыся, браліся за ручкі насілак. Міця спераду, дзяўчына ззаду. Да абеду змарыліся. Паабедаўшы, заснулі ў цяньку пад штабелем драўляных шчытоў, адно ля другога. Прачнуўся Міця раптоўна, нібы ад нейкага ўнутранага штуршка. Ён падхапіўся, яго позірк сустрэўся з позіркам Сюзаны, якая ішла паўштабель. І ўсё. Але ў той дзень і ў наступныя Міцю было страшэнна прыкра. Сорамна ад таго, што Сюзана бачыла яго соннага, босага, з парэпанымі чорнымі пятамі. Пазней ён супакоіўся, наўрад ці звярнула яна ўвагу на хлопца, якога не ведала і, можа, толькі мімаходзь сустракала ў школе. Яна, вядома, адразу забылася пра яго. Міця не забыў. Так увайшло ў Міцева жыццё каханне. Яго можна было б лічыць нераздзеленым. Але Міця сам пакуль што не дамагаўся ні знаёмства, ні сустрэч. Яму здавалася, што так, звычайна, не зрабіўшы нічога, што узвысіла б яго ва ўласных вачах, ён проста не мае права падысці да Сюзаны. Міця чакае. Усё ў будучым. Сюзанай звязана ўсё самае лепшае, што намеціў ён зрабіць у жыцці. Міцевы летуценні мары, няхай сабе хісткі і няпэўныя, сігаюць высока, і яго абранніца займае ў іх не апошняе месца. Ён адчувае сябе як рыцар, які творыць у гонар сваёй дамы. Не мае значэння, што дама аб гэтым не ведае. Узнагарода прыйдзе пазней. Тое, што за 1 год Міця адолеў 2 класы, параўнаўшыся з Сюзанай, адбылося зноў жа не без яе дапамогі. Хоць яна аб гэтым не ведае. Сюзана нябачна прысутнічае ва ўсім, што ён робіць, аб чым думае. Ужо была першая ўзнагарода. У той дзень, калі Міця прыйшоў у 9 клас, ён не раз лавіў на сабе зацікаўлены Сюзанін позірк. Сам ён каратком глядзіць на яе ўвесь час. Міцю здаецца, што Сюзана ведае нешта такое, чаго не ведаюць другія, тыя, што сядзяць з ёю побач, размаўляюць, вучаць разам урокі. Усміхаецца яна загадкава, задуменна, а калі адказвае на пытанне настаўніка, то заўсёды нібы штосьці не дагаварвае. Вучыцца Сюзана не лепей, чым многія другія, але і не горш.
Ужо тут, у 9 класе, Міця хутчэй адчуў, чым зразумеў. Сюзанна надзвычай прыгожая. Гэта адкрыццём напоўніла душу ціхай радасцю. Яго дзяўчына магла быць толькі такой, як ёсць. Канцэрт струннага аркестра скончыўся пад дружныя воплескі. Яго ўдзельнікі, несучы інструменты пад пахамі, проста са сцэны шмыганулі ў калідор. Міця сочыць толькі за Сюзанай. Сёння яна ў сіняй шаўковай блузцы з адкладным каўнерыкам, у чорнай спадніцы, у туфлях на высокім абцасе. Твар задуменны, нібы нават хмуры. Чым яна незадаволена? Пасля аркестра танцы на сцэне, дэкламацыя. Гэта ўжо меней цікава. Раз-пораз Міця акідвае залу позіркам. Сюзаны няма. З калідора яна не вярнулася, становіцца сумна. Як бы нечага не хапае. Міця ведае, пасля таго, як скончыцца канцэрт, парты з залы выцягнуць у калідор і пачнуцца танцы пад баян. Для многіх гэта самае цікавае на вечары. Але Міця на танцах ніколі не астаецца. Развітаўшыся з Прымаком і Плоткіным, ён, пакуль на сцэне аб'яўляюць наступны нумар, прабіраецца ў калідор. Сюзаны і там няма. Мабыць, пайшла дадому. Ад гэтага і маркотна, і прыемна. Прыемна таму, што Сюзана не асталася на танцах, і ніхто не запросіць яе на вальс. Мінуўшы местачковую вуліцу, Міця выйшаў на ваколіцу, у поле. На полі шарыпаў змрок, цішыня. Зоркі сталі ярчэйшыя, чым увечары, іх больш. Суцэльным срабрыстым поясам цягнецца па небе млечны шлях. Над самай галавой знаёмы раскідзісты чарпак вялікай мядзведзіцы. Справа ніжэй кучкаватым няправільным трохвугольнікам сіняватае сузор'е Арыёна. Якое вялікае, бясконцае неба. Хто, калі ступіць першы на бераг новай, згубленай в агромністым зорным акіяне планеты? Што значыць зямля? Маленькая, мізэрная пясчынка сярод гэтага бязмернага срабрыстага россыпу. Чарнеюць кусты, невялікае азерцо вады ў лагчыне, як цьмяная люстэрка. На насыпе чыгункі перад будкай раз-другі мільгнуў агеньчык ліхтара. Бацька на абходзе. Міця не спяшаецца, ідзе павольна. Уражанні дня, вечара спляліся в адзін клубок. Міця і цяпер яшчэ жыве імі. Над усім гэтым, не адцягваючы ад разважанняў і думак, звініць музыка школьнага вечара. Раздзел 3. Жыццё каля чыгункі мае свае перавагі. Бачыш многае з таго, што дзеецца на свеце. Цягнікі, пасланцы гэтага шырокага свету, як бы пацвярджаюць тое, аб чым пішуць у газетах, і тое яшчэ, што вандруе па зямлі толькі ў чутках. Дзве сталёвыя каляі, ля якіх стаіць птахава будка, вядуць з усходу на захад, з Гомеля
на Брэст. Па іх нясуцца таксама на нейкую хвіліну запыняючыся на станцыі, а то і зусім не запыняючыся, імклівыя цягнікі. Ленінград, Адэса. Чыгунка спрыяла таму, што Міця рана стаў цікавіцца справамі, якія ідуць у вялікім свеце. Аднойчы газеты прынеслі вестку, што Чырвоная армія перайшла мяжу з панскай Польшчай і ўзяла пад сваю ахову народ заходняй Беларусі і Украіны. Міцю вестка узрушыла. Ён адчуў вялікае ўнутранае задавальненне. Прыемна было адчуваць сябе савецкім грамадзянінам вялікай неабсяжнай краіны, якая на вачах рабіла гісторыю. Ён нібы адказваў за яе лёс. Потым нарадзіліся новыя прыбалтыйскія рэспублікі. Савецкай стала Бесарабія, якая на школьных картах была заўсёды заштрыхавана цёмна-жоўтымі паскамі, як незаконна захопленая тэрыторыя. Міцю пачало асабіста хваляваць усё гэта, усё тое высокае, чым былі запоўнены газеты, аб чым пісалі ў кнігах, гаварылі па радыё, паказвалі ў кіно. Ён быў усёй душой аддадзены школьнаму, кніжнаму, мысліў высокімі катэгорыямі, не звяртаючы ўвагі, а то і проста адварочваючыся ад усяго звычайнага будзённага, што ён бачыў на кожным кроку у тым жыцці, якое яго акаляла. Міця хадзіў у школу на прасткі, сцяжынкай, пракладзенай проста па калгасным полі. На полі гэтым восенню гніла незасціртаваная салома, яе расцягвалі хто хацеў. Сям-там бульба аставалася невыкапанай да маразоў. Але ў газетах пісалі пра всесаюзную сельскагаспадарчую выстаўку ў Маскве, пра поспехі калгасаў, і ён, бачачы на ўласныя вочы непарадак, не верыў у яго, лічыў дробяззю не вартай таго, каб пра гэта думаць. Для яго не існавала сярэдзіны паміж вялікім і малым, з'явы і рэчы ў яго разуменні мелі выразную і толькі адзіную назву. Калі ішла вайна з белафінамі, Міця на нейкі час разгубіўся. Двое ці трое раненых местачкоўцаў прыехалі са шпіталяў. Яны расказвалі не зусім так, як пісалася ў газетах. Это бянтэжыла, злавала. Зрэшты, нашы авалодалі выбаргам. У клубе паказвалі фільм «Лінія Маннергейма», і Міця супакоіўся. Всё стало на сваё месца. А над светом полыхала ўжо вялікая вайна. Аднойчы настаўніца нямецкай мовы, нізенькая добрая Марыя Івановна, прыйшоўшы на урок, апусцілася без сіл у крэсла, сашчапіла на лбе маленькія сухія рукі і, не раскрываючы класнага журнала, паведаміла, што Гітлер напаў на Югаславію. Той урок фактычна сарваўся. Міця не разумеў хвалявання настаўніцы. І вайна, і Югаславія ўяўляліся далёкімі. З Германіяй існаваў дагавор аб ненападзе і нават дружбе, і ўсё, што адбывалася на свеце, не мела, здаецца, ніякага дачынення да ціхага мястэчка і школьных спраў. Наконт Гітлера думка была адзінадушная. Ён ніколі не адважыцца напасці на Савецкі Саюз. А калі нападзе, то фашызм будзе знішчаны за лічаныя тыдні.
Пацверджанне Міця бачыў вачавіткі. Да заходняй граніцы ў напрамку на Брэст днём і ноччу ішлі эшалоны з артылерыяй, танкамі і іншай тэхнікай. Іх было намнога больш, чым тады, калі вызвалялі заходніх беларусаў і украінцаў. І ўсё-такі Гітлер напаў. Дзень гэты быў ясны, сонечны. Зранку праз пераезд грукалі фурманкі з далёкіх сёл, кіруючыся ў мястэчка на нядзельны кірмаш. Ішлі пешыя, несучы хто што мае на продаж. Вестку пра вайну Міця пачуў на станцыю ў 12 гадзін. Ён зайшоў у чакальную залу, там на сцяне вісеў рэпрадуктар, звычайна ў такі час заўсёды перадавалі апошнія паведамленні. У пустой зале, чакаючы брэсцкага цягніка, сядзелі ля клумкаў 2 ці 3 кабеты, пахаджваў з кута ў кут пажылы лейтэнант у новенькім абмундзіраванні. Да Міці не адразу дайшоў сэнс урачыстых важкіх слоў. Зразумеўшы, што пачалася вайна, ён узрадаваўся. Пачыналася нешта вялікае, агромністае. Яно будзе ісці на яго Міцевых вачах. Яно працяг той гераічнай хвалі, якая даўно захліснула яго грудзі. Міця стаяў, слухаў, згараючы ад узбуджэння, ад нясцерпнага жадання хутчэй пабегчы расказаць усім, хто яшчэ не ведае гэтую урачыстую навіну. Зала патроху напаўнялася. Чыгуначнікі ў запэцканых сініх спецоўках стаялі маўклівыя, строгія. Адна з кабецін, пакінуўшы клумак, хрысцілася, узмахваючы дрыжачай рукой. Другая, нізенькая, з маршчыністым худым тварам, відаць, нічога не разумеючы, з недаўменнем пазірала на прысутных. Лейтэнант, не даслухаўшы перадачы да канца, кінуўся з залы, абмацваючы на хаду нагрудныя кішэні. Перадача скончылася, зайгралі «Інтэрнацыянал». На чыгуначнікі ўсё стаялі, як бы чакаючы працягу, растлумачэння. Якраз падляцеў брэсцкі цягнік, усе кінуліся да выхада на перон. Цягнік прыйшоў адтуль, дзе ўжо вайна, дзе ўсё перайначылася, перавярнулася. Але з вокнаў запыленых зялёных вагонаў высоўваліся звычайныя сонныя твары. Некалькі пасажыраў у паласатых піжамах выбеглі ў буфет, трымаючы ў руках пустыя бутэлькі. Усе, хто ехаў цягніку, яшчэ нічога не ведалі. Міця, пераскочыўшы праз тамбур вагону, на цянькі сцежкай, пракладзенай па бульбе, кінуўся на вакзальную вуліцу да Івана Лобіка. Іван быў дома, нешта жаваў, трымаючы ў руках раскрытую кнігу. Выслухаўшы Міцева паведамленне, спахмурнеў. «Ты што, спалохаўся, а?» — закрычаў Міця, абражаным у сваіх спадзяваннях. «Нашы ўжо, мабыць, пад Варшавай. 2-3 тыдні вайна скончыцца. Пачакай!» Іван, заклаўшы ражок старонкі, паклаў кнігу на стол. «Германія моцная!» «Не так усё проста. Раскажы, дзе фронт? Што перадавалі?» «Пра фронт?» Міця нічога не ведаў. Ён мог расказаць толькі, што пачалася вайна. Лобік нечакана ўзгарэўся сам, пахмурнасць яго як рукой зняло. Яны ўдвух выскачылі на вуліцу. Увесь той дзень прайшоў як у тумане. Бегалі да Нупрэя, але дома не засталі, ён ужо ўсё ведаў і пабег некуды сам. Знайшлі яго на базарнай плошчы, там на слупе рэпрадуктар зноў перадаюць паведамленне аб пачатку вайны. Нупрэй стаіць, слухае, твар зацяты, сур'ёзны.
Такім яго Міця не бачыў ні разу. «Пайшлі ў райкам», — сказаў Нупрэй, выслухаўшы паведамленне да апошняга слова. «Там скажуць, што рабіць». Сябры рушылі ў райкам камсамолам. У гэтай установе, якая размяшчаецца ў драўляным будынку ранейшай школы, Міця быў толькі адзін раз, месяцы 4 назад, калі атрымліваў камсамольскі білет. Базарная плошча апусцела, на вуліцы творыцца незразумелае. Плачучы жанчыны вядуць пад рукі мужчын. Захліпаецца гармонік. Абняўшыся, надрываючы да знямогі галасы, спяваюць двое п'яных. Над усім гэтым, заглушаючы тлум узбуджанай вуліцы, грыміць рэпрадуктар, устаноўлены ў расчыненым акне на другім паверсе такога ж каменнага, як і школа, будынка райвыканкама. Перадаюць маршы і бадзёрыя песні. «Смяротная гадзіна фашызму настала!» Урачыста гаворыць Нупрэй, мераючы дашчаны тратуар шырокімі крокамі. «Гэта будзе вайна! Вайной тэхнікі! Скончыцца хутка, тыдзень-два і ўсё!» Лобік маўчыць, ідучы побач з сябрамі. Міця адчувае, як паступова сплывае ўзрушанасць, выкліканая незвычайнасцю навіны, а яе месца ў душы запаўняе незразумелая трывога. Адкуль яна ідзе, яму самому не ясна. У невялікім пакойчыку райкама цесна, накурана, крэсла ўсім не хапае, і некалькі хлопцаў-курсантаў аўташколы ў сініх камбінезонах сядзяць проста на сталах. Сакратар, той самы, які выдаваў Міцю білет, зацята круціць ручку тэлефона. Ён у святочным шавіётавым гарнітуры, на лацкане пінжака срэбны медаль на чырвонай калодачцы. Сакратар яшчэ нядаўна быў брыгадзірам трактарнай брыгады. Белая сарочка расхрыстана, русявыя валасы збіліся на потны лоб. «Гіль!» — убачыўшы Нупрэя, крычыць ён. «Школьнікаў на ахову чыгункі! Ідзі ў райаддзел Асавяхіма да таварыша Аўсяніка. Ён табе ўсё скажа». Звоніць тэлефон, і сакратар хапаецца за трубку. Пра Нупрэя ён ужо забыў. Раённы аддзел Асавяхіма займае пакой у двухпавярховым каменным будынку райвыканкама. Па калідоры, нягледзячы на выхадны дзень, бегаюць людзі, у кабінетах стракочуць машынкі. У адрозненне ад райкамаўскага тлуму ў кабінеце старшыні раённага савета Асавяхіма цішыня, сталы парадак, на сценах плакаты і наглядныя дапаможнікі па супроцьхімічнай абароне в стралковай санітарнай справе. Аўсянік, сярэдні год мужчына з круглым прыемным тварам, сядзіць за сталом, нешта піша. Наконт аховы чыгункі яшчэ няма ўказанняў. Гаворыць ён, звяртаючыся да аднаго Гіля. Створым дружыну са школьнікаў. Наведайцеся праз дзень-два. Ёсць справы важнейшыя. Магчымы хімічны напад, а процівагазаў не хапае нават для кіруючых работнікаў. Як быў пацверджанне сваіх словаў, Аўсянік кладзе руку на зялёную брызентавую сумку процівагаза, які ляжыць у яго на стале побач з тэлефонам. Хлопцы выходзяць з райвыканкама на плошчу. Грыміць рэпрадуктар, прасторны ваенкаматаўскі двор у канцы вуліцы запруджаны народам. На душы ў Міці прыкра. Лобік і Гіль таксама ідуць з хмурымі тварамі. Настрой ва ўсіх аднолькавы. У першы, можа, самы адказны дзень вайны для іх не знайшлося ніякай справы. Павандраваўшы па мястэчку,
Хлопцы разыходзяцца. Знешне птахаў пераезд вайну сустрэў спакойна. Амаль нічога не змянілася ні ў размераным ходзе яго жыцця, ні ў наваколлі. Першы тыдзень ехалі на фурманках, валам валілі пешкі, мабілізаваныя з далёкіх вёсак, але поток іх схлынуў, зноў наступіў зацішак. Па рэйках на захад па-ранейшаму нясуцца цягнікі, іх стала цяпер яшчэ больш, чым у мірны час. Вязуць яны новыя палкі, дывізіі, новую тэхніку. Ноччу цягнікі ідуць без агнёў. За 3 вярсты на захад ад птахавай будкі адкрылі блокпост. У ім дзяжураць сігналісты. Прафесія раней нечуваная на маленькай станцыі. Ходзяць чуткі пра шпіёнаў і дыверсантаў, апранутых у чырвонаармейскую форму. Узрываюць нібыта масты, скідаюць пад адхон цягнікі, ракетамі даючы знак сваім самалётам. Дзе трэба бамбіць? На птахавым абходзе за першы тыдзень вайны нічога асаблівага не здарылася. Чыгуначнае палатно і невялікі масток, апрача абходчыка, ахоўваюць ноччу школьнікі. З іх Асавіяхім стварыў баявую дружыну. Хлопцы і дзяўчаты парамі вандруюць па палатне ад будкі да самага лесу. Па твары птаха цяжка здагадацца, пра што ён думае. Ён крочыць па сваім абходзе з перавешанымі праз плячо гаечным ключом і молатам. Абстуквае малатком з доўгай ручкай стыкі рэек, падкручвае гайкі, а калі такая работа канчаецца, папраўляе драўляным грабком броўку. Калі праносіцца міма важкі воінскі эшалон, Сцяпан адыходзіць на 3 крокі ад рэек, уздымае над галавой жоўты сцяжок і праводзіць увесь пояс сур'ёзным зацятым позіркам. Потым зноў бярэцца за грабок ці за гаечны ключ. У адзін з тых дзён надвячоркам ля пераезда спынілася трохтонка Івана Гусоўскага. Яна без прычэпа, з парожнім кузавам. Выгляд шафёра сведчыць, што ён адпраўляецца ў нейкі незвычайны рэйс. На Івану новы касцюм, хромавыя боты, ён курыць папяросу Казбек. На вайну еду, дядька Сцяпан. Я думаў, на вяселле, жартуе птах. Гэтак выфранціўся. Усё сваё забраў з сабой. А каму пакідаць? Маці памерла, жонкі не нажыў. Вярнуўся з вайны, спраўлю. Беражы сябе, Іван. Едзеш не ў госці. Ды як прыйдзецца, а хаты вы, дядзька, так і не паставілі. Апошнія словы шафёр прамовіў з суму. Не паставіў, пацвярджае птах. Не ўправіўся. Ну, то бывайце здаровы. З фронту чыркану як-небудзь, пачакай. Абходчык бярэ Івана за руку. Развітаемся як людзі. Па цяперашнім часе яе не дастанеш. Але ў мяне ёсць, прызапасіў. Зайдзем у хату. Іван не працівіцца і борзда шыбуе ў двор, а птах ідзе ў грады і, нагнуўшыся, вырывае з зямлі без разбору некалькі каліў зялёнай лапушыстай цыбулі. З будкі яны выходзяць гадзіны праз 2, злёгку пахістваючыся.
Іван лезе ў кабіну, уключае матор. Весткі з фронту нерадасныя, але Міця не губляе бадзёрага духу, і з гэтага можна толькі здзіўляцца. Наперадзе непэўнасць, але хлопцу прыбавілася рухомасці, нават весялосці. Ён паступіў у рамонтную брыгаду. Порстка дыбае ўслед за ваганеткай з чырвоным сцяжком, вялікімі ў палову свайго росту жалезнымі абцугамі, выцягвае з-пад рэек гнілыя шпалы, зацята б'е кіркай, утрамбоўваючы пад шпаламі баласт, каменне, і ўсё гаворыць. Рамонтнікі яго уважліва слухаюць. Пра Міцевы поспехі ў навуках прайшла слава, і ім, сынам звычайнага пуцейца, ганарацца гэтыя простыя, не надта пісьменныя людзі. Ад гэтых мясцін фронт яшчэ далёка. На Палесе немцы таўкуцца на месцы. Міця найбольш размаўляе з пуцейцамі пра гісторыю. Успамінае войны, якія вяла Германія, якія прайграла, хоць іх пачатак і можна было лічыць удалым. Ён такі многа ведае, гэты гарбаносы кульгавы хлапец, які на вачах пуцейцаў вырас у каменнай будцы, пасучы на адхоне насупу карову, а летам усе апошнія гады разам з імі, піхаючы ваганетку. Міця даказвае, што нашы перамогуць. З ім згаджаюцца, ніхто хлопцу не пярэчыць, толькі ў вачах бывалых дзядзькоў свеціцца сум. Тон газетных паведамленняў баявы, узнёслы, але пуцейцы больш вераць чуткам, чым газетам. Штораніцы хто-небудзь з іх прыносіць крыўдную вестку. Праязджалі бежанцы з Бабруйска. Немцы бомбілі Гомель, і ніводны наш самалёт не падняўся ў паветра, каб даць ім адпор. Міця нібы камісар у рамонтнай брыгадзе. Ён абнадзейвае, падвясельвае пуцейцаў, значна старэйшых за сябе. Яны ахвотна слухаюць, але ў іх заўвагах, сумных усмешках, выпадковых уздыхах ёсць нешта такое, ад чаго ён губляецца сам. Яны, здаецца, ведаюць нешта, аб чым ён, Міця, нават не здагадваецца. Толькі яны, зацятыя дзядзькі, не хочуць пра гэта гаварыць. Вечарам Міця трапляе ў другі зусім іншы свет. Пад сасной насупраць птахавай будкі збіраюцца школьнікі. Да сваёй службы па ахове чыгункі, нягледзячы на поўную адсутнасць зброі, яны першы тыдзень адносіліся як да вайсковай справы. Але гэты туман хутка развеяўся. Тыя, што скончылі 10 клас, ведаюць, што іх вось-вось прызавуць у армію. І зборы пад сасной сталі для іх своеасаблівым развітаннем з роднымі мясцінамі і з дзяўчатамі, з якімі яны вучыліся разам. Дзяўчаты, асабліва тыя, што толькі перайшлі ў 10 клас, пад сасну могуць і не прыходзіць. У дружыне яны афіцыйна не лічацца, але яны прыходзяць. Ёсць нешта такое, што цягне, вабіць іх сюды. Пра вайну пад сасной гавораць мала. Знешне ўсё застаецца, як і раней у школе. Па чарзе высмейваюцца хлопцы, выдумляюцца розныя прыгоды, якія нібыта з імі здарыліся. Пад сасной стаіць рогат да самага таго часу, пакуль не з'яўляецца аўсянік.
і не разводзіць каравульныя пары па іх участках. Міцю хлопцы не чапаюць. Яны, мабыць, не забываюць, што ён пэўным чынам гаспадар гэтай сасны, будкі, абходу, а гаспадара крыўдзіць не варта. З Лобікам і Гілем Міця бачыцца цяпер штовечар, але гэтыя сустрэчы ранейшай радасці не прыносяць. Сябры як бы растварыліся сярод тых, хто пойдзе ў армію. У іх цяпер зусім другія інтарэсы. Ім не да Міці. Як і дзяўчаты, Міця не ходзіць па рэйках всю ноч. Недзе пасля першых пеўняў ён развітваецца, ідзе дадому, яму трэба рана ўставаць. У 8 гадзін пуцейская ваганетка ўжо грыміць паўз будку. Дзяўчаты збіраюцца дамоў, гледзячы па акалічнасцях, трохі раней за Міцю ці пазней. Найбольш бывае так, што яны варочаюцца пазней. Яны ідуць заўсёды разам палявой дарогай, што віецца ўздоўж чыгуначнага палатна, напаўголасу размаўляючы і смеючыся. Міця, лежачы ў хлеўчыку на сене, заўсёды чуе, калі яны ідуць. Варта чыгункі працягваецца тыдні 3. Ночы стаяць і дажджлівыя, ясныя, але ясных болей, толькі яны запамінаюцца. На небе высыпаюць зоркі, а поўначы ўзыходзіць месяц і вісіць над лесам круглым срабрыстым шарам. Начны спакойны ветер шасціць у травах і кустах, шэрым нямым курганом узвышаецца сасна. Ледзь улоўнае шасценне даносіцца з поля. Там ужо адкрасавала азімае жыта і выходзіць у трубку ярына. Ціха і трывожна. Зрэдку, парушаючы цішыню ночы, праносяцца чорныя без агнёў цягнікі. Найчасцей хлопцы з дзяўчатамі ходзяць па шпалах парамі. Это здараецца тады, калі аўсянік канчае інспекцыю і кіруецца на станцыю. Устаноўлены ім парадак паступова парушаецца, каравульныя пары распадаюцца, замест іх па палатне гуляюць проста парачкі, ледзь чутна між сабою размаўляючы. Выпадае так, што Міця заўсёды астаецца ў пары з Верай. Разважлівая дзяўчына, якая ўмее, аднак, залівіста нечакана для ўсіх засмяяцца, калі чуе дасціпнае слово. Веру Міця помніць летняе з 1 класа. Раслі, вучыліся яны адно ў другога на вачах. Міця ведае яе бацьку, пажылога панурага калгасніка. Летні ў кожным класе ад 1 до 10 вучыліся малодшыя Верыны браты і сёстры. Яны ходзяць і размаўляюць пра кнігі, пра розныя мясцовыя справы, часам нават пра вайну. Вера глядзіць на Міцю як на героя, ловіць кожнае яго слова, іншы раз нібы незнарок кранаецца пляча, і хлопцу прыемна адчуванне гэтай блізкасці з дзяўчынай. Але думае ён у гэты час не пра Веру, якая ідзе побач, а пра Сюзану, якая таксама ззаду або спераду ад іх ходзіць з кім-небудзь па рэйках. Вера ўяўляецца звычайнай, простай. Міця, здаецца, ведае пра яе ўсё. Тая ж другая, нібы прыйшла з другога свету. Усе вечары і ночы, пакуль працягвалася варта ля сцен яго дому, Міця адчуваў сябе трывожна. Нязнанае, нязведанае раней пачуццё непакоіла яго і хвалявала.
Ён ні разу не прайшоўся з Сюзанай, а ёй, відаць, і не патрэбна яго кампанія. З 8 пар, якія вандруюць па чыгунцы, хутка выдзелілася адна, якая, прайшоўшы туды і назад чыгуначны кіламетр, адзначаны слупамі, шукае зацішку. Двое — Мікалай Галемба і Сюзана. Садзяцца на грудку пад сасной і ўвесь час, ледь не да самага світання, гавораць. Тым, што праходзяць паўз іх па чыгунцы, відаць толькі белая Сюзаніна блузка. Блізкасць гэтых двух пачалася нядаўна, в апошнія дні. У школе Міця яе не заўважаў. Галемба — шыракаплечы прыгажун, крыху старэйшы за іх усіх, ён нават некуды паступаў. Потым вярнуўся назад, прапусціўшы год у школе. З-за Галембы Міця жыве цяпер няўрымслівымі, супярэчлівымі пачуццямі, не могучы ад іх пазбавіцца. Здарылася незвычайнае. Сюзана штовечар прыходзіць к будцы, сядзіць пад сасной, мерае сваімі крокамі тыя самыя шпалы, што і ён, Міця, але яна далёка. Яна з кожным вечарам як бы яшчэ больш ад яго аддаляецца, бязлітасна рвучы, топчучы тое прыгожае, што ён звязвае ў думках з яе вобразам. Хвілінамі Міця проста ненавідзіць Сюзану, але не думаць пра яе не можа. Думае нават тады, калі гаворыць пра вайну, калі ўспамінае гісторыю, тлумачачы пуцейцам падзеі на фронце. Міця ловіць сябе на адчуваннях, у якіх сорамна прызнацца нават самому сабе. Яму раптам успамінаецца, што маці памыла бялізну і развесіла яе сушыць на шнуры сярод двара. Міцю хочацца, каб яе знялі адтуль да вечара, каб Сюзана не ўбачыла гэтых іхніх сарочак і падштанікаў, не новых, залапленых. Ён саромецца ў думках, што дзяўчына глядзіць на яго братоў і сясцёр, замурзан, крыклівых з чорнымі ад ягад ратамі. Міця гоніць ад сябе гэтыя адчуванні і думкі, але яны варочаюцца зноў. Даходзіць да смешнага. Нават у прарэзлівым груку разгонкі, калі збіваюць пазы стыкаў, разагнаная лябёдка і рэйка, здаецца, выразна вымаўляе: «Сюзанна, Сюзанна, Сюзанна». Гэты цягучы аднастайны матыў звініць гадзінамі. Потым набягае хваля беспрычыннай злосці. Вобраз Сюзаны мізарнее, бляднее, у грудях расце помслівае, поўнае знявагі, ненавісці пачуццё. Это находзіць тады, калі Міця ўспамінае белую блузку у шэрані ночы пад сасной і незразумелыя доўгія размовы Сюзаны з Галембам. І ўсё-такі кожнага дня ён ловіць сябе на жаданні пабачыць Сюзану. З нецярпеннем чакае вечара. Дзве сілы абудзілі, узвіхрылі Міцевы пачуцці: вайна і Сюзана. Ён адчувае ў сабе нейкую палымяную моц, якая рвецца з грудзей, просіцца на волю, патрабуючы выйсця ў словах, якія яшчэ не сказаны, і ў справах, што чакаюць здзяйснення. Цяжка ноччу, калі тыя двое ўсё ніяк не могуць нагаварыцца.
Не было ні вакзала, ні развітальных прамоў, ні музыкі. Без усяго гэтага адыходзілі дзесяцікласнікі ў армію. Мост на Дняпры нашы ўзарвалі самі, і цягнікі не хадзілі. Ваенкамат адпраўляў партыі навабранцаў пеша па пыльных прасёлкавых дарогах, якія віліся між спалавелымі жытамі. З раніцы, дачуўшыся, што хлопцаў адпраўляюць, Міця прыйшоў да Нупрэя. Лобік быў ужо там, сядзеў на прыступцы ганка, трымаючы на каленях зрэбную торбу з харчамі. Нупрэй наладкоўваў паходны рюкзак з добрага зялёнага брызенту з рамянямі. Адзін ён мог дастаць такі. Міцю здзівіла, што з мнагалюднай Нупрэевай сям'і у яго 3 сястры і 3 братоў, на двары толькі маці, высокая, з худым, з мізарнелым тварам. «Дзе твае?» – спытаў Міця. Пайшлі па ягады. Нупрэй махнуў рукой. Я спецыяльна не сказаў, што сёння пайду. Развядуць нуду. Як бацька збіраўся, дык плакалі, як бабры. Не хачу слёз. Ён хадзіў па двары сур'ёзны, задумлівы, робячы выгляд, нібы нічога не здарылася. Пакаваў у рюкзак разам з сухарамі і салам кнігі, чыстыя сшыткі, алоўкі. Здавалася, ён збіраецца не на вайну, куды-небудзь у інстытут на вучобу. Нарэшце зборы скончыліся. «Давайте перахрышчу вас, хлопчыкі», выціраючы ражком фартуха вочы, прамовіла Нупрэева маці. «Такая дарога, хай зберажэ вас Бог ад напасці, не трэба нас хрысціць». Нупрэй нелоўка крануўся вуснамі матчынай шчакі. «Будзе ўсё добра, мама. Ты толькі не хвалюйся, пайшлі». Хлопцы рушылі з двара на вуліцу, было яшчэ досыць рана, залітая негарачым сонцам вуліца здавалася безлюднай. У маўклівым задуменні стаялі разгалістыя вербы, якіх у мястэчку гэтак многа. На лісцях яблынь, вішань, што раслі блішэй да парканаў, асеў густы дарожны пыл. Міця, ідучы побач з сябрамі, адчуваў, што трэба нешта сказаць. Але слоў не знаходзілася, і ён маўчаў, як і яны. І рвалася нешта вельмі дарагое, важнае, расстанне гняло Міцю сваім цяжарам. І ён хацеў цяпер толькі аднаго, каб усё хутчэй скончылася. Ён азірнуўся. Нупрэева маці стаяла ля веснічак, прыклаўшы далонь да лба, глядзела ўслед хлопцам. Міця дайшоў з сябрамі да базарнай плошчы. Бывайце, падаў ён руку Івану. Затым Нупрэю. Бывай, сказаў Іван. Мы табе напішам, прамовіў Нупрэй. І ты нам пішы. Ніхто з траіх не памкнуўся абняцца, пацалавацца. Хлопцы лічылі гэта непатрэбнымі сантыментамі. Наступіў дзень, калі стала ясна, што немцы прыйдуць. На заходнім фронце яны захапілі ўжо Смаленск, на паўднёвым Крывы Рог і Днепрапетроўск. Толькі Прыдняпроўска-Прыпяцкае Палессе ўсё яшчэ заставалася нашым, глыбока, нібы паўвостраў, урэзваючыся ў паласу захопленай ворагам тэрыторыі. Рамонтная брыгада распалася, масты паўзрываны, рух спыніўся, таму рамантаваць чыгунку, а тым больш ахоўваць яе няма ніякага сэнсу. Местачковыя крамы з раніцы яшчэ гандлююць хлебам, але праз гадзіну-дзве зачыняюцца.
і ніхто не наракае на крамнікаў. На клубе і бібліятэцы вісяць замкі. Калгаснікі з навакольных сёл прывозяць гародніну, раннюю бульбу, але няма каму яе здаваць. Яны з поўнымі вазамі варочаюцца назад. Ёсць штосьці трывожна насцярожанае, штосьці бездапаможнае у самім вобліку зялёнага мястэчка з яго драўляным тратуарам на галоўнай вуліцы, пасечанай асколкамі бомбаў вежай станцыйнай вадакачкі, міліцыянерам на пераездзе, які ў самую гарачыню стаіць пры поўнай экіпіроўцы, у зімовым шынялі з процівагазам, з наганам, усунутай на жывот скураной кабуры. Яшчэ ў мястэчка, якое поўнасцю адмабілізавалася, паслаўшы мужчын прызыўнога ўзросту на зборныя пункты, не прыйшло ніводнай пахароннай. Яшчэ яго ахвяры налічваюць толькі аднаго забітага і аднаго параненага, вынік 4 бомбардзіровак чыгуначнай станцыі. Яшчэ і напалавіну не вераць тыя пажылыя местачкоўцы, якія бачылі салдат кайзера Вільгельма ў 18 годзе паведамленнем радыё і газет аб бясчынствах немцаў на захопленай савецкай зямлі, але ўсё адно цень глыбокай трывогі, заклапочанасці лёг на ўсё, што тут робіцца. З чужога, незразумелага захаду насоўваецца страшнае. Насоўваецца, як жалезная лавіна, спыніць якую не стае сіл. Мястэчка нібы замерла ў чаканні непазбежнай бяды. Днём цяжка гружаныя нямецкія бомбардзіроўшчыкі, заглушаючы сваім гулам усе астатнія гукі, ляцяць бамбіць гарады. З паўночнага боку раз-пораз даносяцца раскаты гарматнай кананады. Там ужо месяц стаяць у абароне 3 нашы бронецягнікі, адбіваючы нямецкія атакі. Вечарам гукі далёкага бою заціхаюць, узыходзіць месяц, круглы, срабрысты, ліе таямнічае святло на садкі, поўныя спелых вішань і сліў, на палісаднікі з кустамі адцвіўшай чаромкі бэзу, на схаваныя ў вішнёвай засені нізкія домікі з цёмнымі вокнамі. Па вуліцах крочаць суровыя патрулі, старыя, баючыся нямецкіх бомбаў, ідуць начаваць у бліндажы, выкапаныя падалей ад будынкаў на агародах. Апранаюцца па-зімняму, у ватнікі і паліто. Дзяўчаты збіраюцца на лавачках і, нягледзячы на загады патрулёў разысціся, сядзяць да позняй ночы, ціха, напаўголасу размаўляючы. Пасярод вуліцы, падымаючы горкі пыл і стараючыся звярнуць на сябе ўвагу дзяўчат, дурэюць хлопцы-падшыванцы, якія пачалі ўжо адрошчваць чубы, але не набраліся яшчэ адвагі, каб набівацца ў кавалеры. Дзяўчаты сумуюць, хлопцаў няма і няма ніякай надзеі, што яны хутка вернуцца. Міця, ідучы аднойчы вечарам вакзальнай вуліцай і болей звычайнага прыпадаючы пад позіркамі прыціхлых дзяўчат на непаслухмяную левую нагу, пачуў: хворы ён, нездаляшчы, таму і ў армію не ўзялі. Тут толькі засталіся такія малакасосы, ды хворыя, крывыя, касыя, жаніхі называецца. А я б, девочки, яго прыгалубіла. На вайне не заб'юць і да чужых не палезе.
Сядзеў бы са мной, мяне любіў. Ён жа прыгожанькі, дзевачкі, такой бяды, што кульгае. Першая гаварыла злосна, насмешліва, з яўным разлікам на тое, каб абразіць. Другая мякка, як бы з нейкім заклікам у нізкім грудным голасе. На дзяўчат гэтых тэлефаністак, буфетчыц, касіршаў Міця ў другі раз, можа, нават не звярнуў бы ўвагі. Але цяпер іх словы закранулі за жывое. Не, ён не пакрыўдзіўся. Смешна было крыўдзіцца на балаболак з моднымі прычоскамі, якія толькі і думалі, што пра танцулькі ды кавалераў. Штосьці большае, глыбейшае за звычайную крыўду узварухнулася ў яго душы. Міця ішоў дамоў на будку, агорнуты невясёлымі думкамі. Ніколі раней так балюча не адчуваў ён сваёй непрыгоднасці, непатрэбнасці, як у гэтыя дні, калі захісталіся все ўяўленні пра жыццё. Міця адчуваў сябе лішнім, і жыццё траціла сэнс. У школе ён ніколі не хадзіў на заняткі фізкультуры, не лазіў на турнік, не мераўся з хлопцамі сілай, але там ён мог узяць другім вучобай, кнігамі. Всё залежала ад яго самога. Калі пачалася вайна, Міця спадзяваўся, што знойдзе ў ёй няхай сабе маленькае, непрыкметнае, але сваё месца, абы толькі не стаяць збоку, інакш ён не мог. Ён паступіў у брыгаду, і калі б патрабавалася, здолеў бы працаваць суткамі, хоць бы штодня бамбілі чыгунку, хоць бы ўзрывалі рэйкі, масты, дыверсанты. Упэўненасць у тым, што ён не лішні, давала сілы. Месяц назад, калі Іван і Нупрэ адыходзілі ў армію, Міця яшчэ трымаўся. Ён не мог ні перагнаць сяброў, ні нават з імі зраўняцца, але ён усё яшчэ цешыў сябе думкай, што кожнаму сваё. Пазней ён даведаўся, што дзяўчаты таксама рабілі спробу вырвацца з мястэчка. Яны прысталі да калгаснікаў, якія гналі на ўсход у тылавыя раёны гурты. Пайшла з дзяўчатамі Сюзанна. Цяжка, невыносна сорамна было ўяўляць яе, тоненькую, далікатную, з клумкам па-за плячамі ў далёкай цяжкай дарозе. Яна магла падбіцца, захварэць, загінуць пры бамбёжцы. Яна не пабаялася небяспекі і смела пайшла ёй насустрач. А ён, мужчына, спаў на сене, снедаў, абедаў, і нішто не пагражала яго жыццю. Потым дзяўчаты вярнуліся. Вырвацца ім не ўдалося. Гурт перанялі недзе за Чарнігавам вайскоўцы, рэквізаваўшы яго для патрэб фронту. Міця не адчуў ніякай радасці, калі даведаўся, што Сюзанна дома. Усё было ўжо ясна. Брыгада не існавала, з дня на дзень маглі прыйсці немцы. Яны ўсюды ішлі наперад, былі пад Ленінградам, пад Кіевам і рваліся да Масквы. У гэтыя дні яго пачала наведваць думка аб смерці. Такое находзіла і раней, і Міця не ведаў прычыны. У хлеве над Міцевай пасцеллю тырчыць ненасаджаная каса, уваткнутая ў сцяну. Всё можна зрабіць проста і хітра, што нават бацькі не здагадаюцца,
аб самагубстве. 2 ці 3 разы. У яго ўзнікала вострая патрэба хоць рукой дакрануцца да касы, да яе ляза, адчуць холад жалеза, уявіць жудасць болю, за якім пачынаецца небыццё. Намаганнем волі ён гнаў ад сябе гэтае жаданне, стараючыся ў думках пераключыцца на другое, і калі паядынак з самім сабой канчаўся, выціраў з твару ліпкі халодны пот. Здавалася, што там у глыбіні душы жыве нейкая другая цёмная істота, часам вельмі небяспечная, і з ёй прыходзіцца змагацца. Але нават у самыя чорныя дні адчаю Міця не верыў, што яго жыццё можа скончыцца именно так. Ён зведаў, ці праўдзівей кажучы, адчуў і нешта іншае. Жаданне смерці можа быць гэткім жа прывабным, як і кожнае іншае жаданне. Ён нібы зазірнуў за таямнічую заслону, якой аддзяляецца жыццё ад небыцця, растворанага ў цёмнай беспрасветнай бясконцасці. Дух не здрыгануўся, запратэставала жывое, здаровае цела. Міця ўжо быў пад бамбёжкамі і, здаецца, мог лічыць сябе не вельмі палахлівым. Першы раз ён трапіў пад бомбы, калі яшчэ хадзілі цягнікі, і ўсе станцыйныя пуці былі запруджаны эшалонамі. Ніхто з местачкоўцаў, ні нават з чыгуначнікаў, выключаючы хіба бывалых машыністаў, не ведаў тады, што такое бамбёжка. Пра яе перадаваліся жудасныя чуткі, і пры набліжэнні нямецкіх самалётаў людзі разбягаліся хто куды. Але бамбардзіроўшчыкі на першым часе міналі невялікую станцыю, атуленую разложыстымі шатамі старых таполяў. Натужна равучы маторамі, у станцыйных вокнах аж звінелі шыбы. Яны звяно за звяном плылі ў бязвоблачным блакіце бамбіць вялікія гарады. Бомбы ўпалі на станцыю нечакана. З-за лесу, як злодзей, вынырнуў адзінокі самалёт і, ледь не кранаючы крыламі коміны хат, вершаліны дрэў, стракочучы з кулямёта, кінуў у галаве эшалона, мецячы, мабыць, у паравоз 2 бомбы. Узвіхрыліся 2 рудыя, ахутаныя дымом слупы гравію. Самалёт даў яшчэ кулямётную чаргу на развітанне, і ўсё скончылася за лічаныя секунды. Паравоз стаяў цэлы, пыхкаў пара, яго толькі абсыпала пяском. Па-ранейшаму свяціла сонца, бруіўся дымок са шлакавых куч, а ў паветры насіліся ластаўкі. Ніхто з чыгуначнікаў не паспеў нават адбегчыся ад станцыі. Міцю нечаканы гэты налёт застаў проста на пуцях, метраў за 30 ад таго месца, дзе ўпалі бомбы. Ён выразна бачыў чорныя з белымі разводамі крыжы на крылах, на баку самалёта, галаву лётчыка ў чорным шлеме. Міцю абдало выбуховай хваля, у носе заказытала ад дыму, а ротам ён адчуў непрыемны, саладкаваты смак. Быў імгненны, як электрычная іскра спалох, які працяў усю істоту,
А хвілінай пазней, калі замяшанне прайшло, узнікла ўнутранае задавальненне, нават радасць ад таго, што ён стаяў блізка ад смерці, што стаяць мог яшчэ бліжэй, і што ўсё гэта, па сутнасці, вельмі проста і не так ужо страшна. Перакананне гэтае не пахіснулася ў ім, і пасля сапраўднага налёту, калі станцыю бамбіла некалькі самалётаў. Яны прыляцелі летнім надвячоркам, і глухі з перарывамі гул іх матораў чыгуначнікі пачулі здалёк. Людзі кінуліся на агароды далей ад станцыі. Міця адбегся і лёг у кар'еры, дзе местачкоўцы капалі гліну. Побач з ім, цяжка дыхаючы, упаў на дол тоўсты дарожны майстар Адамчук. Міця бачыў, як ад самалётаў яшчэ на падыходзе да станцыі пачалі аддзяляцца чорныя кропкі, і зразумеў, што гэта бомбы. Бомбы, здаецца, ляцелі на яго, і ён заплюшчыўся, і іх дзікі візгат перакрыў на хвіліну жалезны гул матораў. Потым пачуліся глухія ўдары справа, злева, наперадзе. Не ўсе бомбы падалі на станцыю, большасць з іх аднесла на агароды, дзе ў зялёнай бульбе ляжалі чыгуначнікі. Недзе над лесам бомбардзіроўшчыкі развярнуліся, і пачаўся другі заход ужо з паўночнага боку. Бомбы клаліся цяпер з большай дакладнасцю на станцыю і ў збод чыгуначнага палатна. Раскалолася, як цатачная, і рухнула каменная лазня. Выбуховай хваляй скінула з рэек вагон. У кар'ер бомбы не падалі. І Міця адчуваў сябе ў бяспецы, радуючыся, што знайшоў добрае сховішча. Раптам побач з сабой ён пачуў надрыўныя ўсхліпы. Дарожны майстар, апрануты ў формены суконны касцюм, поўзаў па гліне на жываце, і яго гэта калаціла, што было брыдка глядзець. У горле чалавека нешта булькатала, і пры кожным выбуху ён капаў тварам зямлю. Міцю гэта непрыемна ўразіла. Ён ведаў майстра другім. Адамчук здаваўся суровым, непрыступным. З рабочымі размаўляў строга, трымаючыся рукой за блішчасты гузік і пазіраючы некуды ў бок. Апроч усяго ён быў узнагароджаны медалём, пра гэта пісалі ў чыгуначнай газеце. Калі налёт скончыўся і ўсе вярнуліся на станцыю, то ўбачылі, што вялікай шкоды бомбы не нарабілі. Апрача разбуранай лазні і скінутага з рэек вагона, у 2 ці 3 месцах было пашкоджана палатно і вылецелі з вокон усе шыбы. На станцыі на высокім слупе вісіць рэпрадуктар, вынесены з чакальнай залы. Кожную раніцу Міця ходзіць сюды слухаць паведамленні з фронту. Ён стаіць, прыкінуўшыся плячом да слупа, маўклівы, задуменны, падцяўшы губы і стараючыся не прапусціць ніводнага слова дыктарам. Надзея змяняецца адчаем, адчай новай надзеяй. Міця ў думках загадвае даты, вызначае рубяжы, на якіх адступленне скончыцца і немцаў пагоняць назад. Яшчэ ў першыя тыдні вайны яму здавалася, што галоўны бой будзе дадзен на бярэзіне. Але раку немцы фарсіравалі так імкліва, што толькі аднойчы назва яе прамільгнула ў зводцы. Тады Міця перанёс генеральную бітву на Днепр. Гэты рубеж здаваўся надзейным, нібы
падараваным самой прыродай вялікаму народу для абароны ад набегу чужынцаў. На Дняпры немцы сапраўды затрымаліся. Бітва за Смаленск цягнулася месяц. Міця адчуваў прыліў бадзёрасці, надзея расла. На астатніх франтах адступалі, але тут не зрушылі з месца. І аднаго гэтага хапала, каб пайсці дамоў з нязведаным раней пачуццём удзячнасці да тых, што стаялі на смерць. Але здалі Смаленск. За Смаленскам самым вялікім горадам была ўжо Масква. Набліжалася дата барадзінскага бою. Міцю здавалася, што яна не можа прамінуць проста так, што ў гэты дзень здарыцца незвычайнае. Ён чакаў ад гэтага дня пералому ва ўсёй вайне, бітвы, якая б вырашыла яе зыход. Але гісторыя не паўтаралася. Яна ішла, развівалася сваімі нязведанымі шляхамі. Назаўтра, гаворачы пра гэты дзень, дыктар паведаміў пра жорсткія баі на зусім іншым напрамку і назваў два здадзеныя намі гарады. Да Барадзіна немцы не дайшлі, але затое яны рваліся наперад на ўсім агромністым фронце. Дні праз два пасля гэтага рэпрадуктар на станцыі змоўк. Радыёвузел болей не працаваў. Раздзел 4. Ноччу на местачковых вуліцах патрулёў стала больш. Людзі ў цывільным адзенні з вінтоўкамі за плячамі не абмінаюць нават глухога завулка, заглядваюць у двары, на агароды, патрулюе знішчальны батальён. Іншы раз патрулі нічога не могуць зрабіць, і ў забаронены час уночы вуліцы поўняцца галасамі. Это бывае тады, калі праз мястэчка гоняць калгасныя статкі, або грукацяць трактары, якія кіруюцца на ўсход у тылавыя раёны. Местачкоўцы выходзяць на вуліцу, стаяць ля веснічак, трывожна перамаўляюцца. Ніякімі загадамі іх не разгоніш. Гэтыя ж, што гоняць машыны і жывёлу, нездарма выбіраюць ноч. Днём над шляхамі і дарогамі вісяць нямецкія самалёты. Усе, хто праходзіць і праязджае праз мястэчка, пароляў не ведаюць. Патрулям прыходзіцца мірыцца. Высокі, шыракаплечы чалавек у насунутай на самыя вочы кепцы, перш чым перайсці вуліцу, ціснецца да паркана. Доўга стаіць, азіраючыся навокал. Ён, відаць, таксама не ведае пароля і не хоча, каб яго затрымалі. Вось яго постаць мільганула на плошчы, акружанай крамамі, ларкамі, кіёскамі, і знікла ў цяні акацый на алейцы, што вядзе да схаванага ў глыбіні палісадніка драўлянага будынка. На ганку чалавека перапыняюць: «Таварыш Іван, вас чакаюць». У вузкім прадаўгаватым пакоі паўзмрок. На стале з краю лямпа, вокна завешаны шчыльнай чорнай паперай, на канапе тварам да святла напаўляжыць чарнявы таўставаты мужчына, чытае кнігу. Ён адразу ўскаквае, вітаецца: «Таварыш Шэлях, добрай ночы. Не затрымалі патрулі?» «Прайшоў. Ну і добра, прысаджвайцеся». Шэлях, загадчык раённага камунгаса, крыху збянтэжаны. Побач з ім на канапе сакратар абласнога камітэта партыі Ермаловіч.
Чалавека, якога ён толькі аднойчы мінулай восенню бачыў тут, на сходзе партыйнага актыву. «Якая у вас сям'я?» – пытае сакратар, закурваючы, частуючы Шэлега. «Жонка, 2 дзяцей. Дзеці вялікія. Не вельмі, сын перайшоў 2 клас, дачцэ 5 гадоў. Хто па прафесіі жонка?» «Настаўніца». «Добра жывяце?» «Ну, так сказаць, у сэнсе ўзаемаразумення». «Не скарджуся. А здароўе як?» «Здаецца, нармальнае». Голас у Ермаловіча хрыплы, глухаваты, ды і выгляд стомлены. Пад вачамі мяшкі, лоб у маршчынах. Шэлег здагадваецца, нават ведае, навошта ноччу з усімі гэтымі перасцярогамі яго выклікалі ў райкам, але чакае. «Вы ўдзельнічалі ў падполлі 18-го года?» «Раскажыце, гэта мае значэнне». «Якое там падполле, таварыш сакратар? Стыхійна ўсё. Вядома, крыху шкодзілі немцам. Я працаваў у Барысаве на станцыі дрэвакладам. Я і родам адтуль. Ну, а канкрэтна як шкодзілі? Сыпалі пясок у буксы, псавалі тармазы, 1 раз развінцілі рэйкі, скінулі цягнік. Пачалі старыя рабочыя, потым моладзь падключылася. Вялі якую-небудзь работу, распаўсюджвалі лістоўкі, нават нямецкіх салдат агітавалі. Была забастоўка, баставала дэпо, станцыя, за выключэннем служачых. Вы ў партыі з 24-го года. Па ленінскаму прызыву? Так. Як думаеце, ваш вопыт можа прыгадзіцца? Ён не такі вялікі. Некалькі хвілін у пакоі пануе цішыня. Вакол лямпы, апісваючы імклівыя петлі, носіцца матыль. Здаецца, ён небачна прывязаны да лямпы, да аганька. У суседнім пакоі парыпваюць масніцы, нехта ходзіць. Ілюзій не можа быць, Іван Прокопавіч. Немцы хутчэй за ўсё прыйдуць. Баі ў Смаленску наперадзе. Народ застаецца, павінен застацца нехта і з кіраўніком. Магу перад вамі адкрыцца. Я таксама застаюся. На душы у Івана Прокопавіча ледзяны халадок. Першы раз, калі яго выклікаў сакратар райкама, это было бадай месяц назад, ён фактычна адмовіўся ад прапановы астацца ў падполлі. Матывіроўка проста, ён член партыі, все аб гэтым ведаюць. Застацца значыць адразу трапіць немцам у пашчу. Папрасіўся накіраваць яго камандзіра запасаў у армію. Але не ўзялі, далі бронь. І ўсё адно ў глыбіні душы жыла надзея, што знойдзецца другі, лепшае, яго адхіляць. Прайшоў месяц, ён пачаў верыць, што так і ёсць. Цяпер вось... Вы лічыце, што я именно той чалавек, які патрэбен? Ермоловіч адказвае не адразу, бярэ са стала пачак папірос, зноў закурвае. У твар не глядзіць, гаворыць ціха, перайшоўшы на ты. Ні аднаго цябе пакідаем, а 5. Людзі прыкладна твайго становішча ўжо далі згоду. Сэнс ва ўсім гэтым ёсць. Мы не проста партыйных ці савецкіх работнікаў пакідаем, а спецыялістаў. Все-таки менш падазрэння. Для канспірацыі людзей аднаго з другім не знаёмім. Намечана даручыць табе кіраўніцтва 5. Табе?
Мы верым, вось што я магу сказаць. Іван Пракопавіч неяк адразу супакойваецца. Калі спавядацца перад самім сабой, то гэты месяц ён думаў не толькі пра тое, што яго адхіляць. Жыло ў душы, часам прарываючыся яркімі ўспышкамі ўспамінаў, вострае пачуццё ўзрушанасці. Ён з вопыту ведаў, што ваяваць у падполлі цяжэй, чым на фронце. На гэта здольны выключныя людзі з моцнымі нервамі, воляй, і тое, што ўсё-такі спыніліся на ім, узвышала ва ўласных вачах. Якія будуць мае абавязкі? Пытаецца Шэлег. Падпольшчык не я, а ты, дарагі Іван Пракопавіч, усміхнуўшыся, адказвае Ермаловіч. У грамадзянскай вайне я ўдзельнічаў, але падполля не ведаю. Магу даць самыя агульныя дырэктывы. Абстаноўка на фронце склалася неспрыяльна, бачыш сам, адступаем. Але павінны верыць, што наступіць пералом. Можа, нават вельмі хутка. Адсюль вынікае задача шкодзіць фашыстам і падтрымліваць у нашых людзях веру ў перамогу, арганізоўваць іх на барацьбу. Тваё становішча тут у мястэчку павінна быць легальным, як і ўсіх, каго пакідаем. Знойдзеш сабе які-небудзь занятак. Ты ж у мінулым слесар, рабочы. Далей падкажу абстаноўку. Адным словам, весці палітычную работу і шкодзіць. З кім трымаць сувязь? Ну, хто кіраваць мной будзе? Твар Ермаловіча сур'ёзны, нават злосны. Не адвыклі яшчэ ад мірных уяўленняў. Вайна ёсць вайна, і трэба адпаведна мысліць. Мірнага жыцця няма, забудь. Ты ў раёне будзеш партыяй і савецкай уладай. Спадзявайся на аднаго сябе. Ваша пяцёрка глыбокае падполле. Сувязь трымаць толькі са мной, камандзірам партызанскага атрада Мацвеевым. Ні на якія іншыя галасы не адгукацца. Будзеш мець запас зброі, дзе склад, будзеш ведаць ты, Мацвеев. Ну, можа, яшчэ хто-небудзь. На выпадак правалу. Паролі, яўкі удакладнім. Час яшчэ ёсць. Паклапоцімся, каб падмачыць тваю рэпутацыю. Каб табе было лягчэй тут у немцаў. Што-небудзь прыдумаем. Зразумела, товарищ Ермолович, а цяпер што рабіць? Пакуль я на звычайнай рабоце. Што хочаш? Можаш нават дапусціць растрату. Мацвеев цябе накрые. Вось і сапсуем табе біяграфію. Ермолович задумваецца, потым працягвае, зноў перайшоўшы на вы. Хочу выказаць некалькі палітычных меркаванняў. Зрабіце адпаведныя вывады. У вобласці ёсць раёны, якія ўжо месяц як захоплены. Адтуль прасачваюцца звесткі, хоць і скупыя. Фашысты ўстанавілі ўладу тэрору. Расстрэльваюць, вешаюць. Ні аб якіх, як вы гаварылі, забастоўках або выступленнях пратэсту мірнымі сродкамі не можа быць. І гаворкі. Падпольная работа павінна разглядацца намі як глыбока заканспіраваная, стояная. Нікому не давярайце. Калі ў мірных умовах мы мералі 7 раз, перш чым адрэзаць,
то цяпер трэба будзе мераць па меншай меры 100 раз. Не выключана, што ў раёне працуюць нямецкія агенты, не выкрытыя органамі дзяржбяспекі. Таму асноўная пільнасць. За сцяной раўнамерна рыпяць масніцы, у суседнім кабінеце нехта нястомна ходзіць, дзынкнуў будзільнік, Ярмаловіч падняўся. Апошні, Іван Прокопавіч. Разумееце, як дзяржаўны сакрэт. Вашага першага сакратара Ваўніцкага тут не пакідаем. Аказаўся недастаткова пільным. У ліку людзей, рэкамендаваных у партызанскі атрад, 3 неправераных. У аднаго бацька ўступіў у калгас толькі ў 39 годзе. Фактычна сын аднаасобніка. У другога сястра замужам за рэпрэсіраваным. Аказаўся палахліўцам ваш Ваўніцкі. Не быў у яго раёне пажар. Усіх камуністаў з вопытам партызанскай барацьбы адправіў у армію. Яны ж тут найбольш патрэбны. Ну, бывай, браток. Ярмаловіч неяк нечакана рыўком абхапіў Івана Прокопавіча за плечы, крануўся вуснамі шчакі. Мы ж з табой гадкі. Ты з 900-го. З 900-го? Ну што ж, ваявалі і яшчэ паваюем. Будь здаров. Бывайце, на дварэ ўжо світае, у палісадніку пад запыленымі акацыямі чорная з разбітай правай фарай эмка. Тут жа каля машыны на разасланым брызенце 2 спяць, укрыўшы галовы плашчамі. 3 стаіць на ганку, стомлена усміхаецца. З акна маўкліва глядзіць на Шэлега Ваўніцкі. Твар у яго змізарнелы, шэры, як зямля. Мільгае думка. Гэта ён праз усю ноч бяссонна крочыў па пакоі. З раніцы Шэлег ходзіць на службу. Камунальны аддзел не ў будынку райвыканкама, а наводшыбе мястэчка, у доміку з зялёнымі аканіцамі, які некалі належаў Непману, мылавару. Акрамя камунгаса у ім яшчэ аддзел дарожнага будаўніцтва, установа, якую ў раёне крытыкуюць на ўсіх сходах і нарадах. У камунгасе на працу з'яўляюцца 2: сам Шэлег і рахункавод Франя Бейзік, жонка МТСаўскага механіка. Франя доўга не затрымліваецца, забяжыць, павернецца ля свайго стола, усміхнецца загадчыку. Ну, я пайшла. Ён маўкліва ківае галавой, рабіць у камунгасе нечага, усялякае будаўніцтва, рамонт спынены. Банк даўно эвакуіраваўся, грошай нікому не плацяць, зарплата работнікам выдадзена за 2 месяцы наперад. Сёння Франя прыбегла ўзбуджаная. «Мяне бяруць на акопы», — сказала яна і паклала на стол перад Шэлегам паперку. Ён узняў на маладую жанчыну сумныя вочы. «Ну і што? Рабіць вам ўсё адно няма чаго. Як вы не разумееце? Нас на акопах могуць захапіць немцы, яны блізка. Тады што?» Яна заплакала. «Усіх захопіць». Шэлег гатовы ўзарвацца, сказаць гэтай ляльцы што-небудзь колкае, абразлівае, але стрымліваецца. «Нічым не магу вам дапамагчы, хто мяне паслухае?» Франя акінула загадчыка зневажлівым позіркам, взяла са стола паперку, таропка выйшла.
Дзверы дарожнага аддзела на калідоры насупраць, у ім таксама пуста. Работнікі разбрыліся хто куды. З усіх іх на месца службы прыходзіць толькі дарожны майстар Іван Буян. Тоўсты, маладжавы стары, якому засталося ўсяго 3 гады да пенсіі. Жыве Буян у суседняй вёсцы кавенькі, мае хату, жонку, але нейкі неспакой штодня гоніць яго ў мястэчка. Пачуўшы галасы, Буян заходзіць да Шэлега. Ну, як справы, таварыш загадчык? Ды ўсё гэтак жа, Іван Петрович. Адступленне на ўсіх фронтах. Хутка госці завітаюць і сюды. Не мінуць. А як жа ты? А што я? У мяне белы білет. Аднак жа ты партейны. А куды я падамся? Голас Шэлега ўзрушаны, злосны. 2 дзяцей, хворая жонка. Ды не такія малады, каб скакаць, як заяц. Ну што мне немцы зробяць? Брэшуць пра іх. Не можа быць, каб не разбіраліся. Я спецыяліст, будаўнік. Буян апускае вочы, з хвіліну маўчыць. Ну тут так, але ж кожны чалавек думае, як лепей. А тым часам на агародзе за зялёным домікам цагляны склеп, досыць прасторнае памяшканне, ключы ад якога ў кішэні Шэлега. Там папяровыя мяшкі з цэментам, скрынкі цвікоў, рыдлёўкі, сякеры, банкі з пакостам, фарбай. У кутку стаіць аплецяная лазовымі пруткамі бутля са спіртам дэнатуратам. Выпіць не зашкодзіла б, прапануе Шэлег. Настрой лепш не пытай. Хочаш? Налью бутэлечку. Буян спалохана аглядваецца, але згаджаецца. Выпіць ён любіць. Пітво з дэнатурату не надта важнае, аднак жа гэта спірт. Ха-ха, тым болей, што дарожны майстар ведае, як яго ачышчаць. Варта толькі прапусціць дэнатурат праз каробку звычайнага процівагаза. Пі, нічога не бойся. Моўчкі ідуць у склеп, Іван Пракопавіч ведае, чаму Буян нерашучы. Ад вока дарожнага майстра, відаць, не схавалася, што са склада ўсё знікае, і што казённае дабро разбазарвае сам загадчык. І хоць сам майстар прымае ў гэтым пэўны ўдзел, лічыць за лепшае трымацца збоку. Засунуўшы ў кішэню бутэльку са спіртам, Буян адразу знікае. Толькі выйшаў дарожны майстар, як у дзвярах паявіўся шыракаплечы чырванатвары прамкамбінатаўскі млынар Забела. Дзень добры, таварыш загадчык. Я наконт цвічкоў. Шэлег моўчкі паказвае на скрынку з цвікамі. Можна всю браць? Бяры. Млынар кідае скрынку ў вялікі крапіўны мех, але тут на складзе апетыт яго разгараецца, столькі тут усяго. Калі можна, дарагі, то я яшчэ пару баначак фарбы прыхвачу. Аканіцы зусім аблезлі, пронесу, ні адзін чорт не ўбачыць. Хто цяпер будзе яго лічыць? Это твоё добро. Бяры. Шэлег наўмысна адварочваецца. Рукі ў Забелы трасуцца. Зладзеевата азірнуўшыся, ці не бачыць загадчык, ён грузіць у мех, акрамя фарбы, банку пакосту, сякеру, заступ.
ледзь падымае на плечы цяжкі мех. Я табе, дарагі, пару пудзікаў мукі падкіну. Нясі, палічымся. Іван Прокопович усміхаецца, падпольная работа фактычна пачалася. Слых па мястэчку папоўз, і кліентаў хоць адбаўляй, ляцяць як восы на мёд. Ёсць прагныя з заграбушчымі рукамі, як гэты Забела. Ёсць больш памяркоўныя, якія бяруць па патрэбе з аглядкай. Як не дзіўна, але ён, Шэлег, не вельмі жорстка судзіць гэтых людзей. Ён не можа сказаць, што ўсе яны чакаюць немцаў. Не можа. Ён, Шэлег, раёншчык, нізавы работнік, доўгія гады працуе з людзьмі, якіх не назавеш анёламі. Нават падзёншчыкі, калымшчыкі не адпетыя. Калі трэба, дзень і ноч не злезуць з рыштавання, заткнуць прарыў. Працэнт дадуць. Гаспадарніку заўсёды прыходзіцца ісці на кампрамісы. Аднаму дай тое, другому гэтае. Хто, калі добра забяспечваў раён? Добры той раёншчык, які з-пад зямлі дастане. І начальство, калі трэба, закрые вочы на ўсё. Замкнуўшы склад, Іван Прокопович рушыў у кантору. Ён чакае тэлефоннага званка. Званок канспіратыўны, сакрэтны, мусіць быць а палове 12. Калі не будзе, значыць, штосьці ў Мацвеева сарвалася. Старамодны, з нікеляванымі званкамі наверсе жоўтай лакіраванай скрынкі, тэлефон звоніць у дамоўлены час. У трубцы злосны голас Мацвеева, пакуль яшчэ начальніка міліцыі. Мне загадчыка камунгаса. Это ты, Шэлег? Слухай, што гэта за свінства? У мяне печ дыміць, яечню не сашкварыш, а да вас не дазваніцца. Прыйдзі, адарвіся ад папер, сам пераканаешся. Шэлег кладзе трубку, сам сабе сумна усміхаецца. Немцы яшчэ далёка, вакол свае людзі, а ўжо слова не скажы без канспірацыі. За балоцістай ваколіцай вярсты за 4 ад мястэчка пачынаюцца нехамаўскія лясы. Цягнуцца яны далёка аж да самай вёскі Нехамава Слобода і нават далей у межы суседняга раёна. Піла і сякера мала кранулі кварталы граба, вынёслага дубняку, пераспелай альхі, бо добрай дарогі няма. Адзін зімнік. На ўскраіне лесу вялізная будыніна, стража, пабудавана яшчэ ў царскія часы. Тут павінен жыць ляснічы, леснікі, але ніхто не жыве, даўно пераехалі з глухамані ў мястэчка. Жнівеньскай ночу, калі ўжо злёгку пачало бялець на ўсходзе неба, ля стражы спынілася паўтаратонка. З кабіны вылезлі двое: Мацвеяў, каржакаваты ў скураной тужурцы, і Шэлег. Падышлі пад самы паркан, прыслухаліся. На штакетінах развешана бялізна. Дзіцячыя сарочкі, майкі, трусікі. Многа нібы тут спыніўся дзіцячы сад. Чорт ведае, што вылаяўся Мацвеяў. Звоні ўжо в лясгас, пацікаюся ненарокам. Ці жыве хто тут? Кажуць, не, пустая. Ад бамбёжкі хаваюцца, выказаў здагадку Шэлег.
А можа, бежанцы. Куды поедем? А давай на Тимохову прыстань. Паўтаратонка падскоквае на карчах, выбоінах, за баранкай Матвею. Відаць па ўсім, што вадзіць машыну яму прыходзіцца нячаста. Сяк так выбраліся на шлях. Летнія зоркі блякнуць, праз якую гадзіну світання. Зноў звярнулі на вузкую лясную дарогу. Машына просто прадзіраецца праз навіс ляшчыны. Барабаніць па кабіне голля, нібы над вухам нехта страляе. Тимохова прыстань глухая, зарослая густым чарналессем бель. Вярсты за 4 адсюль асушанае балота, торфяныя палі, кар'еры. Пасёлак торфазавода далей пад мястэчка. Праехалі прасекай, выбралі сухі пясчаны грудок. Каля яго добрая мета, разгалістая з расколатым верхам бяроза. Схапіўшы рыдлёўкі, пачалі борзда капаць яму. Пакуль усё скончылі, заслалі дно ямы саломай, апусцілі, накрыўшы брызентам, 2 доўгія, падобныя на труны скрынкі з вінтоўкамі, цынкі патронаў. Ужо зусім развіднела. На бярозе з цікаўнасцю, назіраючы за людзьмі, затрашчала сарока. З бярозы пераскочыла на асіну, з асіны на альху. Неадступна лятала вакол, трашчала ўвесь той час, пакуль засыпалі яму, топтвалі, разносілі лішак жвіру па лесе, закідвалі зрушаную зямлю мохам. Трэба загадаць, каб маўчала, паказваючы пальцам на сароку, прамой у шэлях. Лішні сведка. З непрывычкі да цяжкай фізічнай працы ён задыхаўся, выціраў рукавом сарочкі пот з твару. Лішніх сведак не будзе. Месца ведаем ты ды я. Мы з табой, адным словом. Загадана паказаць яшчэ аўсяніку, асавіяхімаўцу. Ваенны чалавек. Матвею мог ехаць, але не спяшаўся. Прыляглі на роснай траве, закурылі. Дзень пачынаўся ясны, сонца кранула ўжо вершаліны бяроз і асін, але тут, унізе, яшчэ панаваў вільготны духмяны цень. А на цябе пісуля ёсць, сказаў Матвей, усміхнуўшыся. Чакаеш немцаў? Разбазарваеш народнае добро. Дурная логіка. Каб чакаў, то наадварот стараўся б хаваць. Ім бы ў рукі цэленькай аддаў. Хто пісаў? А навошта табе ведаць? Адзін наш, са знішчальнага батальёна. Добрую думку падаў. Ёсць магчымасць цябе пакалашмаціць. Ты прыхавайся. Прыйдзем нібыта арыштоўваць, вобыск зробім. Дыму, адным словам, хопіць. Калі хавацца? Ну, хоць бы заўтра. Далёка не ўцякай. Папрасіся ў які-небудзь суседскі хлеў. Галоўнае, каб былі сведкі, начуй дома. На работу болей не хадзі. Прыўзняўшыся на локці, Матвею сашморгвае няспелыя белаватыя брусніцы, кідае ў рот. Загарэлы твар яго з ледзь касаватымі чорнымі вачамі не выражае нічога, акрамя хмурай засяроджанасці. Шэлег амаль не ведае гэтага чалавека, хоць працуюць яны разам больш 2 год. У дзейнасць камунгаса міліцыя ні разу не ўмяшалася. Матвею ваюе з самагоншчыкамі, выдае пашпарты,
адбірае правы ў шафёраў, калі яны ў чым-небудзь правінавацяцца. Былі 2 ці 3 справы, якія нашумелі на ўвесь раён наконт махінацыі ў гандлёвай сетцы. Але Шэлег не можа з упэўненасцю сказаць, хто іх раскрыў. Пракуратура, міліцыя ці звычайная рэвізія. Сарока, угаманіўшыся зніклым, недзе збоку ў небе нудна звініць нямецкая рама. Ведаеш, не хачу я тут аставацца, раптам пачынае Матвею. Разумею, што трэба, але не хачу. Не для мяне такая работка. Хавайся, таіся, замятай сляды, як злодзей. Чаму я на сваёй зямлі павінен хавацца? Я разумею вайну так. Бачыш ворага, страляй, ты яго заб'еш, ці ён цябе. Гэта і ёсць вайна, сапраўдная. Лёс яе не тут, у гэтым лесе будзе рашацца, а там, дзе сутукнуцца арміі, тэхніка. І вайна гэтая, думаецца мне, не будзе доўгай. Ну, яшчэ 2-3 месяцы. Да Новага года скончыцца. Фронт расцягнуўся на 1000 кіламетраў. Што ты акопаў накапаеш, як у імперыялістычную? Дудкі, брат. Цяпер усё залежыць ад маневру, ад масы войск, тэхнікі. А нас тут оставляют для камарынай работы. Нібыта камарынымі укусамі дапаможаш. Шэлег слухае, маўчыць. Нешта яму не падабаецца ў тым, што гаворыць Матвею, у самім яго тоне. З такім настроем нельга заставацца. Узнікае думка, але ён зараз жа і адганяе. Падсвядома ён даўно адчувае, што нельга сур'ёзна прымаць словы, сказаныя ў хвіліну раздражнення, ўзрушэння. Нагул усё, што гавораць людзі, яшчэ не можа быць меркай іх саміх, іх учынкаў, нават калі яны спакойныя, задаволеныя жыццём. Матвея ўжо сёння не ў гуморы. Самыя скулунды, гаворыць далей Матвею. У нас стэпы, шырыня. Выйдзеш і ўсё відаць, як на далоні. За 100 вёрст відаць. Можа, таму і лесу не люблю, не магу прывыкнуць. Неба ў вас нейкае нізкае, дажджы і слата. У нас лето дык лето, задыхнешся ад гарачыні. А зімой, без кажуха, валёнак, не абмазаўшы твар шмальцам, і носа не вытыркай. Птушкі на ляту замярзаюць. А калі буран падымецца, трымайся. Слупы выварачвае, дамы раскідае. Нейкі начальнік, гэта у калектывізацыю было, прымчаў сяло да нас на легкавіку. Машыну на вуліцы пакінуў, а сам хутчэй у цяпло. Назаўтра машыну ў стэпе знайшлі вёрст за 10. Ветрам загнала. Ты дарэмна гэта пярэчыць Шэлег. Клімат тут хорошы. Заўваж, у вас, калі засуха, то высмаліць да звання ўсё. Кладі зубы на паліцу. А тут ніколі не бывае, каб недарод кругом. На нізкім вымачыць, дык вырасце на сухім. Прападзе жыта, затое ўродзіць ячмень, бульба. І ваяваць у лесе лепш, абарону трымаць. Ось таўкуцца немцы, хутка 2 месяцы на месцы. І тэхніка не памагае. Кожны кулік сваё балота хваліць. Ты проста, Матвею, не з той нагі ўстаў.
Ваяваць тут можна. Я з грамадзянскай ведаю, даволі прыкурыць. Давалі прыкурыць немцам, ды і белапалякам. Матвеев лёг на бок, панура глядзіць перад сабою. Ад жонкі ніводнага ліста. Нарэшце гаворыць ён. Больш месяца, як выехала. Ясна, эшалон разбамбілі. Дзе была моя галава, адну з малымі дзецьмі адпраўляць. Цяпер начамі не сплю, не магу заплюшчыць вачэй. Пошта вінавата, ты не вешай носа. Калі б што якое паведамілі б. Наогул твоя жонка думае, што мы даўно пад немцамі. Смаленску іх баі пад Гомелем, Чарнігавам. Куды яна будзе пісаць? А можа, і твоя праўда. Але мне, брат, ад гэтага не лягчэй. Ну што зробіш? Ай, вайна, ёсць вайна. Ну, не распускаць нечага. Дык чакай, патрусім цябе. Бывай. Ён ускоквае ў кабіну, запускае мотор і, асцярожна вырульваючы, едзе па прасецы. У небе адны нямецкія самалёты. Яны ляцяць з захаду на ўсход, з поўначы на поўдзень, ляцяць звеннямі ў сінім безвоблачным блакіце і ў адзіночку, над дарогамі, шляхамі, над самым лесам. Аднекуль здалёку даносяцца частыя глухія раскаты. Немцы бомбяць пераправы на Дняпры. Толькі аднойчы гулка пралескатаў фанерны паштовы самалёцік з зоркамі на крылах. Адчуваючы сваю бездапаможнасць, ён ціснуўся да зямлі, ляцеў гэтак нізка, што відаць была галава лётчыка ў чорным скураным шлеме. Але і фанерны самалёцік заўважылі. Зверху на яго накінуліся два вяртлявыя нямецкія знішчальнікі. Дробна затрашчалі кулямётныя чэргі, і самалёцік упаў на лес. Якое ж было здзіўленне ўсіх, хто назіраў за гэтай няроўнай баталіяй, калі хвілін праз 10, дачакаўшыся, пакуль знішчальнікі знікнуць з гарызонта, фанерны самалёцік падняўся аднекуль з лазы і зноў гулка залапатаў маторам, ціснучыся, як і раней, да зямлі. Міця другі дзень на акопах. Акопы капаюць на схіле вялікага пясчанага ўзгорка, зарослага рэдкімі нізкімі сасонкамі, маладымі бярозкамі. Справа за ўзгоркам чыгунка, пясчаны шлях, што праляглі амаль побач, злева смалісты сасновы бор. Унізе ў лагчыне вёска, якая называецца Вербічы. Вёска немалая і невялікая, хат са 100. Цяпер яна амаль бязлюдная. Сям-там на прызбах сядзяць старыя дзяды і бабулі, астатнія жыхары з каровамі, авечкамі, свіннямі, з небагатым сваім скарбам у лесе. Чырвонаармейцы загадалі жыхарам выбрацца. Вайсковых немного, чалавек 10, усе за выключэннем лейтэнанта, у зашмальцаваных з белымі ад солі плямамі гімнасцёрках, у разлезлых чаравіках, растаптаных ботах. Чырвонаармейцы паводзяць сябе дзіўна. Амаль кожны двор мае агарод, ёсць сады, усюды поўна гуркоў, памідораў, яблыкаў, якія амаль даспелі, але яны ўсяго гэтага нібы не заўважаюць. Ядуць сухі шчарсцвелы хлеб з кансервамі, вараць у кацялках прасяную кашу.
Затое местачкоўцы не саромеются и рвут яблоки, выбирают на чужих градках гурки, помидоры. Их на окопах болей за 100. Пераважна маладых хлопцоў, дзяўчат, якія хадзілі ў школу альбо дзе-небудзь працавалі. Ёсць і маладыя кабеты, мужы якіх недзе ў арміі, а дзяцей яшчэ няма. Тых, у каго на руках малыя дзеці, на акопы не бралі. Тон задаюць гэтыя замужнія. Увесь узгорак бялее, сінее, чырванее, жаўцее ад хусцінак, завязаных пад самыя вочы, ад іх блузак, кофтачак, сукенак. Хлопцаў удвая менш за дзяўчат, і апрануты яны больш аднастайна, ва ўсё шэрае. Скупкі дзяўчат, дзе працуе хоць адна замужняя, даносяцца задзірыстыя выгукі, смех. Дзяўчаты капаюць на адной палавіне ўзгорка, хлопцы на другой. Але маладыя кабеты не прапускаюць ніводнага выпадку, каб як-небудзь не закрануць чырвонаармейцаў або хлопцаў. Асабліва задзіраецца Франя Бейзік, чарнявая, шустрая, з залатым пярэднім зубам. Франі можна даць, не больш як 20 гадоў, але ўсе ведаюць, што яна даўно замужам за МТСаўскім механікам. Механіка мабілізавалі, і Франя адчувае сябе вольна. «Мужчыны, давай перакур!» — крычыць яна, кінуўшы некалькі лапат жвіру. «Днём эксплуатацыя жанчын не дазволена». Жанкі, пабраўшы рукі ў бокі, рагочуць, дзяўчаты чырванеюць, апускаючы вочы. Стомлена усміхаюцца чырвонаармейцы, з цікавасцю прыслухоўваюцца да выгукаў Франі хлопцы. Толькі лейтенант, прозвішча яго Якубоўскі, стараецца захоўваць сур'ёзнасць на маладым прыгожым твары. Лейтенант нібы не чуе кепікаў Франі, хоць адрасаваны яны ў першую чаргу яму. Ён ідзе ад акопа да акопа, правярае іх глыбіню, вышыню бруствераў, паказвае, як маскіраваць жоўтыя насыпы травой. «Лейтенант!» — крычыць Франя. «Ідзіце да нас! Мы сенам акопчык застелім. Не вайна будзе, а маліна!» Якубоўскі хмурыцца, але пільнае вока можа прыкмеціць, што і ў яго ля куточкаў губ тоіцца усмешкам. Лейтенант стройны, падабраны. Ён акуратна голіцца, штораніцы прышывае пад каўнерык, глянцуе да бляску залапленыя хромавыя боты. У поўдзень, калі пачынае прыпякаць сонца, Франя скідае з сябе белую крапінку кофтачку, спадніцу, скідае ўсё сподняе і застаецца ў адных трусах і бюстгальтары. Босая ідзе купацца ў сажалку з агароды. Ісці можна на цянькі. Лена наўмысна дае круг, каб прадэфіліраваць перад чырвонаармейцамі і хлопцамі. Яна прыгожая, Франя, і сама гэта ведае. Міця раз-пораз азіраецца. Там у купцы дзяўчат Сюзана. Яна, як і ўсе, павязвае на самыя вочы хусцінку, выкідае рыдлёўкай жоўты пясок, слухае бессаромныя выгукі Франі. Здалёк у гурце дзяўчат яе не пазнаеш. Але Міцю здаецца, што ён яе бачыць, і ва ўсім, што ён робіць, думае, прысутнічае Сюзана. Цяпер ён хацеў бы сустрэцца з ёю адзін на адзін. Ён не ведае, што скажа дзяўчыне пры гэтай сустрэчы, якія знайдзе словы. Спатканне на адзіноце ў сасновым бары або на беразе зарослай хмызняком сажалкі уяўляецца тым зваблівым, доўгачаканым момантам, які развяжа ўсе супярэчнасці.
Бываюць гадзіны, цалкам запоўненыя думкамі аб Сюзане, калі здаецца, што апрача яе нічога другога на свеце няма. Міця нібы бачыць, як спаткаўшыся з Сюзанай, яны бяруцца за рукі. Зялёнай лясной прасекай ідуць усё далей і далей углыб лесу. Сюзана ні аб чым не пытае, разумеючы ўсё без слоў. Куды яны ідуць? Пра гэта Міця не думае. Это не мае значэння. Іх на свеце толькі двое, і ім няма ніякай справы да таго, што дзеецца вакол. Дзіўныя, фантастычныя відовішчы нараджаюцца, знікаюць, усплываюць зноў. Яны падобныя на лёгкія белыя хмаркі, што нячутна плывуць па сінім жнівеньскім небе. Хваля летуценнасці захліствае хлопца ўсяго, губляецца адчуванне рэальнасці часу. Такія хвіліны Міця шчаслівы. Не існуе ні акопаў, ні вайны, ні немцаў, якія хутка прыйдуць. Ёсць толькі Сюзана, лес, высокае неба. Яны з Сюзанай нібы першыя людзі. У іх няма ні гісторыі, ні будучыні, і нічога ім не трэба. Потым Міця вяртаецца да Явы. Доўга вандраваць у выдуманым свеце нельга. Побач перамаўляюцца хлопцы, звініць, наткнуўшыся на камень, заступ. Нясцерпна пячэ сонца, пачынаюць балець рукі, плечы, ная спіна на далонях пякуць мазалі, залівае вочы пот. В абедзенны перапынак Міця хоча толькі аднаго — есці. Зачарствелы кавалак хлеба з агурком здаюцца незвычайна смачнымі. Перакусіўшы, хлопец кладецца на спаленую сонцам сухую траву пад куст і як правальваецца ў прорву. Дзённы сон пакутлівы, ён як трызненне, пачварныя відовішчы змяняюцца адно другім. Міця бачыць то бамбёжку, то немцаў з рагатымі каскамі на галовах. Яны скачуць з самалётаў проста ў акопы, потым раскладваюць вялізныя вогнішчы і гоняць местачкоўцаў на агонь. Каля агню кружыць напаўголая Франя, залівіста смяецца. Міця прачынаецца. Ён ляжыць на самым санцапёку. Цень перамясціўся. Хлопцы спяць, акрыўшы твары сарочкамі. Па сцежцы ідуць дзяўчаты, штосьці крычаць, размахваючы рукамі. І Франя. Узяцца за заступ пасля кароткага пасляабедзенага сну цяжэй, чым з раніцы. Паветра нібы расплавілася ад гарачыні, цела разбітае, зморанае. Можна, як Франя, пайсці ў сажалку, нырнуць зялёную пакрытую раскай ваду, але абедзенны перапынак толькі на гадзіну, а яна кончылася. Лейтенант хмурыцца, многія не выконваюць нормы. Вечарам, калі сонца хіліцца за лес, сілы вяртаюцца. Працаваць лёгка, прыемна. Міця як бы зусім не адчувае заступа. Знаёмая, зведаная стыхія летуценнасці захоплівае яго зноў. Рэальнасць знікае, ён бачыць сябе ў розных незвычайных становішчах. Мроіцца бамбёжка. Самалёты з нямецкімі крыжамі кідаюць на акопы бомбы. Усе разбягаюцца, а ён, Міця, застаецца в акопе. Ён зусім не звяртае увагі на свіст і выбухі бомб. Нарэшце адна падае ля самага бруствера. Міцю абдае гарачай выбуховай хваляй, засыпае пяском. Але ён не забіты, ён толькі паранены.
Збягаюцца чырвонаармейцы, хлопцы, дзяўчаты. У іх вачах нямое здзіўленне, ніхто раней не здагадваўся, што Міця такі смелы, над ім схіляецца Сюзанна, на яе твары роспач, але ён яе супакойвае. Ён трымаецца, робіць выгляд, што яму зусім не баліць. Сюзанна перабінтоўвае яму галаву, плячо, грудзі. Вечарам вёска поўніцца патаемнымі шорахамі і зыкамі. З лесу прыходзяць кабеты, напаўголасу размаўляючы, яны выбіраюць у градах гуркі, капаюць бульбу і ціха, як цені, знікаюць. Вайна блізка. Выбухаў не чуваць, але на захадзе раз-пораз паласуюць неба кароткія бліскаўкі. Дзяўчаты, нават Франя, ноччу не падаюць голасу. З надыходам цеменей яны адразу цішэюць. Міця начуе ў вялікім прасторным гумне на леташнім утоптанным сене разам з Міколам Цябутам, Алексеем Прымаком і Сашам Плоткіным. Міколу Цябута в армію не ўзялі, хоць ён на год старэй за Нупрэя Гіля і Івана Лобіка. Прычына простая. Ён не скончыў 10-годкі. Мікола пацішэў, рагоча мала, з Міцем гаворыць амаль толькі пра вайну. Прымак і Плоткін, які ў школе трымаюцца разам, нават ежа ў іх агульная. У гумне іншы раз начуюць яшчэ двое: Базыль Вілюга і Шура Гарнак. Вілюга вучыўся ў 9-м, хадзіў да Івана Лобіка, так што Міця яго добра ведае. Жыве ён на той, што і Лобік вакзальнай вуліцы, стройны белабрысы Базыль нейкі адметны, няўрымслівы. Міця помніць такі выпадак. У той дзень, калі стала вядома, што Чырвоная армія перайшла граніцу з Польшчай, пачаўшы вызваленне заходніх беларусаў і украінцаў, ён яшчэ да заняткаў прыбег у школу. На ганку сядзеў Базыль і яшчэ некалькі хлопцаў. Усе былі узбуджаны. Яны ўжо ведалі навіну. Вілюга нечакана для ўсіх заявіў: «Трэба і нашым палякам даць па карку. Яны ўсе шпіёны, на чыгунку пазашываліся і сігналяць Пілсудскаму». На вакзальнай вуліцы жыло некалькі сем'яў палякаў-чыгуначнікаў. Яны аселі ў мястэчку, прыехаўшы бежанцамі яшчэ ў імперыялістычную вайну. Супраць гэтых палякаў і накіраваў свой гнеў Вілюга. Яго высмеялі. Базыль сам рагатаў над сваёй прапановай, але над вечоркам, калі вярталіся са школы, ён падбіраў з зямлі каменне і шпурляў яго ў тэлеграфныя слупы. «Вось вам, пане Драгі Мілоўскі! Вось табе, кандуктар Сташэўскі! Будьце ласкавы, получыце ў зубы, пан Жвірбля!» Прыгаварыў Базыль, называючы пасля кожнага ўзмаху рукі прозвішча мясцовага паляка. Хоць такім манерам адпомсціў ён чыгуначнікам з вакзальнай вуліцы. Шыракатварага рухавага Шуру Гарнака Міця ведае менш. Ён таксама з вакзальнай вуліцы працаваў на станцыйнай вадакатцы качагарам, дзённую школу пакінуў даўно, вучыцца ў вячэрняй, але да апошняга часу стаяў варатаром футбольнай каманды дзённай школы. У гумне вострыя змешаныя пахі лугавых траў. Каб было святлей, хлопцы дзвярэй не зачыняюць. Праз іх праём віднеецца край неба, густа засеяны зоркамі. Чырвонаармейцы спяць у палатках, гэта зусім блізка ад гумна. Ля палатак ходзіць вартавы з вінтоўкай. Але глухая трывога все адно не пакідае Міцю. Неспакойныя хлопцы.
Яны перашэптваюцца, варочаюцца, доўга не спяць. Хлопцы з Міцем трымаюцца па-сяброўску, але ў той жа час тояцца, Міця ведае прычыну. Яны збіраюцца адступаць з мястэчка, як толькі стане вядома, што яго зоймуць немцы, і проста не хочуць яго крыўдзіць. Ноччу, думаючы, што Міця спіць, яны абмяркоўваюць свой маршрут. Яны хочуць дайсці да Днепра, пераправіцца на другі бераг і па чыгунцы ехаць на Ростов. Ростов яны выбралі таму, што гэта хлебны край. Доўга там затрымлівацца яны, аднак не збіраюцца, папрацуюць, агледзяцца і, калі ўдасца, паступяць у ваеннае вучылішча. Яно ў Ростове ёсць. 2 гады назад туды паступіў адзін са школы. Міця не крыўдзіцца на хлопцаў, ён ім не спадарожнік, і ў ваеннае вучылішча яго не возьмуць. Яму толькі прыкра, што з ім гуляюць у хованкі. Навошта? Ні ён, ні яны не вінаваты, што ў яго пакалечана нага. Такі яго лёс. Вялікая вайна пройдзе міма яго. Ён не можа прыняць у ёй удзелу і нічога не можа змяніць. Нейкай стоянай у глыбіні часткай свядомасці Міця пачынае разумець, што ўсё ў жыцці складаней. Заблытаней, чым аб гэтым вучылі ў школе, пісалі ў газетах, кнігах. Пра вайну ўсё было ясна. Калі вораг нападзе, яму дадуць знішчальны удар, адпор. 2 месяцы назад ніхто нават думкі не дапускаў, што немцы будуць таптаць нашу зямлю. За першы ж месяц вайны дойдуць да Смаленска, захопяць дзесяткі другіх гарадоў. Чым вытлумачыць наша адступленне? Няўжо ў нас не стае сіл, каб спыніць немцаў? І на якім рубяжы іх нарэшце спыняць? Хлопцы перашэптваюцца, Міця не спіць. На ўскрайку неба, які відаць праз шырокія дзверы гумна, яркія, нібы вымытыя ў расе зоркі. Калі на іх доўга глядзець, здаецца, што яны дрыжаць. З лагчыны, сажалкі патыхае вільготнай прахалодай. Раз-пораз залівіста брэшуць сабакі, іх нехта трывожыць. Недзе побач у адрынах, хлявах, гумнах спяць дзяўчаты. Разам з імі Сюзана. Пра што яна думае? Як глядзіць на ўсё, што адбываецца навокал? Сюзана далікатная, нібы белая кветка. Слабая, бездапаможная, на цэлы дзень нароўні з усімі кідае цяжкім заступам жвір. Яна сціплая, добрая Сюзана. Міця ні разу не чуў, каб яна сказала якое-небудзь брыдкае слово, як гэтая Франя. Думкі аб Сюзане супакойваюць. Непрыкметна падкрадваецца сон. Пра сон ужо Міця чуе далёкія выбухі і зусім блізка частыя вінтовачныя стрэлы. Яму здаецца, што ўсё гэта ён сніць і не хоча прачынацца, але стрэлы не сціхаюць, падхопліваюцца хлопцы, яшчэ праз хвіліну ля сцяны чуваць таропкія крокі. «Можна да вас?» — чуецца несмелы дзявочы голас. «Мы адны баімся». «Кладзіцеся, месца хопіць», — робленым бадзёрым тонам запрашае Мікола. Хлопцы ляжаць, не зварухнуцца. Дзяўчаты вобмацкам прабіраюцца да сцяны, дзе накідана сена. Натыкаючыся на ногі хлопцаў, яны спалохала усклікваюць, нервова ўзбуджана перасмейваюцца. Міця чуе, як побач з ім, крануўшы яго плячом, укладваецца дзяўчына. Плячо мяккае, гарачае. Яна лягла і нібы застыла.
Дзяўчына цяжка перарывіста дыхае, яна нібы чакае. Адно толькі імгненне аддзяляе Міцю ад той прывабнай безразважлівасці, калі, забыўшы на ўсё, ён можа прыпасці да незнаёмкі, што гэтак даверліва лягла з ім плячо ў плячо. Але ў гэтае імгненне ўспыхвае думка пра Сюзану. Дзе яна? Можа, тут побач з ім? Можа, гэта яна чакае ад яго таго, пра што ён сам неаднаразова думаў, чаго сам чакаў, баючыся і радуючыся невядомасці, за якой тоіцца нешта вялікае, цудоўнае. А калі Сюзана з другім? Міця адразу цверазее. Цяпер яму балюча, крыўдна. Калі Сюзане ўсё адно, ён ці хто-небудзь іншы, тады ўсё тое, што ён звязваў з яе вобразам. Фальш? Мана? Пакутліва цягнуцца хвіліны, у гумне насцярожаная цішыня, стрэлаў не чуваць, закукарэкаў певень. Яму адказалі 2 ці 3, аж на процілеглым канцы вёскі. Зоркі як бы пачынаюць бляднець, яны ледь-ледь мігцяць. Міця адчувае, што не засне, не спіць ніхто. Это ён таксама адчувае па тым прытоеным дыханні, якое выдае ўсіх, хто ляжыць на гэтым утаптаным леташнім сенем. Дзяўчаты прыбеглі, спалохаўшыся стрэлаў. Яны баязлівыя, але ніколі не саромеюцца свайго страху. Яны могуць пішчаць, убачыўшы звычайнага пацука, а пасля нават хваліцца тым, што вельмі спалохаліся. Хлопцы сабе такога ніколі не дазволяць. Але чаму дзяўчаты маўчаць? Чаму з таго часу, як яны прыбеглі сюды, ніводная не азвалася хоць бы словам? Плывуць насцярожаныя хвіліны. Нехта на сене заварушыўся, і адразу пачуўся прыглушаны дзявочы смяшок. Потым зноў цішыня. Міця прыслухоўваецца, ловіць кожны шорах. З неба, апісаўшы срабрыстую дугу, упала зорка. Міця ведае, што гэта не зорка, а метэарыт. Ён не ўпаў, а згарэў у верхніх слаях атмасферы. Але лічыць, што ўпала зорка, прыгажэй. Наогул, што такое прыгажосць, каханне? Чаму ён думае толькі пра Сюзану, а не пра якую-небудзь іншую дзяўчыну? І ці ўсе так думаюць? Аддаўшыся развазе, Міця не заўважыў, як у праёме дзвярэй паўстала шэрая постаць. Паднялася нейкая з дзяўчат. Пайшлі! Чуваць пакрыўджаны з ноткамі злосці голас. Няхай спяць! Дзяўчаты ўстаюць і выходзяць. У дзвярах мільгаюць 4 постаці. Міця ляжыць з адкрытымі вачамі, стараючыся зразумець, што адбылося. Думкі мітусяцца, разбягаюцца, ён не знаўся яшчэ ні з адной з дзяўчат. Не сядзеў нават адзін на адзін на лавацы. Хлопцы хоць танцавалі на школьных вечарах, а потым праходжваліся па вуліцы. Хлопцы маўчаць. Ніхто не хоча першым адзывацца. Давайте паспім, падае голас Шура. Хутка развіднее. Заўтра самі да іх сходзім. А ты ведаеш гэтую? Пытаецца Вілюга. Ведаю. Як яе завуць? Заткніся, гаворыць Шура. Пальцам табе паказаць? Рыцар. Міця захліпаецца ад смеху. Шура ў адказ яму падабаецца. Ёсць нешта мужчынскае, сталае ў яго словах. Заснуць не прыйшлося. На світанні ў гумно заскочыў лейтэнант, яго твар быў устрывожаны. Па дамах!
коротко загадаў ён. А як акопы, спытаў Вілюга. І палавіны ж не выкапалі, не размаўляць. Хлопцы хуценька сабралі рэчы, чырвонаармейскіх палатак не было. Бязлюдны ўзгорак жаўцеў кучкамі жвіру, здалёк здавалася, што гэта кучкі наточаны кратамі. Сцежкай у кірунку да мястэчка ішлі дзяўчаты. Бывай! Першым да Міці падышоў Мікола Цябук. Табе нельга з намі. Мы на шлях звернем. Можа, якая машына падвязе, тут мы аставацца не будзем, пойдзем. І Мікола паказаў на ўсход. Хлопцы па чарзе развітваюцца з Міцем. Сонца плыве у безвоблачным блакіце, вісіць над полем сіняватая пялёнка смугі, горача, ціха. Касі, жні, хлебароб. Вакол птахавага пераезда ад зялёных сядзіб мястэчка аж да лесу залацісты жытнёвы прастор. Сям-там на месцы нядаўняга хутара мільгне адзінокая груша дзічка, ды высока задраны журавель забытага калодзежа. Жаўрук не спявае ўжо, кволу папіскваючы бегаюць па ўзмешках маленькія птушачкі, якіх называюць сыткамі. Востра пахне палынамі, гаркавата-салодкі пах густы, терпкі, як бы настояны на разамлелай гарачыні зямлі. На вайну такая прыкмета жыве здавён, заўсёды ураджай. Жыта і цяпер, як сцяна, такога не было ні летась, ні пазалетась. Даспяваюць буйныя аўсы і ячмяні. Вечарамі, калі заходзіць сонца і пагульвае вецярок, на полі калышуцца, набегаючы адна на другую хвалі. Адтуль даносіцца ціхі, ледзь улоўны шорах. Асыпаецца жыта. Днём на полі ніжня яркі ні камбайна. Толькі сям-там мільгне белая або сіняя хусцінка. Нажаўшы колькі снапоў, жанчыны іх тут жа на посцілках абабіваюць і ўжо апаўдня ідуць са сваімі ножкамі дамоў. Вярнуўшыся з акопаў раніцай, Міця напаткаў на пераездзе драгуна, агранома з райза, рухавага, перахлябістага чалавека. Побач з ім панура клыпаў Кузьма Шнапс. Драгун знаёмы даўно, ён то праязджаў на брыдцы, запрэжанай шустрым гнядым конікам, трымаючы пад пахай абшарпаны жоўты партфель і, кіруючыся ў дальнія вёскі, то трушком, сагнуўшыся, бегаў па полі, лаючыся з брыгадзірам. Здаралася, ён забегаў і ў будку, прасіў напіцца. Аднойчы, вяртаючыся з раёну пад моцным хмельком і, відаць, не жадаючы паказвацца ў такім выглядзе дома, нават пераначаваў Хлеўчуку на сене. Абодва, аграном і вартаўнік, не ў гуморы, і адзін на другога не глядзяць. Нешта паміж імі адбылося сур'ёзнае. «Я загадаў, а ты рабі, як знаеш», — гаворыць драгун. Старшынёй брыгадзіра ваенкамат мабілізаваў, іх няма тут, начальства цяпер ты. Я табе загадаў, ясна? Не буду нічога без праўлення рабіць, адмаўляецца Шнапс. Я нічога не ведаю. Палі сам, калі маеш права. Дзе гэта бачана, каб людзі хлеб палілі? Дурань ты, Кузьма. Хоць і стары, а дурны, як бот. Я табе толькі загадаў, ясна? Не абавязкова паліць. Падзяліце хлеб па дварах і хутчэй жніце. Каб немцу не трапіў, зерне трэба хутчэй схаваць, закапаць.
Ну няўжо табе не ясна, Кузьма? Можа, ужо заўтра немцы тут будуць. Міця стаіць на пераездзе амаль побач са шнапсам і драгуном, чуе ўсю гаворку, але яны яго не заўважаюць. Раздзел 5. Домік з палісаднікам, дзе растуць 2 яблані, некалькі кустоў бэзу, агрэсту, чорнай смародзіны, прыёмшчык леспрамгаса Аўгуст Эрнестович Крамер набыў 3 гады назад. На гэтую нерухомую маёмасць пайшлі ўсе зберажэнні. Прыйшлося, вядома, прыкласці і рукі. Абшаляваны знадворку дошкамі домік з сінімі аканіцамі даволі весела пазіраў на свет усімі сваімі 4 вокнамі. Існавалі акалічнасці, якія прымусілі Аўгуста Эрнестовича менавіта ў гэты час і ў гэтым месцы займець сталае жыхарства. Калі чалавеку пераваліць за 5-й дзясятак, пачнеш думаць аб прыстанішчы. Што датычыць месца, то раён, або праўдзівей кажучы мястэчка, дзе размяшчалася кантора леспрамгаса і сам лесасклад, спачатку не спадабалася. Былі на свеце і прыгажэйшыя мясціны. У адной з такіх, з рэчкай, прыстанню, гудкамі параходаў, і спадзяваўся пасяліцца Аўгуст Эрнестович. Але аб прыгажосці прыйшлося забыць. Рэчкі хутка мялеюць. Сплаўныя канторы, у якіх Крамер адпрацаваў ледь не 20 гадоў, нарыхтоўваючы і сплаўляючы па вадзе драўніну, скарачаліся. Іх замянялі леспрамгасы, што ва ўсялякае надвор'е з самай удаленай глухамані тралююць лес, дастаўляючы яго на машынах да франкасклада, да чыгункі. Раён лясны, ён мае запасы дзелавой драўніны, самае малое гадоў на 10. Болей Аўгуст Эрнестович працаваць і не збіраўся. Да пенсіі льга дацягнуць і на гэтай апошняй пасадзе, не кідаючыся як цыган з месца на месца. Так Аўгуст Эрнестович стаў уладаром доміка з сінімі аканіцамі. Потым мястэчка нават спадабалася. Бяда памагла. У 38 годзе Крамера арыштавалі. Прычына была бязглуздая. Стоячы ля прылаўка ў леспрамгасаўскай краме, выбіраючы брытву, ён услых пахваліў золенгенаўскія сталі. За гэта трымалі ў турме. Дапытвалі ледь не паўгода. Дзякуй грузчыкам, якія чулі гаворку, і асабліва крамніку з метро Амельчанку. Яны не схібілі, не пакрывілі душой і ў час следства вельмі добра давялі, што ніякай антысавецкай агітацыі ён, Крамер, не займаўся. Всё жыццё будзе ўдзячны Амельчанку і гэтым людзям Аўгуст Эрнестович. Зусім новымі вачамі глядзеў на мястэчка, на жыхароў яго Аўгуст Эрнестович пасля таго, як яго апраўдалі па следству. Вядома, у грудзях шчымела ад незаслужанай крыўды. Пасля турмы стаў яшчэ болей асцярожным. Хто ведае, дзе аступіся. Але да месца, дзе перажыў гора, прыліпаеш душой. Ды раён не бедны, у нядзелю на кірмашы купляй, што хочаш, яйкі, курэй, свіное сала, муку. Ніхто не забараняе трымаць уласнае свінчо і нават карову.
Праз якія-небудзь 2 гады за домікам вырас даволі такі прыстойны хлевушок, збіты з сасновых аполкаў з складскімі грузчыкамі. Зрэшты, Аўгуст Эрнестович задаволен жыццём. Нідзе па сутнасці ён так не адчуваў яго паўнаты, як у гэтым мястэчку, якое на першым часе здавалася непрывабным. На рабоце Крамера паважаюць, ён добры спецыяліст і сваю рэпутацыю шануе. На выбракаваны і адпраўлены ім лес за ўсе 20 гадоў ні разу не прыйшло рэкламацыі. Лес патрэбен людзям не меней, чым хлеб. Аўгуст Эрнестович ведае, што некаторыя, хто, як і ён, прапускае праз свае рукі эшалоны драўніны, пры выпадку 10-2 кубаметраў кідаюць налево. У такіх залічаныя месяцы вырастаюць дамкі, выглядам і памерам трохі лепшыя, чым яго, набыты сумленным заробкам. Але дарэмшчыны Крамер не хоча. Дарэмшчына вылазіць бокам. Нябожчык бацька, які звекаваў на ліцейным заводзіку, прыбаўляючы капіталы купцу, сыну капіталаў не пакінуў, калі не лічыць запавету. На рабоце быць чэсным. Бацька меў рацыю. У рэвалюцыю купцовы капіталы пайшлі дымам. Да і сам купец знік без следу. А стары механік Эрнест Крамер служыў і савецкай уладзе, меў ад яе павагу. З людзьмі Аўгуст Эрнестович умее ладзіць. Шафёры, грузчыкі, возчыкі, экспедытары з пагрузачнай канторы на яго не наракаюць. У расхлябіцу, па непралазнай асенняй гразі, шафёр болей аднаго рэйса не робіць. Выпацканы, змардаваны ён зарабляе ў дзень не так ужо многа. Звычайнае пачуццё справядлівасці патрабуе ў такім выпадку прыняць захады. Для добрай справы прыёмшчык Крамер можа крыху нацягнуць у шафёрскай пуцёўцы кіламетраж, хто праверыць даўжыню аб'ездаў. Але ў каго проста рукі заграбушчыя, той з Аўгустам Эрнестович кашы не зварыць. Служба не дружба. Прыёмшчыка Крамера лічаць работнікам прынцыповым, непадкупным, і на гэта ёсць падставы. Новыя непрыемнасці для Аўгуста Эрнестовича насталі з пачаткам вайны. Усе ў леспрамгасе ведалі, што ён немец, што сядзеў у турме, і сяды тады ён лавіў на сабе кінутыя з-пад лба калючыя позіркі. Ён не вельмі крыўдаваў, разумеючы, што інакш не могуць паводзіць сябе людзі, на краіну якіх напалі яго аднаплямяннікі. Злоснымі позіркамі, на шчасце, ўсё і абышлося. Аўтарытэт яго быў усё-такі бездакорны, нягледзячы на колішні арышт. Калі гаварыць пра самога Аўгуста Эрнестовича, то гэтых новых немцаў, якія пайшлі за Гітлерам і ўзнялі такі тарарам, там у сябе на радзіме і ва ўсім свеце, ён не разумее. Фатерланд, Германія святыя для яго словы. Хоць сам ён і не імкнецца туды. Яго бацька, дзед нарадзіліся, памерлі тут, у Расіі, і нават больш далёкія продкі, згодна з сямейным паданнем, паходзяць не з Германіі, а з Курляндыі, якая Германіі не належыць. Крамер ганарыцца тым, што ён немец.
У яго ўяўленні кожны, хто належыць да гэтай нацыі, добры работнік, фахман. І калі яшчэ да вайны, уключыўшы радыёпрыёмнік, ён чуў не мілагучную нямецкую музыку, а нейкія істэрычныя выгукі, барабанны бой перамешаны з медным рыкам труб, яму рабілася млосна. Не, гэтых новых немцаў ён не мог зразумець. Калі б у Аўгуста Эрнестовича спыталі пра радзіму, то нават не задумваючыся, ён назваў бы ёю зямлю, дзе пахаваны яго бацька, дзед, краіну, якая давала яму працу і хлеб, якой ён сам сумленна служыў. Ажаніўся Крамер з немкай, але магло быць інакш. Дзве жончыны-сястры выйшлі замуж за рускіх, і ён не бачыў у гэтым нічога кепскага. Ён чуў, што тыя немцы, якія называюць Гітлера фюрерам, крычаць пра нямецкую вышэйшую расу, якая будзе кіраваць светам. Крамер аб гэтым ніколі не думаў. Ён помніць першую вайну, бачыў салдат кайзера Вільгельма, асаблівага ўражання яны на яго не зрабілі. У усялякім выпадку ў яго, тады яшчэ маладога хлопца, у якога былі развязаны рукі, не ўзнікла жадання ўцякаць разам з імі. Рускіх ён разумеў лепш, чым сваіх аднаплямяннікаў. У гэтым не было нічога дзіўнага. Вырас сярод іх. Ён лічыў сябе дзелавым чалавекам. Палітыкай не захапляўся, ніколі не думаў аб высокіх службовых пасадах. Заработак прыёмшчыка раўняецца інжынерскаму, а іншы раз нават перавышае. Большага Аўгуст Эрнестович не хацеў. Мяса, кава — гэта ён мог дазволіць сабе штодня. Ён мог выпіць, калі хацелася, чарку. Меў кватэру, абутак, вопратку. Што чалавеку болей трэба? Лёс пакрыўдзіў яго толькі в адным. Не было дзяцей. Некалькі гадоў жонка хадзіла па дактарах, ездзіла на курорты, бегала ў адчаі па шаптухах, знахарах. Нічога не памагло. Тады ў маладым яшчэ ўзросце крыўда пякла сэрца. Быў час, калі сямейнае шчасце вісела на валаску. Жонкі, якая не магла яму нарадзіць ні сына, ні дачкі, ён, аднак, не пакінуў. З гадамі крыўда растварылася, развеялася ў жыццёвых клопатах. Дні за 3 да прыходу немцаў Мацвеяў ператрос у камунальнай кватэры Шэлегаў 7 манаткі. Аб той рабоце, дзеля якой ён астаецца ў мястэчку, жонцы Іван Пракопавіч да пары да часу вырашыў не гаварыць, і яна, спалоханая, зняважаная нечаканым візітам міліцыі, вечарам прыбегла ў суседскі хляўчук, дзе ён ужо другі дзень адлежваўся на вышках. Што ж гэта такое, Іван? Што ты нарабіў? Да нас з вобыскам. Супакойся, Надя. Нічого сур'ёзнага. Просто я раздаў са склада ўсё, што там было. Каму? Немцам пакідаць? Ты сам? Сваёй уладай? Якая цяпер улада? Дурному ясна, зрабіў правільна. А чаму трасуць? Жывуць старымі ўяўленнямі. Ахоўнікамі парадку себе выстаўляюць. Можа, хто напісаў, што я сам руки пагрэў. Жонка пайшла супакоеная, але не перакананая. Ён ведае, што яе непакоіць. Ад яе не схаваліся яго начныя адлучкі. Служба іх не растлумачыш. Прыходзілася плясці нешта аб дзяжурстве ў райвыканкаме. Жонкі шкада. Пражылі разам без малога 12 гадоў,
5 разоў памяняўшы за гэты час месца жыхарства, распродаючы небагаты набытак, шафы, крэслы, дзіцячыя ложкі і нават выгадаваныя жонкай фікусы. Лягчэй стала, калі яго перавялі на гаспадарчую работу. Тут у мястэчку яны ўжо 3 гады. Дачакаўшыся цемнаты, Шэлег вылазіць са свайго сховішча. Ай, хопіць маскараду. Ідзе ў кватэру. На кухні занавешана акно. Жонка сядзіць ля стала, шые з каляровых абрэзкаў меншенькай Сашы сарафан. Дзяцей паклала спаць. Ты ад мяне нешта тоіш, Іван? Перастань, Надя. Нешта ты вельмі спакойны. А што мне на сцену лезці? Як людзі, так і я. У мяне белы білет. Не ўсе, як ты, партыйны. Астаюцца і такія. Што ў мяне на лобе напісана? Але ж вядома, што ты камуніст. Думаеш, не скажуць? Што я каму зрабіў дрэннага? Дай бач, з вобыскам прыходзілі. Людзі бачылі, скажуць. Не разумею я гэтага вобыску і хавання твайго. Раптам ні з таго, ні з сяго. Ён змоўк, лёг, не распранаючыся на канапу. Размова бескарысная. Жылі столькі не тоячыся. Добра адно да аднаго ведаюць. Жонка, вядома, здагадваецца, пакутай ад няпэўнасці. Але няхай пакуль так, так лепш. Ён не выходзіў з дому яшчэ 2 дні. На 3 з раніцы прыйшлі немцы. Іван Пракопавіч стаяў на ганку, бачыў усё з самага пачатку. Па вуліцы, падымаючы густы пыл, праляцелі 3 матацыклісты з перавешанымі праз шыю чорнымі аўтаматамі. Праз паўгадзіны загулі машыны, поўныя салдатні, афіцэры ехалі асобна ў легкавіках. Іван Пракопавіч падаўся на вуліцу. Жонка поркалася ў гародчыку, прыціхлая, разгубленая. Мала хто з местачкоўцаў быў у гэты час дома. Людзі ў лесе. Там жа ў загарадах стаяць каровы, свінні. Падалей ад вайны, ад ненажэрных вайсковых кухань. Поток машын з салдатамі, афіцэрамі імчаў па галоўнай вуліцы да паўдня. Услед за мотапяхотай рушыла артылерыя, браневікі. Танкаў не было відаць, але і без іх кідалася ў вочы, што немцы ўзброены да зубоў. Жалезная лавіна кацілася нястрымна. Страху Іван Пракопавіч не адчуваў. Пачуцце, якое агарнула яго, зусім процілеглае. Гэта хутчэй цікаўнасць паляўнічага. Ён ужо бачыў немцаў. Хацелася пераканацца, чым гэтыя, якія пайшлі за Гітлерам, адрозніваюцца ад салдат кайзера Вільгельма. Форма ў іх крыху іншая. Няма вастраверхіх касак. Афіцэры ў седлаватых шапках і блішчастых пагонах. Па-ранейшаму нагадваюць ганарыстых індыкоў. Салдаты перад імі, як і тады, выцягваюцца ў струнку. Шэлегу менавіта гэта і кінулася ў вочы. Немцы бясконца адзін другому казыраюць, стукаюць абцасамі, крычаць гэтае сваё «Яволь!». Яны нагадваюць механічных, як бы заведзеных ключом салдацікаў. Але твары іх не бессэнсоўныя. Смяюцца, галёкаюць, іграюць на губных гармоніках, гарланяць песні. Яны ваююць з радасцю, ахмеленыя вайной.
Не прыходзілася сумнявацца, нельга было паверыць, што гэтых вясёлых салдат з закасанымі па локаць рукавамі з расхрыстанымі каўнярамі мундзіраў пагналі ваяваць пад прымусам. У другой палове дня рылатыя з вялізнымі радыятарамі грузавікі, ёмістыя з камуфляжам на бартах браневікі, цягачы, матацыклы, конныя абозы запрудзілі ўсе местачковыя вуліцы. Салдаты кінуліся па магазинах, крамах, складах, звенела аконнае шкло, збіваліся замкі, все это под рогат, веселое галёканье. Немцы ахапками несли банки консервов, коробки с цукерками, печеньем, флаконы с духами и одеколоном, повязывали на шеи шелковые жаночие хустинки. Просто посеред улицы и у дворах задымили кухни, запалали костры. Немцы смажили на доўгіх шпотыках курэй, гусей. Тут же, астаўшыся в адных трусах, мыліся, раскаркоўваючы доўгія з блішчастымі этыкеткамі бутэлькі, пілі віно, ели. У адносінах да мясцовых жухароў, якія туліліся па хлявах, склепах, у іх не было нічога варожага. Наадварот, яны як бы паказвалі шырыню сваёй натуры, частавялі цукеркамі дзяцей, падносілі па кілішку жанчынам. Гэта быў табар заваёўнікаў, вясёлы і разгульны. На плошчы перад школай Шэлег напаткаў Забелу. Млынар стаяў на дашчаным тратуары, заклаўшы руки за спіну, у старамодным чорным сурдуце, у сародцы з манішкаю, на глянцаваных ботах, выліты купец, які выфранціўся дзеля святога дня, але твар невясёлы, хмуры. Дачакаліся гасцей, кінуў ён, падаючы Шэлегу руку. Колькі наперла іх, сіла, тэхніка, пацвердзіў Шэлег. А наша дзе? Столькі крычалі, лямантавалі, закідаем шапкамі, як у японскую вайну. Дык тады ж дурны цар быў. А мы ж разумнікі, самога Бога за бараду схапілі. Германія заўсёды была прамысловай краінай. Цяпер у немцаў ледня ўся Европа. Чужыя людзі, махнуў рукой Забела. Зразумей, што ён гергеча. Бач, параць, смажаць, ядуць, п'юць. Накармі такую прорву, глыне цябе і не абліжацца. Па разліках Шэлега Млынар адзін з тых, хто хоць у нейкай ступені павінен радавацца немцам. Але ў яго няма радасці. Ці можа ён тоіць, не паказвае яе? Не тоіць. Хутчэй за ўсё ён повін насцярогі, гэты хітры, сквапны чалавек. Ён ужо нешта адчуў, і гарласты натоўп немцаў, што з вазамі і кухнямі размясціўся на плошчы перад школай, не выклікае ў яго захаплення. Іван Пракопавіч сам сабе усміхаецца. Не ведаеш, дзе знойдзеш. Меней за ўсё чакаў ён, што ў такі дзень ніхто іншы, як Забела, усцешыць. Млын спраўны. Можно пускать? Пытае Иван Прокопович. Пачакай ты, чалавек з млыном. Тут дзень пражыў, і то добра. Ніхто не ведае, як будзе. Нібы штосьці успомніўшы, больш лагодным голасам Млынар дадае: Табе дзякуй, вызваліў з бяды. Як-небудзь палічымся, не забуду.
падаў руку і пайшоў, пакалыхваючыся мажным станам, несучы на шырокім чырвоным твары насцярожаную заклапочанасць. Дома трывожны непакой, чаканне. Жонка павязала ў клумкі вопратку бялізну, абеду не гатавала, сядзіць, трымаючы на каленях 5гадовую бялявую Сашу. Ты чаго? Баюся, Іван. Людзі збіраюцца нанач у лес, хоць гэтыя дні перабыць. Нікуды не пойдзем. П'юць гэтыя, п'яныя да жанок чэпяцца. А што ноччу будзе? Нічога не будзе, не бойся. На вуліцы тлум, музыка, песні, зычныя гартанныя галасы, рыпіць, угінаючыся падкованымі ботамі дашчаны тратуар, мітусіцца салдатня, равуць маторы. Наўрад ці бачыла калі-небудзь драўлянае мястэчка, такі агромністы наплыў чужаземных людзей, жалеза, сталі, ахмеленай вайной салдацкай весялосці. Прыбягае Павел, босы каўнерык сарочкі, як заўсёды на розхрыст, кепка на бакір, засеяны вясножкамі тварык, занепакоены. Хочучы штосьці сказаць, перамінаецца з нагі на нагу. Тата, немец мне шакаладку даў. І ты ўзяў? Все бралі. Тена, дай сюды. Я ўжо з'еў. Бацька і маці маўчаць, пераглядваюцца, насуплены Павел апраўдваецца. Немцы наша бяруць. А чаму ў іх нельга браць? Што яны ў цябе ўзялі? А? Пытае Іван Прокопович. Не ў мяне. У рубаніхі карову зарэзалі. Просто пасярод двара. Ёй толькі кішкі аддалі. Яна плача. Не хадзі, Павел, туды, просіць Іван Прокопович. Ты яшчэ малы, нічога не разумееш. Я ўсё ведаю. Немцы нас забралі. Няпраўда, гэта проста вайна. Немцы, тата, нас пераваявалі. Яны дужэйшыя. Павел, крычыць маці, перастань. Еш і кладзіся спаць. Сёння ляжаш раней. Павел з хвіліну вагаецца, потым дастае з кішэні і кладзе на стол абойму нямецкіх патронаў. Дзюбкі куль абведзены чырвона-чорнымі паяскамі фарбы. Маці бялее. Іван Прокопович заклапочана разглядвае абойму. Кулі разрыўныя. Што скажаш сыну? Знять попругу ад хвастаць? Не падымаецца рука. Слухай, Павел, табе ўжо хутка 10 гадоў. Ты перайшоў у другі клас. Я ў твае гады хлеб зарабляў. Павінен разумець, абяцай мне ніколі болей не прыносіць дадому нічога такога. Ведай, знойдуць немцы хоць адзін патрон, мяне ў турму пасадзяць, разумееш? Мне сыса даў. У яго шмат, ні ў кога нічога не бяры. Гэта кулі разрыўныя. Ой, Бог, вы кінеце ў агонь, вочы высмаліць. Я не буду браць, тата. Шпурлянуўшы абойму ў памыйнае вядро, прысеўшы на канапу, шэлі гладзіць сына па стрыжанай галаве, туліць да грудзей, вузенькія плечы, вераб'іныя грудзі, парэпаныя ногі, хоць маці штодня прымушае мыць. Летам сын не прызнае абутку. Гойсае ў падраных штанах, купаецца, дзе папала. Аднойчы да позняга вечара ў лес сышоў.
Іван Пракопавіч не любіць чуллівасці, скупы на ласку, але цяпер іначай не можа. Напружанне, няпэўнасць знаходзіць выйсце ў гэтай яго няўмелай ласцы. Але і яе дастаткова, каб у доме наступіў мір. У жонкі пасвятлелі вочы, да яе варочаецца рухавасць, бадзёрасць. Будзем абедаць. Людзі даўно вячэраюць. Занавешана акно, гарыць на стале 12-лінейная лямпа, і, каб не шум на вуліцы, не гэтыя выгукі, крыкі, нішто б не нагадвала, што жыццё перавярнулася. І невядома, як пойдзе. Калі дзеці паляглі спаць, Іван Пракопавіч падышоў да этажэркі, да кніг. Давай, Надзю, перагледзім. Палітычныя трэба прыхаваць. Палітычных ледь не палавіна. Звязалі 2 кіпы, Іван Пракопавіч выйшаў сенечкі, палез з імі, асцярожна намацваючы нагой прыступкі лесвіцы, на гару. Вобмацкам дабраўся да лежака, выняў з-пады з-паду цагліну. Наган на месцы. Сам сабе усміхнуўся. Сын прывалок у дом абойму патронаў, бацька наган. У франтоне акенца, праз яго цэдзіцца на гарышча скупое святло летняй ночы, відзён кавалачак зорнага жнівеньскага неба. Дабраўся да акна, зірнуў на вуліцу. Немцы ўгаманіліся, толькі на плошчы перад школай маячаць постаці патрульных. На ваколіцы за мястэчкам пылаюць агні. Там спынілася нейкая часць. І нападу немцы, відаць, не баяцца. Домік крамера не на галоўнай вуліцы, і ўсяго потоку нямецкіх машын, танкетак, бронетранспарцёраў, цягачоў, якія валаклі палявыя гарматы, даўгіх, падобных на чыгуначныя платформы, фураў з вайсковай амуніцыяй, ўсёй масы салдат, афіцэраў, якія праехалі ці прайшлі праз мястэчка, ён не бачыў. За ўсе 3 дні, пакуль каціўся гэты вал, крамер ні разу не выйшаў з двара. Самы злосны нядобразычлівец, які б назіраў гэтыя дні за крамерам, не здолеў бы сказаць, што ён чакаў немцаў альбо радаваўся іх прыходу. У першы дзень, калі поток салдатні тэхнікі быў асабліва густы і напорысты, Аўгуст Эрнестович сядзеў у хаце, рамантаваў ходзікі. Сёе-тое ён разумее ў гадзінніках і у іншых механізмах, пераняўшы гэтую навуку змалку ад бацькі. Ходзікі сапсаваліся даўно, віселі на сцяне без справы болей за год. Сам сабе ён не адказаў бы, чаму именно цяпер, калі ўнутрана ён быў неспакойны і не мог быць спакойным, яму рупіла ўзяцца за гэтую работу. Можа, ён проста хацеў чым-небудзь заняць рукі? Можа, гэта было неўсвядомленае імкненне ўспомніць напаўзабыты занятак, які мог стаць прафесіяй, пракарміць у няпэўны час. Абдзьмухваючы, змазваючы ваткай памочанай у газу калёсікі шасцяронкі, ён чуў гул матору, жалезны ляскат гусеніц, шматгалосыя крыкі, выгукі, смех, абрыўкі песень. Ён лавіў сябе на думцы, што баіцца гэтага гулу, гэтых галасоў, песень, у якіх нават напружваючы слых ён нічога не мог разабраць. Нарэшце поток, не ўмяшчаючыся на галоўнай вуліцы, хлынуў і на бакавыя.
Паўз вокны крамера, падымаючы густы едкі пыл, натужна равучы маторамі, імчаліся вялікія чорныя машыны з пакрытымі брезентам кузавамі, і яны несліся беззупынна адна за адной. У кабінах сядзелі падобныя адзін на другога шафёры, у вязаных сарочках і ў шэра-зялёных пілотках. Ледь не кожны з іх трымаў у роце цыгарету і раз-пораз сігналіў. Здавалася, хрыплымі гудкамі шафёры хочуць аглушыць зялёную вуліцу. Пасля поўдня пайшлі конныя абозы. Коні былі добрыя, укормленыя. Найбольш чорнай гнядой масці, высока нагружаныя фуры закаванымі коламі рыпелі у раз'езджаных каляінах, салдаты-возчыкі з шэрымі запыленымі тварамі абыякова глядзелі са сваёй вышыні. На выгане, летне насупроць крамеравага двара, некалькі фурманак запынілася. Возчыкі распрэглі коней, павесіўшы ім на морды брезентавыя мяшкі з аўсом. Задымела кухня, салдаты з вёдрамі пабеглі па дварах. Адзін пажылы прысадзісты з нахмураным чорным тварам пыніўся ля весніча крамера. Замкнутыя з двара на засаўку, яны не адчыняліся. Ён наддаў плячом, і засаўка ўпала на дол. Спалоханая Гертруда Паўловна, крамерава жонка, выплыла салдату насустрач і загаварыла з ім па-нямецку. На яго гэта не зрабіла ніякага ўражання. Ён папрасіў цыбулі і часнаку. Жанчына з неўласцівай для яе раздабралай фігуры ўвішнасцю матлянулася ў агарод, нарвала поўны прыпол. Салдат нават не падзякаваў. Этак жа хмура медведзявата падаўся са двара. Гертруда Паўловна зайшла ў хату, без сіл села ў крэсла, і яе шырокі адутлаваты твар сардэчніцы быў белы, як палатно. Як жа з імі жыць, Божа мой, шаптала яна. Крамер маўчыць. Ён стараецца не глядзець у акно, робячы выгляд, што заняты калёсікамі і шасцяронкамі. Даўно мінуў абедзенны час, але за стол крамеры яшчэ не садзіліся. На вуліцы гучна размаўляюць немцы. Цяпер Аўгуст Эрнестович разбірае асобныя словы, выгукі. Але ўражанне такое, што ўсё гэта несапраўднае, выдуманае і мінецца як сон. Праз гадзіну салдат, які прасіў цыбулі, вярнуўся ў суправаджэнні дзвюх суседак. І зноў Гертруда Паўловна выскачыла насустрач. Яна, нібы тая птушка, аберагае сваё гнездо ад няпрошаных гасцей, гледзячы на хмуры недаўменны твар салдата, на сцятыя вусны суседак, цяжка зразумець, хто каго прывёў. Яны салдата ці ён іх? Паўловна, перакажы ты яму, просіць высокая худая кабеціна, якую па-вулічнаму завуць Гага. Ніякіх коней няма ў нас. Это ж убачыў у хляве хамут і прыстаў: конь, конь, на хамут паказвае. Маўляў, коня я свайго схавала. Я забылася ж, з якога боку да таго коня падыходзіць. Яшчэ грозіцца Гіцель: пуф-пуф, маўляў, застрэлю. Гертруда Паўловна, стараючыся быць спакойнай, даводзіць салдату, што коней у асабістым карыстанні жыхароў няма, што яны належалі калгасу, а ўсю жывёлу пагналі на ўсход. Прапаганда! Нечакана лямантуе салдат, пырскае слінай, твар яго сінее. Ты бальшавік, камуніст,
Цябе трэба страляць. Суседкі, не азіраючыся, кідаюцца прэч, у Гертруды Паўловны ад страху падкашваюцца ногі. Самлелая насадзіцца на ганак. Салдат крычыць, пагражае, пакуль з хаты не выскаквае Аўгуст Эрнестович. «Я немец!» — гремить он увесь двор. «Вы не маете права здзекавацца з маёй жонкі. Яна таксама немка, я буду сквардзіцца вашаму начальніку». Пры слове «начальнік» салдат цішэе, але праз хвіліну гнеў апаноўвае яго з новай сілай. «Ты дезертир!» Паказваючы пальцам на Крамера, гукае ён. «Ты ўцёк з арміі, я цяпер ведаю, цябе трэба арыштаваць». Аўгуст Эрнестович нямее ад замяшання. Хрыплым, надарваным голасам салдат выкрыквае страшныя пагрозы. Твар яго ўсё болей сінее, на губах пена. Нарэшце ў двор з вуліцы заскакваюць яшчэ двое салдат, маўкліва падхопліваюць гэтага пад рукі, ён валтузіцца, хапае ротам паветра. Крамер падымае жонку, вядзе ў дом, усё ў ім кіпіць ад узбуджэння, зноў кідаецца на двор па вуліцы, звонячы кацялкамі, гучна перамаўляючыся ходзяць салдаты, там ля кухні зычны рогат, нехта іграе на губным гармоніку, і ржуць коні. Пастаяўшы з хвілінку ў нерашучасці, Аўгуст Эрнестович вяртаецца ў хату, зашчапляе за сабой дзверы. Знайшла з кім звязвацца. Хіба не бачыш, ідыёты, няхай што хочуць робяць, сядзі, носа не вытыркай. Хіба ж я вінавата, Аўгуст, спрабуе апраўдацца жонка. Я ж хацела як лепш, гэта Гага яго прывяла. Мая хата з краю. Ведаць нічого не хачу, я еў хлеб з мазаля, сумлянна працаваў. Гэта не можа быць віной. Мы рускія, а не нямецкія падданыя, каб нас вінаваціць. Ой, яшчэ ўсё можа быць. Не такія слабыя саветы. Бальшавікі, не думай, так лёгка не папусцяцца. Немцы ў 18-м годзе прыходзілі, а потым уцякалі без аглядкі. У гэтую хвіліну Крамер шчыра жадае, каб зялёная навалач, якая запаланіла мястэчка, пакацілася назад, на захад. Ён зусім не думае цяпер пра тое, што ён немец, што тыя, хто з выглядам пераможцаў ходзяць па вуліцы, яго аднаплямяннікі. «Ідыёты!» — нервова ходзячы з кута ў кут, мармыча Аўгуст Эрнестович. У дзверы нехта стукае. Жонка падхопліваецца з ложка, кідаецца да акна. «Хавайся!» — шэпча яна, зноў вярнуліся. «Яны забяруць цябе! О, Божа!» Хавацца ў сваім доме Крамер не хоча. Вымае з патайной кішэні бумажнік, дастае пашпарт, незнаёмым ломкім голасам, не адчыняючы дзвярэй, жонка размаўляе з тым, хто стаіць на ганку. Нарэшце ў чысты пакой заходзіць салдат, не той чорны, які пагражаў, а другі ў акуратна скроены мундзіры, лысаваты, з адкрытым ветлівым тварам. Гертруда Паўловна стаіць у яго за спіной, робячы мужу нямыя знакі. «Маўчы!» «Прашу прабачэння», — пачынае салдат, знімаючы пілотку. «Вам адзін наш зрабіў непрыемнасць. Не звяртайце ўвагі, ён, як бы гэта вам сказаць, не зусім нармальны. Разумееце, 2 гады на вайне, кантузія, яго і ў абоз таму перавялі. Прабачце, вы немец?» «Сядайце», — па-нямецку адказвае Крамер.
Солдат садится ў крэсла, пілотку кладе на калені. Просто прыкры выпадак. Обер-лейтенант паслаў мяне да вас. Мы б не хацелі, каб вы дрэнна думалі пра нямецкую армію. Я ротны пісар, фельдфебель Бараўскі. Фельдфебель устае, стукае абцасамі. Крамер называе сябе. Вы мелі справу з лесам? О, у нас з вами блізкія прафесіі. Я памочнік ляснічага. Працаваў у дзяржаўным запаведніку. Это былі цудоўныя гады. Фельдфебель сапраўды здаецца інтэлігентным чалавекам, гаворыць шчыра, яўна стараючыся спадабацца гаспадарам, і ў Аўгуста Эрнестовича лягчэе на сэрцы. Зрэшты, ён перабольшваў страхі. Немцы заўсёды былі культурнай нацыяй. Это прызнана ўсімі. А што датычыць наскоку таго вар'ята, то ў сям'і не без вырадка. Вайна. Рускія прыцяснялі вас, здзекаваліся, пытае фельдфебель. Яны ж ведалі, што вы немец. Гаспадар у замяшанні. Яму хочацца дагадзіць госцю, які трымае сябе гэтак далікатна, прыязна, тым болей, што яго пытанне як бы тоюць у сабе і адказ, які ён мусіць даць. З другога боку, ён не хоча хлусіць. Таму Аўгуст Эрнестович ад прамога адказу ухіляецца. Разумееце, было ўсялякае. На шчасце, ўсё добра скончылася. Я маленькі чалавек, спецыяліст, палітыкай не займаўся. Увогуле рускія цэняць спецыялістаў, незалежна ад таго, хто яны. О, мы вас цэнім лепш. Вам дадуць высокую пасаду. Зноў Аўгуст Эрнестович трапляе ў тупік. Унутрана ён нават уздрыгнуў ад слоў фельдфебеля, але разгубленасці не паказвае. Салдат прыйшоў і пойдзе, а яму тут жыць. Позна ў маім узросце ганяцца за чынамі. Каму патрэбны мне маладыя хворыя людзі? Вы яшчэ зусім малады, гаворыць фельдфебель сур'ёзна. Такія людзі вельмі каштоўныя. Вы добра ведаеце тутэйшае насельніцтва, і вашы паслугі будуць вельмі карысныя, выручыла жонка. Яна уважліва прыслухоўвалася да размовы, што хвіліны падаючы мужу розныя знакі перасцярогі, але бачачы, што аднаму яму з бяды не вырабіцца, прыйшла на помач. Павячэрайце з намі, пан афіцэр. Прабачце, гэтак усё неспадзявана, мы не думалі, што будзе такі госць. Не турбуйцеся, нямецкі салдат заўсёды сыты. Лысаваты фельдфебель, якога назвалі афіцэрам, падняўшыся з крэсла, сціпла адышоўся да акна, а Крамер увішна ўзяўся памагаць жонцы. Хутка стол быў засланы белым абрусам, а на ім паявіліся досыць багатая і разнастайная закуска. Аўгуст Эрнестович радуецца. Жонка добры палітык, падрыхтавалася загадзя. Перад госцем паклалі, дастаўшы з камода, срэбраны відэлец, нож. Карціну добразычлівага хлебасольства завяршылі 3 пузатыя графінчыкі з рознымі па колераму настойкамі і наліўкамі, а таксама бутэлька рускай горкай. Госць уражаны. Акінуўшы позіркам стол, разгубіўся. На твары яго супярэчлівыя пачуцці, радасць, здзіўленне і адначасна
на нешта падобнае на страх. Магчыма, ротны пісар баіцца, што яго прымаюць не за таго, кім ён з'яўляецца. Ein момент, нарэшце гаворыць фельдфебель і чоткім вайсковым крокам выходзіць на двор. З двара на вуліцу нешта піша крэйдай на веснічках. Вярнуўшыся, весела гаворыць: «Орднунг! Кватэра занята для камандзіра транспартнай роты обер-лейтенанта Биндера. Вы будете задаволены. Гэта надзвычай шаноўны чалавек. Ён паехаў наперад, але заўтра вернецца». Гаспадар з жонкай пераглядаюцца. Калі б госць быў крыху праніклівейшы, то ўбачыў бы, што яго паведамленне іх не ўзрадавала. Відаць, яны не знаходзяць нічога прыемнага у тым, каб дагаджаць пастаяльцу. Піць фельдфебель баіцца. Сядзіць, гаворыць. За ўвесь вечар выпіў па чарцы выстаўленых на стале напіткаў і нават ад гэтай драбязы выйшаў пахістваючыся. Ноч прамінула спакойна, але ні Аўгуст Эрнестович, ні Гертруда Паўлаўна доўга не маглі заснуць. На світанні іх разбудзіў настойлівы стук у дзверы. Зайшоў учарашні фельдфебель, прынёс, трымаючы в абедзвюх руках вялізную бляшанку. «Мой падарунак вам. Тут наш салдацкі мёд. Обер-лейтенант Биндер жыць у вас не будзе, на жаль. Мы пойдзем наперад. Вайна, нічога не зробіш. Auf Wiedersehen!» Паставіўшы на стол бляшанку, узяў пад казырок, прыстукнуў абцасамі і па-вайсковаму крута павярнуўшыся выйшаў. Гертруда Паўлаўна матлянулася была ўслед, хацела даць што-небудзь госцю на дарогу, але той далікатна адмовіўся. «Які культурны чалавек!» — уздыхнула жонка. «Ветлівы, просты». Аўгуст Эрнестович маўчыць. Хвілін праз некалькі ён ледзь не задыхаецца ад гневу. Двое салдат з закасанымі рукавамі валакуць у двор, трымаючы на плячах на доўгай жардзіне акрываўленую кароўю шкуру. З гаспадарскім выглядам развешваюць на плоце. «Фельдфебель загадаў прынесці вам», — гаворыць адзін салдат. «Тут матэрыялу на добрыя 2 пары ботаў». Аўгуст Эрнестович хацеў адмовіцца, хацеў сказаць, што ніхто ў мястэчку шкур не вырабляе, што боты ў яго ёсць, і ў новых ён пакуль што патрэбы не мае, але ў яго проста не хапіла адвагі вымавіць гэтыя словы. Ён стаіць, глядзіць на вуліцу, па ёй ужо рухаецца доўгая чарада накрытых брезентаў вазоў, храпуць зацугленыя гладкія коні, ззаду апошняга воза, падскокваючы на выбоінах, едзе вайсковая кухня. Жонка прыціхла. Яна таксама разумее, што з гэтай шкурай выйшла брыдка. Няма сумнення, што карову салдаты зарэзалі, адабраўшы ў каго-небудзь з жыхароў. Але цяпер, калі гэтая шкура вісіць на двары, так ці інакш, цень падае на іх, крамераў. Людзі могуць падумаць, што гэта яны падказалі салдатам, у каго забраць карову. І наогул, навошта ім нажываць ворагу ў гэты ліхі няпэўны час. Калі ў поўдзень вуліца апусцела ад фурманак і аўтамашын, Аўгуст Эрнестович вынес шкуру з двара
кінуў яе на выгане. Да самай ночы, грызучыся між сабой, яе цягалі і рвалі на шкуматы сабакі. Раздзел 6. Калі глядзець на станцыю здалёку, у вока не кінецца ніякіх асабліва прыкметных перамен. Здаецца, ўсё засталося на старым ранейшым месцы, ціснучыся адзін да аднаго стаяць пафарбаваныя ў жоўты колер пакгаўзы, службовыя будынкі, высіцца цагляны гмах вадакачкі, і яшчэ вышэй за яго ўзмахнулі разложыстымі шатамі 100гадовыя срабрыстыя таполі. Дрэвы вялізныя, ў 3 абхваты па камлі, менавіта яны надаюць станцыі выгляд утульнасці і нібы завуць падарожнага, які дабіраецца да мястэчка, пад зваблівы свой цень. Это здалёку. Зблізку выгляд станцыі непрыветлівы. З тэлеграфных слупоў звісаюць абарваныя драты, на чыгуначным палатне варонкі ад бомбаў, пакарэжаныя задраныя нібы палазы саней рэйкі, бокам ляжыць таварны вагон. У чакальнай зале буфеце пакоі дзяжурнага ніводнай шыбіны, дзверы насцеж, вецер ганяе па пероне абрыўкі службовых папер. Мінуў толькі тыдзень, як чыгуначны люд пакінуў свой штодзённы для непрызвычаенага вока непрыкметны клопат, але знак вялікага запусцення лёг на ўсё. Станцыя мёртвая. Праз тыдзень пасля таго, як прыйшлі немцы, у чыгуначнікаў кончыўся хлеб. Раней, у параўнанні з іншымі жыхарамі мястэчка, яны былі у прывілеяваным становішчы, мелі ўласную краму, пякарню. Люду на станцыі засталося не болей палавіны. Машыністаў, дзяжурных, составителяў, усіх найбольш звязаных са службай руху эвакуіравалі, яшчэ калі не быў зарваны мост на Дняпры. Крыху пазней рушыла на ўсход пеша яшчэ адна група, але гэтых немцаў дарозе перахапілі. Зранку ля чыгуначнай крамы па ранейшай звычцы збіраюцца мужчыны, пераважна тыя, хто жыве ў станцыйных памяшканнях. Седзячы на дашчаным ганку, ляніва перагаворваюцца, кураць самасад, раз-пораз цвыркаючы слінай. У краме расчынены вокны і дзверы, на падлозе бітае шкло, стружка і зусім непатрэбныя цяпер вялікія вагі, якія заўсёды заміналі чарзе. Тыя звычайныя кілаграмовыя, што стаялі на прылаўку, нехта ўзяў. Ніякай улады ў мястэчку няма. Шквал нямецкага наступлення схлынуў, рушыў далей на поўдзень і ўсход, пакінуўшы пасля сябе разграбленыя магазіны, крамы, склады, разбураны помнік Леніну на цэнтральнай плошчы. Вечарамі яшчэ даносяцца прыглушаныя гукі далёкай кананады, але днём нічога не чуваць. Сёння чыгуначнікі ўзрушаны. Мукі было яшчэ 2 тоны. Пазіраючы ў зямлю, гаворыць хмуры пуцеец Кардаш. Я добра ведаю, немцы яе не забралі, на чорта ім. Печаны хлеб жаруць. Мізэрны, з вострым, як у крата тварыкам, стрэлачнік Гулік сыпле словамі, як змехам. Бяжы, дагані немцаў. Паскардзіся, што Денісевіч муку заграбастаў. Няму хопіць 2 тоны, гэта 120 пудоў, і свінкам хопіць. А
Хто тут скардзіцца, пярэчыць Кардаш. Хто такі Денісевіч, каб перад ім шапку здымаць? Прыціснуць, як гніду да ногця аддасць. Сволач, наеў пуза. Хоча на чужой бядзе ў рай выехаць. Што тут гаварыць, мужчыны, пойдзем усе бэбахі ператрасём. Я яго вось гэтымі рукамі за душу не пікне. Нечага, тары-бару разводзіць. Пайшлі на пякарню. Нідзе не денецца, калі прыстрашыць. Няхай хлеб пячэ, альбо мукой аддае. Мужчыны, іх ля крамы чалавек 12, падняліся з прыступак ганка, всёй талакой рушылі да пякарні. Гулік наперадзе, дробна перабірае ножкамі ў стаптаных чаравіках, каб не адстаць ад напорыстага кроку мужчын. Да пякарні дайшлі за лічаныя хвіліны. На двары пуста, ніякіх слядоў пагрому не відаць. Аканіцы зачынены, на іх жалезныя засаўкі. Толькі дзверы прыпудоўкі, у якой захоўвалася мука, сарваны з пецель. Стаяць прыслоненыя да сцяны, тут жа на траве разбіты замок. Глядзіце, што ён нарабіў, хіжая шкура, нервуецца Гулік. Замок разбіў. Каб табе храпу разбіла. Хоча, каб канцы ў ваду. Маўляў, я не я і хата не моя. Пайшлі, мужчыны, трэсці, мы ў цябе з-пад зямлі дастанем. Яшчэ больш узбуджаны, злосны натоўп кіруецца да сядзібы загадчыка пякарні Денісевіча. Яна недалёка, наўскасяк праз вуліцу відаць агароджаны высокім тынам двор, а ў глыбіні яго крыты чырвонай чарапіцай дамок. Денісевіч, прысадзісты, лысы, з хітрым, выцягнутым, як у тхара, тварам, нібы спецыяльна чакаў гасцей, сам выходзіць на вуліцу з двара. Давай муку! Яшчэ не дайшоўшы здалёк, крычыць Гулік і трасе паднятымі над галавой кулачкамі. Гулікавых слоў Денісевіч нібы не чуе. Вы да мяне, мужчыны. Я і сам прыходзіў на станцыю, думаў, мо каго пабачу. Пакраў муку, захліпаецца Гулік. Сціхні. Хмуры Кардаш торгае стрэлачніка ззаду за каўнер. Як будзе з хлебам, Денісевіч? Мы ведаем, што мука асталася. Немцы не забралі. Натоўп стаіць пасярод вуліцы насупроць Денісевічавага двара. Мука ў сахраннасці, мужчыны. Толькі не ўся. Нехта разбіў замок, 6 мяшкоў выцягнуў. Хіба ў такі час дагледзіш? Астатнія дамоў перанёс. Денісевіч акідвае хуткім позіркам мужчын 12 мяшкоў. Гэта колькі будзе, калі на вагу, дапытваецца Кардаш. Каля тоны. Гуліка калоціць, як у ліхаманцы. Чуеце, мужчыны? Чуеце, а? Каля тоны. Гэты зладзюга болей палавіны украў. Шчанюк ты! Падняўшы кулакі, раз'юшаны, Денісевіч наступае на Гуліка, той хаваецца ў натоўпе. Паганы язык твой вырву. Ты бачыў, калі я краў? Кардаш хапае загадчыка за руку. Перастань. Спакойна трэба. Мы ведаем, што было 2 тоны. Можна накладныя праверыць. Якія вам накладныя, крычыць Денісевіч. Разбіты замок, бачылі? Я вам не вартаўнік. Дзякуйце, што астатняе прыхаваў. Бярыце по мяшку і канцы ў ваду. Мне самому абрыдзела з гэтай мукой валэндацца.
Гулік янчыць на ўсю вуліцу. Радуйцеся! Бярыце аб'едкі, яшчэ кланяйцеся ў пояс злодзею. Ён для вас ласку зрабіў. Мы з цябе кішкі выцягнем мурлом. Денисевич вырывается, кидается на Гулика, хапіўшы за грудки, трасе. Голова стрэлачніка матляецца, як у нежывога. У гэтую хвіліну чуецца прыглушаны гул мотора. Бойка замірае. Денисевич спалохана адскоквае ад Гуліка. Мужчыны змаўкаюць, азіраюцца ад пераезда, ахутаныя клубамі шэрага пылу, і імчыць легкавая машына. На поўным хаду яна праносіцца паўз натоўп, але метраў праз 100, спыняецца, разварочваецца пасярод вуліцы, пад'язджае да мужчын. З лакіраванага «Опель» капітана вылазіць хударлявы нямецкі афіцер. За ім вылазяць яшчэ двое, відаць, меншыя чынамі, бо ідуць услед за афіцерам, трымаючыся на 2-3 крокі ззаду. Афіцер падыходзіць да мужчын. На галаве ў яго седлаватая шапка з арлом, з бліскучым чорным казырком. На грудях на мундзіры розныя нямецкія рэгаліі. І дзіўна, што гэты чалавек з чужога свету пачынае гаварыць на чыстай рускай мове. Навошта сабраліся, панове? Усміхаючыся, пытаецца афіцер. Мужчыны маўчаць, пераглядваюцца. Калі не памыляюся, вы чыгуначнікі? Спецыфічны пах. Так, пан, мы з чыгункі, адказвае Кардаш. Есці нечага. Сабраліся, каб падзяліць муку. Мука наша з чыгуначнай пякарні. Афіцер абводзіць насмешлівым позіркам насцярожаныя твары мужчын. Вы працуеце ўжо? Кардаш, бачачы, што ніхто не асмельваецца гаварыць, адказвае за ўсіх. Якая, пане, работа? Вашы ж самалёты разбамбілі станцыю. Цяпер і за год чыгунку не пусціш. Ні мастоў, ні рэек. Афіцер задаволена перамінаецца з нагі на нагу. Ну, на тое была вайна, якая для вас ужо скончылася. Дзякуйце нямецкай арміі, гэта яна вярнула вас да мірнага жыцця. Цяпер трэба працаваць. У нас, у немцаў, такое ж правіла, як і ў вас, у рускіх. Хто не працуе, той не есць. Так што перш чым дзяліць муку, трэба яе зарабіць. Улада цяпер нямецкая, і мука, натуральна, належыць немцам. Няма ў нас ніякай улады. Сказаўшы гэта, Кардаш разгублена перасмыкнуў плячамі, падаўшыся крыху назад у натоўп. Афіцер усміхаецца. Пачынаючы з сённяшняга дня яна будзе. Я для таго і прыехаў. Між іншым, каго б вы параілі на пасаду бургамістра? Бургамістр — гэта калі карыстацца савецкімі паняццямі, штосьці накшталт старшыні выканкам. Але аб саветах забудьце, панове, немцы народ сур'ёзны і гульні ў дэмакратыю не любіць. Дэмакратыя — гэта анархія, беспарадак. Бальшавікі таму і прайгралі вайну, што не здолелі навесці ў краіне парадку. Бургамістрам павінен быць адданы нам чалавек. Ён будзе адказваць за парадак. Чыгуначнікі слухаюць. Панове, бургамістр, дзіўнымі здаюцца ім гэтыя старыя злінялыя словы. Нібы спады-спаду даўно мінулых дзён паўстае штосьці забытае, аб чым перасталі думаць, што развеялася, знікла з памяці, як сон. Пан афіцер, пасмялеўшы, пытае Кардаш, адкажыце нам,
От на што. У вас жа немцаў таксама ёсць рабочыя. У рабочага чалавека адны рукі, ён імі працуе, але ж і рук не падымеш, пакуль не пад'ясі. Вы занялі нашу зямлю, цяпер ваша ўлада. То спачатку харч дайце, а потым пытайце работы. Нам трэба сем'і карміць. Як жа працаваць, калі жывот пусты? Ну, добра, у нас пакуль бульба ёсць. А кончыцца, што тады? Афіцэр нездаволена паводзіць плечамі, хмурнее яго прадаўгаваты выпешчаны твар. Двое, што стаяць за спіной, насцярожваюцца, падступаюць бліжэй да начальніка. Вы не адтуль пачынаеце, панове. Германія вядзе вайну, яе рэсурсы выключна напружаны. Яна цяпер не можа даць вам хлеба, але работы будзе патрабаваць. Кожны, хто ў ваенны час ухіляецца ад работы, будзе разглядацца як сабатажнік і расстрэльвацца. Такія законы вайны. Для забеспячэння насельніцтва, якое працуе прадуктамі харчавання, ну хоць бы хлебам, павінна быць выкарыстана частка мясцовых запасаў. Астатняе пойдзе для мэт вайны. Рэгуляваць пытанне з хлебам павінна мясцовая адміністрацыя, ваеннае камандаванне, прадстаўніком якога я з'яўляюся, такімі рэчамі не займаецца. Вось таму я вас і прашу назваць чалавека, або некалькі, з якіх аднаго мы прызначым бургамістрам. Гулік, які ўвесь час маўчаў, ажывае. З гурту тут чуецца яго пісклявы ўзбуджаны голас. Няма ў нас такіх. Дзе тут каго знойдзеш? Паўцякалі начальнікі. Але нечакана наперад выходзіць Денісевіч. Ён таксама хвалюецца, голас дрыжыць, зрываецца. Можна знайсці. Это чаму ж? Ну, вось это узяць хоць бы Крамера. Ён ваш немец, у турме сядзеў пры бальшавіках. Можа падысці. Афіцэр зацікавіўся адразу. Дзе жыве гэты Крамер, пакажыце мне. Мы можам паехаць на машыне. Але Денісевіч ужо не рад, што выскачыў. Перамінаецца з нагі на нагу, чухае патыліцу, хітрыя заплыўшыя вочкі спалохана бегаюць. Показваючы пальцам на Денісевіч, афіцэр павышае голас: «Вы сядайце ў машыну побач з шафёрам. Я вам загадваю. А вы, панове, гэта ўжо да чыгуначнікаў, па дамах. Германія не любіць, як гэта ў вас называецца, мітынгаў, зборышчаў. Немцы дзелавы народ». Калі машына, у якой уціснуўся Денісевіч, ад'ехала, чыгуначнікі яшчэ некалькі хвілін стаялі, разгублена пазіраючы адзін на аднаго. «Вось і падзялілі муку!» — усклікнуў Гулік. «Наеліся хлеба, а? Грошы вашы сталі нашы. Чулі, як падсек? Ты ў лапці абуе, зубы на паліцу пакладзеш». Денісевіч і пры немцах пагрэецца. Будьце спакойны. Бач, выскачыў. Але ж і немцы хлеба не дадзім. А рабіць прымусім. Чулі? Ах, а ты лепшага ад іх чакаў. Пернікаў табе навязуць хваробаю. Скулу ему бока не работы. Залягу на печ, што ні адзін доктар не падыме. Яшчэ ўсё можа быць, мужчыны. Хмуры Кардашоў твар стаў яшчэ болей змрочны. Сямейны, як звязаны.
Не на добро тут асталіся. Да сваіх не прыбіліся, і немец не брат. Прыціхшыя разгубленыя мужчыны разыходзяцца. Навала схлынула. Аўгуст Эрнестович паспакайнеў. Некалькі вечароў чуў ён далёкую страляніну, у душы нават радаваўся, можа, бальшавікі вернуцца, ўсё пойдзе па-ранейшаму. Далі Бог, яму не трэба немцы, ніякая яны не радня. Але вайна пакацілася далей, у мястэчку ціха, як быццам нікому яно і не патрэбна. Дзень за днём крамерам усё больш авалодвае душэўная раўнавага. Ён цешыць сябе думкай, што здолеў утрымацца ў баку, вайна не зачапіла яго ні тым, ні другім канцом. Ды і не ў яго гады кідацца ў гэты пякельны вір, у якім так лёгка страціць галаву. Ён, калі і малады быў, не кідаўся. Залатое правіло: цішэй едзеш, далей будзеш. Упершыню за ўсе апошнія гады крамер засалодай аддаецца пачуццю самастойнасці, незалежнасці, якое прыйшло разам з канцом яго службы. З раніцы да вечара ходзіць па двары, дошку прыб'е, галінку абрэжа на вішні. Галоўнае, як-небудзь прыдбаць сена. Будзе сена карове, можна зіму пражыць без клопату. Бульба ёсць, мукі жонка, нібы ведаючы ўсё наперад, прызапасіла. Калі ля варот спынілася легкавая машына, з яе вылез нямецкі афіцэр разам з тоўстым загадчыкам чыгуначнай пякарні Денісевічам. Аўгуст Эрнестович адчуў, што ўсярэдзіне нібы нешта абарвалася. Як на ліха няма дома жонкі, сышла да знаёмай. Денісевіч адразу знік, як і не было яго. Высокі перахлябісты афіцэр у суправаджэнні двух салдат заходзіць у двор. Вы крамер? Пытаецца афіцэр па-нямецку. Так, пан афіцэр. Это ваш дом, пляц? Так. Вы фольксдойч? Немец. Фольксдойчамі мы называем немцаў, якія жывуць за межамі Германіі. Што ж, запрашайце ў дом? Біта. Солдаты остаются на двары, афіцэр ідзе ўслед за гаспадаром, выцірае ў сенечках ногі, зайшоўшы ў залу, здымае шапку, кладзе на стол, абводзіць позіркам пакой, запыніўшыся на стосіку кніг і даведнікаў па лясной справе, што ляжаць на верхняй паліцы самаробнай, з ласовых пруткоў этажэркі. Зала ў доме крамера толькі дашчанай тонкай перагародкай аддзелена ад спальні, на расчыненых дзверках якой вісіць сурвэтка з вышытым на ёй нямецкім выслоўем. Афіцэр і гэта заўважае, усміхаецца, потым, не пытаючы дазволу, садзіцца ў крэсла, гаспадар стаіць. Вы пры бальшавіках сядзелі ў турме? Цікава, за што? Аўгуст Эрнестович разгублены. Адкуль афіцэр гэта ведае? Ды і гаворыць ён на мове, якая вельмі адрозніваецца ад той, якой валодае ён сам, якой гаварыў бацька. Афіцэр нібы праглытвае гукі, цэлыя склады, так што не адразу яго і зразумееш. Салдат фельдфебеля разумець было лягчэй. Гэта была памылка, пан афіцэр. Я чалавек маленькім, мне спрабавалі прышыць тое, чаго я не рабіў. Ну, а што менавіта? Аднойчы я быў неасцярожны. Сказаў пры людзях, што якасць нямецкіх тавараў найлепшая. Што ж, пахвальна, вы патрыёт? Скажыце, у гэтай мясцовасці, акрамя вас, ёсць немцы?
Я маю на ўвазе мужчын. Не ведаю добра, пан афіцэр. Рускія гэтым мала цікавіліся. Афіцэр з хвіліну маўчыць, барабаніць пальцамі, на ўказальным пальцы вялікі чорны пярсцёнак па засланым белым абрусам стале, затым нібы нешта ўспомніўшы, выразна вымаўляючы словы, гаворыць: «Я са службы тылу, обер-лейтенанта Ліндау, марграф. Марграф у Германии, старажытныя радавітыя фаміліі. Сваёй уладай прызначаю вас бургамістрам гэтага раёна. Вы цяпер цывільная нямецкая ўлада. Гэта вялікі гонар для фольксдойча. Пра вас высокай думкі мясцовае насельніцтва. Я ўлічыў пажаданні жыхароў. Віншую вас, пан Крамер. Пан афіцэр, я не хачу. У Аўгуста Эрнестовича кружыцца галава, у роце перасыхае, заплятаецца язык. Пан Крамер, немец не гаворыць не хачу. Гісторыя ўсклала на нашу нацыю вялікую місію. Фюрер Адольф Гітлер вядзе нямецкі народ да тысячагадовага шчасця. Не магу я, пан афіцэр. Я слабы, хворы чалавек. Кожны па меры сваіх сіл павінен служыць айчыне. Не буду я бургамістрам, пан афіцэр, амаль крычыць Аўгуст Эрнестович у адчаі, прыціскаючы скрыжаваныя рукі да грудзей. Я рускі, а не нямецкі падданы. Не маеце права. Афіцэр глядзіць на Крамера нерухомымі, шклянымі вачамі. Бляск іх халодны, алавяны, у яго сутаргава торгаецца шчака і левае павека, твар бялее, падымаецца з крэсла, гаворыць ціха з прыціскам. Дзякуйце, лёс, Крамер. Вам трапіўся высакародны чалавек. Я пра сябе кажу. У сучаснай Германіі гэтак, як з вамі, я з вамі, мала хто размаўляе. Вы заўважылі? Я нават не спытаў пра вашу прафесію. Пра тое, камуніст вы ці не. Я не камуніст, пан афіцэр, не мае значэння. Тое, што вы сказалі, вас выдае. Бальшавіцкія настроі у вас моцныя. Выкіньце іх з галавы, забудьце все ранейшыя ўяўленні. Бальшавіст цалкам даказаў сваю нежыццёвасць. Руская дзяржава таксама. Ні бальшавіцкай Расіі, ні якой-небудзь іншай фактычна няма ўжо. І не будзе. Расія пераможана. Тут цяпер Германія. Вы цяпер нямецкі падданы, а не які-небудзь іншы. Голас афіцэра строгі, павучальны, твар нахмураны. І Крамер перад ім, як вучань, які моцна нашкодзіў. Яны абодва стаяць, абодва не маладыя, толькі афіцэр падцягнуты, маладжавы з выгляду. А у Аўгуста Эрнестовича пакатыя плечы, крыху сутуленая спіна і твар спаласаваны маршчынамі. Вы мяне не так зразумелі, пан афіцэр, я ніколі не займаў высокіх пасад. Цяпер будзеце займаць. Зразумейце мяне правільна. Мясцовасць, занятая нямецкай арміяй, будзе ачышчана ад непажаданых бальшавіцкіх элементаў. Вы яшчэ не ведаеце, што такое гестапа. Скажу шчыра, я не магу паручыцца за далейшы ваш лёс у тым выпадку, калі вы адмовіцеся стаць бургамістрам. Паглядзіце на ўсё збоку.
Адзіны ў раёне немец адмаўляецца ад пасады, якую прапануе яму нямецкая армія. Што я магу адзін зрабіць? Ужо не крычыце, ледзь не плачучы, просіцца Аўгуст Эрнестович. Пашкадуйце мяне, пан афіцэр. Я магу працаваць, служыць у вас, але не бургамістрам. Дзіўны чалавек вы. Голас афіцэра прыкметна мякчэе. Першы раз такога сустракаю. Хто вам сказаў, што вы будзеце адзін? Праз тыдзень-два у вас размесціцца гарнізон, жандармерія, цывільныя нямецкая улада. Зразумейце, бургамістр, прадстаўнік мясцовай грамадзянскай улады, дзе, магчыма, на гэтыя пасты мы ставім немцаў, мы ім больш давяраем, гэта высокі гонар. Вас проста запалохалі бальшавікі, пан Крамер, і няма чаго вам адмаўляцца. Хто б сюды не прыехаў, калі вы ў раёне адзін і немец, ён звернецца да вас. Мы, немцы, павінны трымацца разам. Это ж так проста. Адмовіцеся? Тады вы не наш. Мы забудем, што вы Volksdeutsch. Як яшчэ мог бараніцца Аўгуст Эрнестович, халадзеючы ў душы, праклінаючы дзень, калі яго занесла ў гэтыя мясціны, і ён згадзіўся. Праз некалькі хвілін адзін салдат, які суправаджаў афіцэра, унёсшы ў дом пішучую машынку і паставіўшы яе на стол, выстукваў яму службовае пасведчанне. Ён жа падаў афіцэру штэмпельную коробку, пячатку, на паперы красаваўся традыцыйны нямецкі арол са свастыкай у кіпцюрах і побач з пячаццю пакручасты неразборлівы подпіс Ліндау марграфа, обер-лейтенанта службы тылу. Гертруда Павловна, вярнуўшыся вечарам дамоў, разважыла інакш. Становішча зусім не такое безвыходнае і трагічнае, як намаляваў яго Аўгуст Эрнестович. Ну, правда, Аўгуст. Каго ж, акрамя цябе, яны маглі прызначыць? Ты ж не абы хто? Пацалаваўшы мужа ў лысіну, яна ўвесь вечар уздыхала, шкадуючы, што не прыйшлося пачаставаць высокага госця. Верасень мяккі і ціхі. Местачкоўцы дажынаюць асыпаныя жыты, ячмяні і аўсы, косяць парудзелыя травы, капаюць калгасную бульбу, цяпер падзеленую на загончыкі. Павольна мяняюць зялёны ўбор на жоўты медна-барвовы, кусты ляшчыны і воўчай ягады, маладыя асінкі і бярозкі, якія ля тэлеграфных слупоў на паласе адчужэння маюць права расці толькі да таго часу, пакуль не дастануць вершалінамі дратоў. Дрэмле поле, застаўленае рэдкімі мэндлікамі. У маўклівым задуменні стаіць на курганку сасна. Цяпер перад восенню, калі сонца не такое шчодрае, а ветры з дажджамі зусім блізка, яна яшчэ зелянейшая. Фронту ўжо тыдні два не чуваць. З усходу на захад і з захаду на ўсход, ад рання да вечара пыльным шляхам і чыгункай ідуць людзі. Это акружэнцы, бежанцы, палонныя, якім пашэнціла вырвацца з лагераў. Яны ідуць змардаваныя і безуважлівыя. Некаторыя зварачваюць на пераезд напіцца.
Сцяпан Птах з сям'ёй у будцы. Чыгунка бяздзейнічае, Птах цяпер нічога не ахоўвае, а выбрацца з будкі няма куды. Адзін раз цёплым вечарам Кузьма Шнапс зваліў каля пераезда воз саломы. «Сцяпан!» — гукнуў у двор. «Выйдзі!» Птах выйшаў, павітаўся, яны з Кузьмой, закурыўшы, прыселі на пярэльцах пераезда. «Як жывеш?» «Жыву. Толькі газы за гэтую салому табе не дам, няма газы. Магу заплаціць грашамі». «А ідзі ты, чалавек!» — замахаў рукамі Шнапс. «Якія ў цябе грошы? Ну што ты за іх цяпер купіш? Бяры салому і ўсё. Я яшчэ падвязу, калі трэба». «Грошы ёсць. Зарплату нашы наперад выдалі, як адступалі. 200 рублёў за месяц». «Вайна адпакутуе народ. Незлічоная ў немца сіла. Я тую вайну бачыў, у палоне іхнім быў, але такога не было. І што будзе?» «Мы ўсе цяпер у палоне», — сумна усміхнуўся Птах. «Куды падацца? За што зачапіць рукі? Жыць з чаго? Ты вось хоць каняку агораў, бульбы накапаеш, а я? Кладзі зубы на паліцу. З маіх пралётаў сямейку не пракорміш». «Рабочаму класу тужэй», — згаджаецца Кузьма. «Я так заўсёды казаў. Можа, толькі немец вам што будзе плаціць, як чыгунка пойдзе? Паёк, можа, дасць. Але то ж пад іхняй уладай рабіць?» Лопне яна. «А тады што? Няўжо нашы так лёгка папусцяцца? А вернуцца? Ха-ха! Па галоўцы не пагладзяць. Скажуць, мы кроў пралівалі, а ты немцу памагаў? Вораг!» «Усё можа быць», — уздыхае Шнапс. «Паліецца яшчэ рускай крыві. Гэтыя немцы не такія, як у тую вайну. І тыя на палоннага, як на скаціну глядзелі. На табе гнілой бручкі, бульбы, але рабі, здыхай, а рабі. А гэтыя, здаецца, яшчэ мудрэйшае звер'ё. Што будзе яшчэ? Што будзе? Ай-яй-яй-яй-яй! І чаму нашы адступілі, гаворыць Птах. Столькі везлі гэтых танкаў, гармат, і як у прорву ўсё. Каб жа хоць вочы не бачылі, а то дзень і ноч везлі і з аднымі вінтоўкамі ўцякалі. Крыку столькі было. Вораг мяжы не пройдзе, задушым, закідаем шапкамі. А прыйшлося, пабеглі. Народ на мучэнне пакінулі. Калі ты ўжо так крычаў, калі ты такі смелы, то зямлю грызі, а не адступай. Вінтоўка ж яна страляе, то чаго ты з ёй уцякаеш? Каго ты немцу пакідаеш? Бацьку свайго, маці, сям'ю? Не дагледзелі нечага. А можа, і здрада. Мы на Мазурскіх азёрцах немца пагналі. А генералы тыя, што цару нібы служылі, у пастку завялі. Зачынілі дзверкі і ўсё, пі ржавую ваду, грызі зямлю. Зямлю грызучы не наваюеш, розум трэба.
Ой, што яшчэ будзе? Пра што могуць гаварыць два чалавекі, з якіх адзін не ведае, ці знойдзе заўтра кавалак хлеба для сям'і, а другі ўсё перажыў, усё бачыў, але не страціў яшчэ прывычкі ўсім цікавіцца і з усяго здзіўляцца. Пра вайну, якая найбольш злы бядой таму чалавеку, які ёсць свой хлеб з мазаля, пра тое, што ў такой калатнечы чалавек сам сабе не гаспадар, і яго будзе кідаць, як трэску ў моры. О, што, дзядзька Кузьма, просіць птах, дай ты мне свайго коня. Нагледзеў я ў лесе пару сосен, дык, можа, прывязу. Хто яго той лес цяпер сцеражэ? Можа, як-небудзь хатку скідаю, трохі прызапасіў лесу, але яшчэ мала. Каб хоць сцены вывесці, я пазней табе аддзячу. Аддзячыш, чалавеча, аддзячыш. Нашто пра тое гаварыць? Хіба я не бачу? Бяры коня, я і сам падсабіць магу. Калі хочаш, бяры. Ну, дзякуй, дзядзька, вызваліў з бяды. Мне цяпер гэтая будка, як турма. Над палямі, над лесам, над чыгункай плыве мяккая асенняя цішыня. Не чуваць ні выбухаў бомб, ні далёкай страляніны, вайна адышлася далёка. Домік, у якім жыве Саша Плоткін, струхлелы, стары, але з усімі адмецінамі местачковай фацэнтнасці. Пафарбаваныя ў жоўты колер аканіцы, высокі ганак, франтон з акенцам. Стаіць ён у ціхім завулку пад навіссю таполяў. Пад самымі вокнамі разросся куст бэзу. Міця найчасцей ходзіць сюды, да Плоткіна. Хлопцы, якія рушылі на ўсход, далёка не адышліся, вайна пераняла, прыгнала дамоў. Мікола Тябут зашыўся недзе і носа не паказвае. З Вілюгам і Гарнаком Міця не вельмі знаёмы, таму, калі выдараецца вольная часіна, ён ідзе сюды і ўжо разам з Плоткіным да прымака. Новыя знаёмыя, з якімі ў 9 класе і вучыўся Міця ўсяго 2 месяцы. Цяпер адзіныя дружбакі. Плоткін маўклівы, стрыманы, але з іскрынкамі смеху ў разумных шэрых вачах. Жыве Саша ў невялікай сям'і, у якой, акрамя яго, маці і малодшая сястра. Яму адведзены пакойчык бакоўка, аддзелены ад зальчыка фанернай перагародкай. У гэтай цёплай утульнай бакоўцы Міця з Плоткіным гуляюць у шахматы. Маці шые. Работы ёй хапае цяпер. Аднастайна, з кароткімі перапынкамі стракоча нажная швейная машына, за акном шэра, хмура, сыплецца з таполя ў жаўталіст. Хлопцы перастаўляюць фігуркі і маўчаць. Гаварыць няма пра што. Бывае, яны гартаюць або перакладваюць з месца на месца кнігі. Кніг у кожнага з іх 3 цяпер процьма, можна лічыць па цэлай бібліятэцы. У той час, калі местачковыя тарбахваты валаклі з магазінаў і складаў усё, што засталося пасля немцаў, хлопцы рынуліся ў бібліятэкі. Там таксама пагаспадарылі ахвотнікі да нажывы. Сталоў і шафаў не было, кнігі гарой ляжалі на падлозе. Можна выбіраць, што хочаш. Некалькі дзён запар прымак, Плоткін і Міця прыходзілі то ў раённую, то ў школьную, то ў бібліятэку былой лясной школы, найбольш багатую рэдкімі, яшчэ
дарэвалюцыйнымі выданнямі. Кнігі насілі дамоў мяшкамі. У Міці, ды ў хлопцаў таксама, усе рускія класікі. Многа зарубежных, слоўнікі, энцыклапедыі і наогул усё, што здалося ім лепшым у трохместачковых бібліятэках. Да вайны пра такія кнігі можна было толькі марыць, а цяпер сядзі, чытай. Але і не сядзіцца, і не чытаецца. Глуха, як у склепе у мястэчку. Чуткі неверагодныя. Невядома, хто іх пускае, але яны разносяцца хутка ад чалавека да чалавека, збіваюць з панталыку, сеюць цяжкі невыносны сум. Гавораць, чорт ведае што. Немцы захапілі Маскву, Ленінград, дабіраюцца да Урала. У гэта нельга паверыць, нельга згадзіцца. Але хоць бы якая прасветлена, хоць бы адзін чалавек сказаў суцяшальнае слово. Пачуеш адно. Нашы адступаюць. Да прымака хлопцы завітваюць, каб прачуць што-небудзь новае. Ён жыве ў гарадку. Так называюць пасёлак, які ўзнік у самым цэнтры мястэчка. Дамы тут новыя, хоць і ў беспарадку размешчаныя, пабудаваныя найбольш віднымі людзьмі, і яшчэ ў даваенныя гады. Большасць гэтых асабнячкоў да апошніх дзён пуставала. Гаспадары выехалі сем'ямі. Цяпер іх займаюць персоны, якія невядома адкуль выплылі. Начальнік паліцыі, паліцэйскія. Новая ўлада усталёўваецца. Весткі ў прымака змрочныя, нярадасныя, але хоць што-небудзь ведае. Арол нашы здалі, паведамляем. І Бранск таксама. Пазаўчора гаварылі пра Маскву, Урал, а сёння толькі Арол. Хлусня. За што купіў, за тое прадаю. Паліцэйскія плятуць. Алексей Прымак праводзіць час трохі не так, як яго дружбакі. У гэтыя пустыя панылыя вечары ён сустракаецца з дзяўчынай, якую яны ўтраіх называюць лётчыцай. Яе ўжо бачылі і Міця, і Плоткін, вясёлая, прыгожая, з хлопцамі за панібрата, носіць скураны лётны шлем. Алексей старэй за іх на 2 гады, яму ўжо 18. Нельга сказаць, каб ён быў вельмі прыгожы ці дасціпны. Але дзяўчаты да яго хінуцца. Это было заўважана яшчэ да вайны, і для Міці гэта вялікая тайна. Алексей заўсёды цвіце усмешкай, яго можна назваць сімпатычным. Але цяжка паверыць, што ён ведае якія-небудзь асаблівыя словы, якіх прагнуць дзяўчаты. Наадварот, Алексей гаворыць пра самае звычайнае. Ён умее, калі трэба падпусціць жарт, вострае слоўца. Дык ці ж ён адзін гэта умее? Слухай, цябе цягне да лётчыцы, дапытваюцца хлопцы. Не, але ж ад суму здохнеш. Пра што вы гаворыць? Ні пра што, ай, адчапіцеся. Пра знаёмых дзяўчат Алексей не любіць расказваць, загадкава усміхаецца. Гледзячы на гэтую усмешку, можна думаць усё, што прыйдзе ў галаву. У душы Міця зайздросціць Прымаку, найбольш той яго лёгкасці, з якой ён паводзіцца з дзяўчатамі. Здаецца, ён ведае нешта такое, чаго Міця ведаць ніколі не будзе, ніколі не пераступіць мяжы, якая аддзяляе яго ад прывабных загадкавых істот, якімі нечакана сталі дзяўчаты. Пра Сюзану Міця думае цяпер мала, толькі зрэдку всплывае яе вобраз, пакідаючы ў душы ціхі, прыемны смутак.
Пасля ўсяго, што адбылося, яна як бы адышла, аддалілася. Міцю цяжка нават уявіць, якая яна, як гаворыць, усміхаецца. Сюзанна тут, у мястэчку, але ён баіцца нават выпадкова спаткацца з ёю. Што ён скажа ёй? В адзін з тых дзён, узяўшы кошыкі і рыдлёўкі, яны ўтрох пайшлі на асушанае балота накапаць цукровых буракоў. З іх у мястэчку вучыліся варыць павідла. Дзень імжысты, хмуры, клетка перакапана, сям там знойдзеш кволы нікім не заўважаны бурачок. Пакалупаўшыся ў тлустай чорнай зямлі, селі на кучу бацвіння, прымоўклі. Узбоч калектара езджая дарога, але ўжо метраў праз 100 не відаць яе, губляецца ў густой шэрай імжы. Не відаць ні мястэчка, ні бярэзніку ўскрай тарфяніку. І ўражанне такое, нібы яны ўтрох адны на балотнай клетцы пад асеннім нізкім небам. У змрочны гэты дзень, як ніколі за ўвесь месяц, адчулі хлопцы сваю адзіноту. На іх вачах асушалі балота. Мабыць, кожны з іх, правальваючыся па поясу твань у рудую, пакрытую вясёлкавымі плямамі ваду, лазіў сюды па яйкі дзікіх качак, пастрэляныя гільзы пасля зімовых чырвонаармейскіх манеўраў. І недзе ў душы яны, мабыць, ганарыліся, калі чыталі ў газеце пра ўраджаі жыта і бульбы на гэтым самым гіблым, памятным і знаёмым з дзяцінства. Вясной пасеялі тут цукровыя буракі. Хто раней чуў пра іх? Всё гэта прайшло. А што наперадзе? Саша Плоткін, прыўзняўшыся з зямлі, пачаў чытаць верш. В минуту уныния, о родина мать, я мыслью вперед улетаю. Еще суждено тебе много страдать, но ты не погибнешь, я знаю. Им тром стало хораша ад шчырых крыху сумных радкоў, ад таго, што жыў на свеце вялікі паэт Некрасаў, які нібы ўгадаў іх сённяшні настрой. Дзень гэты Міцю запомніўся. Адзін з чарады аднастайных панылых. З хлопцамі лягчэй, весялей. Сустрэча з імі свята, але найчасцей Міця адзін. Летняя штораніцы ходзіць у лес, восень грыбная, грыбоў, блукаючы па верасах і рэдкалессю, назбірае поўную коробку лубянку, але яны не прыносяць былой радасці. Міця валодае дзіўны, упершыню зведаны настрой, калі ўсё навакольнае здаецца не сапраўдным, нерэальным, а толькі сном, цьмяным адбіткам нечага сур'ёзнага, вялікага, што, атуліўшыся бачнасцю звычайнасці, стаілася ў шматзначнасці сваёй і раскрыецца па часе. Лес той самы, знаёмы і блізкі з дзяцінства. І разам з тым ён зацяўся, хавае ў паўзмроку штосьці загадкавае, таямнічае, вершаліны сосен шумяць па-асабліваму, трывожна і насцярожана. Проста болей нельга верыць у тое, нібы ўсё, што трапляецца на вочы, такое, якім на першы погляд здаецца. Усё павінна мець другі ўнутраны і стояны сэнс. Жыццё стало незразумелым. Ранейшыя паняцці перавярнуліся ў ім, аказаліся хісткімі і няпэўнымі.
Думае Міця і пра немцаў. У іх краіне нарадзіліся Маркс і Энгельс, былі рэвалюцыі, забастоўкі. Дзе ўсё гэта? Куды яно дзелася? Міця верыў да вайны, што рабочыя ўсіх краін браты па класу, у іх аднолькавыя інтарэсы. Это было зразумела. Аднак у гэта ўжо нельга верыць, бо ўсе тыя гарматы, танкі, самалёты, якія ён бачыў, зрабілі сваімі рукамі нямецкія рабочыя. Навошта яны іх нарабілі? Каб забіваць такіх жа, як яны самі, савецкіх рабочых? Выходзіць, кавалак хлеба для іх, немцаў, даражэй за смерць братоў па класу. Міця ўжо бачыў немцаў. Тады, калі немцы займалі мястэчка, ля будкі спыніліся 3 грузавікі, і салдаты, якія з іх вылезлі, насыпаўшы ў кацялкі розных парашкоў, пачалі гатаваць абед. Яны доўга елі, потым пілі каву, падліваючы ў яе віно. З выгляду гэта звычайныя салдаты, найбольш маладыя. І Міцю здзівіла, што яны з такой раскошай ядуць. Чырвонаармейцы, сярод іх былі і лейтэнанты, і капітаны, і нават адзін маёр. Калі ішлі на фронт, таксама аднойчы атабарыліся ля будкі і таксама гатавалі абед. Елі яны звычайную прасяную кашу з сухарамі. Адзін пажылы немец, твар якога здаўся Міцю прыветлівым, добрым, даў сястры Тані цукерку. Дзяўчынка баялася браць, і ён гладзіў яе па галаве, ласкава і з усмешкай угаворваючы. Немец быў самы звычайны чалавек. Міця не ўбачыў у ім нічога звярынага, такога, якімі маляваліся ў яго ўяўленні фашысты. Міця нарэшце асмялеў і, цяжка падбіраючы нямецкія словы, спытаў: «Sind Sie Arbeiter? Вы рабочы?» Твар немца перасмыкнуўся, вочы забегалі, азірнуўшыся, ён спалохана прамовіў: «Bist du Jude? Ты яўрэй?» Міця зразумеў, пра што пытае немец. Да яго не дайшло толькі, чаго той баіцца. Але ахвота размаўляць прапала. Ён адказаў фразай, якую паўтаралі летне на кожным уроку нямецкай мовы. «In der Schule lernen wir die deutsche Sprache». У школе мы вывучаем нямецкую мову. «Gut, gut!» Немец загергетаў яшчэ нешта, але з яго слоў Міця нічога ўжо не зразумеў. Узбоч шляху валяюцца бляшанкі з-пад кансерваў, бутэлькі, срабрыстая папера, абрыўкі газет. Газеты яшчэ за летнія месяцы, але Міця іх падбірае, хочацца ведаць, што пішуць немцы для саміх сябе. Толькі нямецкай мовы ён не ведае, з 10 слоў знаёмае адно. Ад гэтага крыўдна, у школе за 4 гады можна было мову вывучыць, пра гэта заўсёды гаварыла Марія Івановна. Але хто яе слухаў? Вечарам дома, узброіўшыся слоўнікам, Міця спрабуе чытаць знойдзеныя кавалкі. Адна газета цэлая, нават з партрэтам Гітлера і вялікім выдрукаваным чырвонымі літарамі загалоўкам на першай паласе. Міця прыглядваецца да Гітлера. На аблічча яго не мае ніякай прывабнасці. Страшны, рот крывы, вочы як у шалёнага, і яшчэ гэты касмыль на лобе. Нечым няўлоўным Гітлер падобны на грузчыка Зыка. Быў такі на станцыі. Палучыўшы грошы, Зык подбегам шыбаваў краму,
напіваўся і п'яны чамусьці заўсёды стараўся ўзабрацца на што-небудзь высокае на паркан, дрэва, аднойчы залез нават на дах сталоўкі. Адтуль, напінаючыся, варочаючы вачамі, крычаў: «Слухайце мяне, народы!» Тыя, што стаялі ўнізе, глядзелі на зыка, як на дзіва, слухалі, рагаталі. Нарэшце прыходзіў міліцыянер, лез на дах, і ўсё канчалася. Праз газетны тэкст да сэнсу напісанага Міця прабіраецца як праз густы цёмны лес. Бывае, што і словы ўсе перакладзены, стаяць як салдаты ў вольным страі, а сувязі між імі ніякай. Трэба яшчэ ведаць граматыку. Зрэшты, сёе-тое Міця разумее. У газетах найбольш пераможныя рэляцыі аб летніх баях пад Смаленскам, Кіевам. Шмат высокіх гучных слоў. Всевышні дух, Бог, воля нацыі. Ёсць нешта пагрозлівае ва ўсіх гэтых словах. Уяўляюць самалёты, танкі, гарматы, весёлыя твары салдат, якія ехалі на пыльным шляху на вайну, як на пагулянку. Нашы адступалі змардаваныя ў выцвелых ад поту гімнасцёрках з чорнымі няголенымі тварамі. І калі Міця думае пра тое, што хочацца бачыць, пра наша наступленне, уцёкі немцаў, яму становіцца страшна. Цяжка ўявіць, каб змардаваныя чырвонаармейцы з аднымі вінтоўкамі пагналі назад гэтую жалезную армаду. Раздзел 7. Для Аўгуста Эрнестовича наступілі пакутлівыя, поўныя непэўнасці дні. Маркграф Ліндаў, пакінуўшы дакумент з гербавай печаткай і скрутак адозваў на нямецкай і рускай мовах, паехаў. Яму клопатаў мала. Абяцанага гарнізона няма. І калі яшчэ будзе? Пра тое, што ён прызначан бургамістрам, Аўгуст Эрнестович нікому не гаворыць. І жонцы загадаў, каб маўчала. Немцы ваююць, а ім тут жыць, тым болей, што па мястэчку паўзуць чуткі пра партызан. Не ўсе тыя, што патрулявалі па вуліцах з вінтоўкамі, і нават не ўсе ў вайсковым адзенні падаліся ўслед за арміяй. Некаторыя сталіся тут, блукаюць па лясах. 3 дні назад на шашы, это ад мястэчка якіх-небудзь 10 кіламетраў, разбілі 2 нямецкія машыны. Салдат і афіцэраў пазабівалі. Страх. Гертруда Паўловна чула пра гэта, можа, ад 10 чалавек. У доме Аўгуст Эрнестович не начуе. Ці далёка ад бяды? Хто перашкодзіць тым, што ў лесе прыйсці сюды? Прыцемкам, калі не віжуе чужое вока, захапіўшы дзярушку і кажух, крамер кіруецца на агарод у кіяшныя бадылі, дзе стаіць невялічкі саламяны буданчык. Вядома, і тут не сховішча, але калі прыйдуць у двор, пачнуць ламацца ў дзверы, можна пачуць зашыцца куды-небудзь глыбей. Ноччу ён доўга не спіць. Не лета ўжо, з ваколіцы цягне зябкасцю. Праз дзірку ў шалашыку відаць кавалак неба, на ім па-асенняму чыстыя зоркі. Глуха, дзіка ў мястэчку. Ноччу ні аганька, ні зыку. Аўгуст Эрнестович ляжыць, думае. Завіхурылася жыццё. Падхопіць яго, як саломіну, закруціць у шалёным веры. Паспрабуй, знайдзі ціхае прыстанішча. Хіба ён хацеў быць бургамістрам?
згоды не пыталіся, прызначылі. А як цяпер будзе? Аўгуст Эрнестович перабірае ў памяці вялікія і малыя падзеі свайго мінулага жыцця і не знаходзіць нічога падобнага на сённяшняе становішча. Былі і няўдачы, і згрызоты, але хоць ясна было, што рабіць, жыў сумленна. Наўрад ці знойдзецца чалавек, якому ён зрабіў вялікую крыўду. А што наперадзе? Засынае пад раніцу, спіць нервова, пакутліва. Як бургамістр Крамер яшчэ і пальцам не паварушыў. Адозвы, якія пакінуў маркграф, ляжаць у сенечках, прыхаваныя ў старой шафе. Што ў тых адозвах? Загад усім, хто дзе-небудзь працаваў, вярнуцца на ранейшае месца. Папярэджанне насельніцтву не хаваць агнястрэльнай зброі, не даваць прытулку перапранутым чырвонаармейцам, здаць нямецкім уладам радыёпрыёмнікі. За невыкананне кожнага з патрабаванняў мера пакарання адна — смерць. Крута бяруць. Але ўсё гэта пакуль што не болей, чым паперка, пусты гук. Трэба, каб за словамі стаяла рэальная сіла, а яе няма. У мястэчку ніводнага нямецкага салдата. Таму Аўгуст Эрнестович і не расклейвае адозву. Пакуль што лепш не высоўвацца. Ніхто не мусіў ведаць аб прызначэнні Аўгуста Эрнестовича бургамістрам. Але неяк жа уведалі, папаўзла пагалоска. Прываліў віншаваць Забела, млынар. Яго Крамер менш за ўсё баяўся. Сякія такія сувязі меліся да вайны. Млынар задаволена загудзеў. Вы, значыцца, цяпер наша ўлада. Накшталт каменданта. Ей-богу, добра, што вас паставілі. Наш усё-таки чалавек, народ, ведаеце. Я баяўся, прыедзе, думаю, які з Германіі. Паспрабую дзяўбці яму, што ты як. Ды не, Панас Дзянісавіч, якая ўлада? Яшчэ віламі па вадзе пісана. Правільна робіце, дарагі, адразу зразумеў Забела. Паперад бацькі ў пекла не сунься. Яшчэ ўсё можа быць. Я вам вось што скажу. Млынар знізіў голас да шэпту. Начуйце пакуль што ў мяне. Неспакойна кругом, не дай бог бяды. Вечарам Крамеру Забелы. Дому таго хоромы. Нездарма хадзіў абсыпаны мучным пылам. Стол, застаўлены закускамі, гарэлкай, шкварыцца на таганку яечня, не тоячыся паказвае млынар, што госць жаданы. Ноч правялі за чаркай у прыемнай гутарцы. Абапірацца, дарагі, трэба на разумных людзей, як бы паміж іншым устаўляе Забела. Якія жыццё разумеюць і не падвядуць цябе, ёсць такія. Пашукаўшы, знойдзеш. Ось, скажам, Шэлях з камунгаса. Чалавек бачыў далёка яшчэ, калі бальшавікі тут былі. Праўда, ледзь не ўходалі яго, схаваўся. Цяпер тут. Бачыў днямі. За што яго? За тое, што разумеў, адкуль вецер. На сябе спадзяваўся. Упершыню за ўсе апошнія дні спаў Аўгуст Эрнестович спакойна. Сноў не памятаў, вяртаючыся назаўтра апоўдні пасля пахмелкі трохі пад мухай,
куды весялей глядзеў на хмурыя местачковыя хаты. У завелы крамер правёў ночы 3. Няёмка стала турбаваць, да і, мабыць, перасталі быць тайнай для іншых вечернія візіты на чужую вуліцу. Хіба ад каго схаваешся? Але набіўся чалавек яшчэ болей знаёмы. Складскі вартаўнік Зуй. Не стары пануры з глюгматым, як у турка, носам. Невядома, як ён уратаваўся ад прызыву. Крамер Зуя недалюбліваў, нячысты на руку, цішком гандляваў лесам, але выбіраць не прыходзілася. Пайшоў і да яго начаваць. Зуй разам з жонкай, чорнай, высокай і худой, як палка, частаваў гучна і каючы, падліваючы ў шклянку гарэлкі, хваліў вялікі розум госця, яго справядлівую натуру, але тут жа за сталом завёў непрыемную размову. Ты, пане камендант, сваім дурным розумам, я разумею так. Зноў вярнулася ўласнасць. Немцы ўласнасць любяць, прызнаюць. 10 маіх дзесяцін адышло пад калгас. А цяпер жа тая зямля моя? На 3 маіх дзесяцінах бульба. То магу я яе для сябе выкапаць. Я ў калгасе не быў, аднак жа зямля моя. Пачакаць трэба, адказаў крамер. Прыедуць немцы, тады яшчэ нічога не вядома. То ж зіма на носе, пойдуць дажджы, хліпата, добро загіне. Спаў крамер у Зуя дрэнна, бадай усю ноч не заплюшчыў вачэй, варочаўся, думаў. Аднекуль наплыло. Робіць не тое, што трэба. Хавацца? Палавіна справы. Дай волю такім, як Зуй, з роднага бацькі сарочку здымуць. Назаўтра, адмовіўшыся ад Зуевага сняданку, прайшоўшыся па мястэчку, вітаючыся з сустрэчнымі, не могучы адбіцца ад настойлівага жадання з кім-небудзь пагаварыць, параіцца, успомніў Забелавы словы пра Шэлега, узрадаваўся. Трэба акружаць сябе людзьмі, шукаць памочнікаў, іначай прападзеш. Збольшага загадчыка Камунгаса ведаў, прыходзілася разы 2 сустракацца, дзелавы, стрыманы, не ведаў, дзе жыве. Дапытаўшыся, завітаў. Шэлег, стоячы ў палісадніку, замазваў кітам шыбы. Да вас я, Шэлег, сказаць пан не адважыўся. Рад вас бачыць, пан бургамістр. Ведаеце ўжо. Чуў. Мяне асабіста навіна узрадавала. Давайте, калі маеце час, пройдемся. Хачу з вами пагаварыць. Запрасіў бы ў кватэру, але там непарадак. Рамонт. Дякую, я пачакаю. Некалькі хвілін, пакуль Шэлег мыў рукі, пераапранаўся, крамер выхаджваў па дашчаным тратуары пад вокнамі яго дома. Потым пайшлі пад акацыі у школьны сквер, прыселі на лавачку. Што вы думаеце рабіць, Шэлег? Неяк трэба жыць. А калі я вам прапаную работу? Ну, што ж, і працаваць трэба маім намеснікам. Не, пан бургамістр. Заслуг перад немцамі я не маю, это будзе незразумела, я сам хацеў зайсці да вас. Бацька мой пры цару яшчэ, трымаў майстэрню. Ну і я валодаю рамяством. Рамонт швейных машын, бляшаная справа, вёдры, тазы, цяпер гэта асабліва патрэбна.
Думаю, прасіць у вас дазволу на майстэрню. Ну што ж, у голасе бургамістра не схаваны жаль, не буду пярэчыць. Я і сам, калі гаварыць праўду, думаў гэтым заняцца. Іван Пракопавіч адчувае, Крамера штосьці прыгнятае, непакоіць. Хацеў я з вамі параіцца, нарэшце гаворыць бургамістр. Мала асталося адукаваных людзей, ды і мала каго ведаю я, як вы думаеце? Некаторыя хочуць захапіць калгасныя пасевы у асабістае карыстанне, на той аснове, што пасевы на зямлі, якая ім раней належала. Думаю, гэта несправядліва, пан бургамістр. Трэба падумаць пра ўсё насельніцтва. Яно засталося без хлеба. На мой погляд, найлепшае выйсце раздзяліць пасевы, не мінаючы сем'яў рабочых, служачых. Чым яны вінаваты, што не займаліся сельскай гаспадаркай? Іван Пракопавіч бачыць, бургаміст пасур'ёзнеў, задумаўся, на твары нерашучасць. А як паглядзяць на гэта немцы? Пытае ён. Няма часу адкладваць, ураджай можа загінуць, ды і людзі, не пытаючы дазволу, яго ўбіраюць. Хто як можа. Можа, няхай ідзе, як ідзе? Тады адны нахватаюць па горла, а другім не застанецца нічога. Вы ж самі бачыце, пачнецца голад. Падумаўшы, Крамер згаджаецца. Вы маеце рацыю. Аднак хто гэта возьме на сябе? Афіцыйна даваць распараджэнне я не маю права, не маю інструкцый. Хай зоймецца той, хто займаўся раней. Я маю на ўвазе агранома Драгуна. Сумленны спецыяліст, брыгадзіраў ведае, калгаснікаў. Я яму вашы словы перадам. Перадайце, няхай Драгун, немцы патрабуюць, каб усе вярнуліся да ранейшай работы. Бургамістр падняўся і развітаўся прыязна, як з добрым знаёмым. Драгун жыве ў прасторным доме, які некалі належаў мясцоваму папу. Тут пасяліліся дзве сям'і, агранома і дырэктара МТС. У пэўнай меры аграном можа лічыць сябе мясцовым. Працаваў тут пры МТС, калі не было яшчэ раёна, ды і родам недалёка, з вёскі Грамы, якая ад мястэчка, вёрст за 12. Вечарам у шыбіну аграномавага акна нехта пастукаў. Драгун выйшаў на ганак, прыгледзеўся. Ля веснічак высокая постаць. Хто там? Ідзі сюды, Васіль Іванович, не бойся, свае. Голас знаёмы, а чый разабраць цяжка. Пачакайце, заскочыў у хату, накіну пінжак. Праз хвіліну, падышоўшы да веснічак, аграном пазнае загадчыка Камунгаса. Вы не прадаеце медны самавар? Шэптам пытаецца той. Гэта пароль. Узрушаны аграном маўчыць. Маўчыць і Шэлег, чакае адказу. Якую хочаце цану? Нарэшце таксама шэпча Драгун. Двое, якія ведалі адзін другога, як звычайныя людзі, раённыя работнікі, адчуваюць сябе няёмка. Выходзяць з двара, кіруючыся ў завулак, які вядзе да цагельні, а там далей на ваколіцу. Там шэрань ночы бязлюддзе. Не думаў, што ты, прызнаецца Драгун. Я і сам не думаў. Многа нас? Не пытай. Прабач, я яшчэ не адвык. За цагельняй кар'еры, у якіх капаюць гліну. Курганкі пяску, у змроку здаецца, што яны выскакваюць насустрач.
Прыселі на адзін, агледзеліся, ў мястэчку брэшуць сабакі, недзе пазвоньвае навешаным званком спутаны конь. Ноч зорная, цёплая. Заўтра табе трэба ісці на работу, ціха гаворыць Шэлег, як і раней аграномам. Дамовіўся з бургамістрам. Ён таксама наш, усклікае аграном. Шэлег на хвіліну змаўкае. Вельмі гарачы, ўсё хочаш ведаць. Хіба не папярэджвалі? Ну, маўчу, немец ён. Можна было загадзя разлічваць, што гэтыя за яго ўхопяцца. Але хто тады думаў? Недзе за чыгункай гулкі раскацісты выбух. Абое падхопліваюцца, насцярожана прыслухоўваючыся. Праходзіць некалькі хвілін, нішто больш не парушае цішыні. Дзеці, мусіць, заўважае Шэлег. Гранату кінулі. Мой нядаўна абойму патронаў прывалок за разрывнымі кулямі. Драгун дастае пачак папярос, тоячыся чыркае запалкай, закурваюць, кураць у далонь. Пра Крамера я наводзіў спраўкі. Напаўголасу працягвае Шэлег. Нічога благога не гавораць. Паўгода сядзеў у турме, пакуль ішло следства. Апраўдалі. На службу пайшоў без ахвоты. Па-мойму, нешта савецкае сталося ў ім, але давяраць не прыходзіцца. Пастаўлены немцамі, увесь тыдзень дома не начуе. Значыць, баіцца? Ты думаеш? Нічого я не думаю, будучае пакажа. Галоўнае, Крамер прыйшоў да мяне сам, стварае апарат. Важна падсунуць яму нашых людзей. Абодва маўчаць. Драгун, не патушыўшы, пстрыкае недакуркам, апісаўшы агністую дугу, той падае ў кар'ер. Недзе за чыгункай яшчэ адзін выбух. А што мне рабіць у гэтага Крамера? Шэлег доўга маўчыць. Дырэктыў пакуль няма, але будуць. Трэба легалізаваць становішча і дзейнічаць. Момант якраз выгадны. Па чутках немцы не ўсюды распускаюць калгасы. Чаму? Ты не думаў? Прызнацца, не думаў. Не вельмі хітрая арыфметыка. Будуць фашысты грабіць насельніцтва? Будуць. Няма ніякіх сумненняў. А на артельнае добро ім проста лягчэй накласці лапу. Правильно. Давай рашаць. Калі 2 тыдні назад было правильно спальваць пасевы, то цяпер самае вернае раздаць іх па дварах, падзяліць, каб немцам не дасталося ні зерня. Верно, я так і гаварыў, склікае Драгун, такую каманду даў. Камандуй цяпер ад імя бургамістра. Ён баіцца, хістаецца, але на выпадак чаго абяцаў падтрымаць. Калі ўдасца, то мы 2 зайцаў заб'ём. Людям хлеб, немцам дулю пад нос. Галоўнае скарэй. Пасевы дзяліць на ўсіх, на калгаснікаў, рабочых, служачых. Абодва ўзрушаныя, абстаноўка незвычная. Наперадзе нічога пэўнага, Крамер не немцы. Як усё павернецца, калі немцы асядуць тут? Пра фронт нічога не чуваць, пытаецца Драгун. Нічога. Разыходзяцца па адным, постаць Драгуна растае ў змроку, а Шэлег яшчэ сядзіць. Неба светла-шэрае, зорнае. Над лесам срабрысты сярпок месяца. Местачковыя хаты, як суцэльная цёмная сцяна. Плыве, заглушаючы ўсе іншыя пахі, церпкі водар атавы. Блізка поўнач.
Шэлег падымаецца, ідзе ўслед за драгуном. У цёмным правулку трашчыць пад нагамі сухое вецце. Правулак гразкі, вясной яго загацілі. Вуліца стаілася. Ні аганька ў вокнах. Прайшоўшы метраў з паўсотні, Шэлег раптам спыняецца. У садку насупраць прыглушаныя галасы, смех, вымае папяросы, закурвае. Як бы весялей стала. Не ўсе спяць. У наступныя 2 тыдні ў жыцці Аўгуста Эрнеставіча адбылося столькі падзей, столькі прыйшлося прыняць рашэнняў, што ўсяго гэта ахапіла б на цэлае жыццё. Немцы прыкацілі ў 7, 6 жандараў на чале з начальнікам капітанам Швальбе, немаладым хударлявым, з жоўтым хваравітым тварам. Жандары пажылыя, дзябёлыя, за выключэннем аднаго такого ж высокага, перахлябістага, як і сам начальнік. Прозвішча ў гэтага польскае — Красоўскі, хоць назваўся немцам і без запінкі гаворыць па-нямецку. У жандараў 2 машыны, легкавая вялікі грузавік-фургон, па самы брезент, набіты скрынкамі, мяшкамі, вінтоўкамі і іншымі прыпасамі. Не раздумваючы, жандары занялі пад жыллё і службовыя памяшканні школы. На другім паверсе кожны аблюбаваў сабе пакой, а капітан заняў 2 — пад спальню і кабінет. На другі дзень, уладкаваўшыся, Швальбе выклікаў Крамера. Класны пакой стаў досыць утульным кабінетам. Ля сцяны засланы зялёным сукном стол, мяккія крэслы, канапа, на сцяне партрэт Гітлера і вялікая нямецкая карта еўрапейскай часткі Савецкага Саюза. Выгляд у Швальбе прыветлівы, голас мяккі, ціхі, тон даверлівы. Толькі ў светлых, халаднаватых вачах аганёк насцярожанасці. Рад другі раз сустрэцца, пан Крамер. Прабачце, учора проста не меў часу як след пазнаёміцца, сядайце. На столе вялікая чорная бутэлька і 2 срэбраныя чарачкі. Капітан наліў. За знаёмства, пан Крамер. Рад бачыць у вашай асобе суайчынніка. Я тутэйшы немец, пан Швальбе. Не мае значэння, немцы, дзе б яны не жылі, адна сям'я. Выпілі пітво церпкае, моцнае. Французскі каньяк, тлумачыць капітан. Францыя? Цуд, сонца, віно, жанчыны. Швальбе ні аб чым не распытвае, павольна расцягваючы словы, расказвае пра службу, пра сябе. Я не салдат, пан бургамістр, а паліцэйскі чыноўнік. Жандармерыя, ахова парадку. Вядома, у вайну і жандары страляюць. Непрыемная рэч вайна. Я пакінуў Германіі пасаду шэфа паліцыі. Зялёны, поўны спакою гарадок. Там у мяне жонка і 2 дочкі. Дочкам час выходзіць замуж. Але жаніхі на вайне, а дочкі у арбайцлагеры. У Германіі цяпер або працуюць, або ваююць. Фрау адна дома. Швальба дастае партмане, вымае 3 фотокарткі. Фрау Марта, па чарзе перадаючы фатаграфію ў рукі Крамера, гаворыць ён: гэта Эльза, старэйшая дачка, а гэта Інгеборг, малодшая. Дочкі красуні, не спяшаючыся, выпілі яшчэ па шкаліку. За фрау, за дачок,
Спадзяюся на поўнае ўзаемаразуменне з вами, пан бургамістр. Нам трэба моцна трымацца за рукі. Дарэчы, вам вядома становішча на фронте? Нічога не ведаю. Ахвотна раскажу. Жандар устае, падыходзіць да карты. Вось гэта Кіеў, бачыце? Учора ён заняты нашымі войскамі. Акружана і паланёна вялікая армія. Савецкія генералы канчаюць самагубствам. Кіеўская аперацыя — цуд. Па срэбранай чарацы за Кіеў, за перамогу нямецкай зброі. Без прывычнай закускі ў галаве Аўгуста Эрнестовича злёгку пашумлівае. Швальбе стаіць ля карты з выглядам стратэга, тон упэўнены, з уладнымі стальнымі ноткамі. Ленінград, цытадэль бальшавізму, акружаны. Яго на днях возьмуць. Стрэлы нямецкае наступлення, жандар нібы сячэ рукой паветра, нацэлены на Маскву. Праз месяц вайна закончыцца да наступлення халадоў. Крамер збянтэжаны, ён і думкі не дапускаў, што ўсё скончыцца так хутка. На карце, якую ён бачыць перад сабой, прыколатыя кнопкамі нямецкія арлы. З поўначы на поўдзень іх цэлы ланцуг. У напрамку Масквы клін як бы завастраецца. Швальбе падымае чарку за Маскву, за хуткую перамогу. Скажыце, пан Крамер, ці многа ў гэтым паселішчы камуністаў, савецкіх функцыянераў і яўрэяў? Жандармерыі пажадана мець спіскі. Не абавязкова іх зараз жа арыштоўваць, заключаць у канцлагеры ці знішчаць, але ведаць трэба, наша служба. Вось куды хіліш, мільгае ў думках, мякка сцеліш, ды як паложыш. Ну імгненна ўзнікае непрыхільнасць да Швальбе. Падладжваўся, выходзіць, спецыяльна, каб выведаць, зрабіць даносчыкам. Не думаю, каб тут было много такіх, адказвае Крамер. Можа, іх і наогул няма. Мястэчка, пан капітан, занята немцамі праз 2 месяцы пасля пачатку вайны. Усе, хто хацеў адсюль выехаць, лёгка гэта зрабілі. Не выключана, што ёсць спецыяльна пакінутыя агенты. Магчыма, але што яны значаць перад сілай германскай арміі? Вы самі сказалі, праз месяц вайне канец. Гэта ўсё так, пан Крамер, але ж хацеў яшчэ спытаць вас, пан капітан. Для мяне важна, у адозвах камандавання сказана, што все мусяць вярнуцца на ранейшае месца работы, незалежна ад пасады. Ці азначае гэта, што немцы будуць караць савецкіх кіраўнікоў? На твары жандара замяшанне, якога не можа схаваць, апусціўшы вочы, як бы выцягвае з сябе. Скажу вам, як немец немцу, пан бургамістр, вайна яшчэ ідзе. Вялікая Германія зацікаўлена ў тым, каб на занятых ёю землях было спакойна. Нам не выгадна, каб тут панаваў беспарадак. Таму мы возьмем на службу ўсіх, хто да нас прыйдзе. Значыць, ранейшая дзейнасць ні для кога не можа быць віной. Камісараў і яўрэяў мы будзем караць. Але тут няма такіх. Вы, бачу я, вельмі даверлівы, пан бургамістр. Я жыў сярод гэтых людзей, добра іх ведаю. Тон размовы адразу мяняецца. Швальбе неяк звяў,
сеў у крэсла, уздым ухапіла ненадоўга, голас слабы, рухі старэчыя, толькі вочы пабліскваюць, зноў сцеля лістам. Вы для нас знаходка, пан Крамер. Мне будзе вельмі прыемна працаваць з вами. Вы ведаеце насельніцтва, яго настроі, это вельмі каштоўна. Скажыце, партызаны ёсць па лясах? Ёсць. Капітан збянтэжаны? У гэтай мясцовасці? Я хочу сказаць, блізка? Блізка, пан капітан. Тыдзень назад на шашы разбіты 2 нямецкія машыны. Адсюль якіх-небудзь 10 кіламетраў. Так, паўтарае Швальбе, па дарозе я штосьці падобнае бачыў. Машына зусім згарэла, думаў, фронт, баі. Рускія тут адыходзілі без бою. Што рабіць, пан бургамістр? У мяне толькі 6 жандараў. Трэба неадкладна выклікаць спецыяльны атрад. Крамер не можа сабе гэтага растлумачыць, але яму прыемна бачыць спалоханы твар жандара. У вас ёсць зброя, пан капітан, чаго баяцца? Я адзін сядзеў тут летнія 2 тыдні, нічога, жывы. Капітан устаў, нервова пахаджвае з кута ў кут. Пан бургамістр, прашу вас, памажыце стварыць паліцыю для аховы парадку і барацьбы з ляснымі бандытамі. Пакуль паліцыі няма, прашу прызначыць начных вартаўнікоў, па 10 чалавек на вуліцу. На гэтым размова канчаецца. Крамер развітаўся ж жандарам задаволены. Унутрана ён адчувае. Швальбе спасаваў, таму воля і неволя схіліўся перад ім. Радасна ад думкі ў Швальбе жандары, але ён баіцца. Раённая ўправа, хоць пакуль і без шыльды, размяшчаецца ў памяшканні пасялковага савета. Будынак новы, каменны, атулены старымі бярозамі і месца выгаднае ў самым цэнтры мястэчка. Ёсць ужо у Аўгуста Эрнестовича ўласны кабінет і сякія-такія падначаленыя. Перакладчыцай запрошана настаўніца нямецкай мовы, жонка старшыні пасялковага савецтва, які у арміі. Яна адмаўлялася, але Аўгуст Эрнестович настояў на сваім. Такі чалавек яму асабліва патрэбен. Справа ў тым, што ў нямецкіх паперах бургамістр адчувае сябе не дужа ўпэўнена. Падрукаваным разбірае, а папісаным з вялікай натугай. Бывае, што і ў друкаваным трапіцца слова, якога зроду не чуў. У крэсле загадчыка агульнай канцылярыі пасівелы згорблены стары па прозвішчу Раккандерскі. Апошнія гады ён жыў з пенсіі. На службу набіўся сам. Напаткаўшы на вуліцы бургамістр, гэтак пачаў бэсціць савецкую ўладу, што аж Крамеру няёмка стала. Цяпер прыходзіць у канцылярыю раней за ўсіх, усунуўшы на нос перавязаныя медным дротам акуляры, корпаецца ў паперах і ўвесь дзень сіпіць на маладых сакратарак і машыністак. Аграном Драгун, першы, каго бургамістр запрасіў на службу, сталага месца не мае. Ездзіць па вёсках, наладжвае дзейнасць млыноў. Хлеб самае вострае, што цяпер трэба бургамістру. Без хлеба, без тых мізэрных паўкілаграма на дзень нікога працаваць не прымусіш, як не палохай, якія не вывешвай загады, а здабыць зерне ці муку можна пакуль што толькі адным шляхам. Праз мукамольны збор на млынах. У левым крыле будынка фінансавы аддзел, бухгалтэрія. Грошы ідуць ранейшыя, савецкія, але страшэнна ўпалі ў цане. 10 рублёў
прыроўнена да адной нямецкай маркі. Але і за маркі нічого не купіш. Абмен рэчавы натуральным метр міткалю, пуд бульбы. Кірмашу ў мястэчку няма і няма ніякай магчымасці яго аднавіць. Ніхто нічога не вязе прадаваць. Бальніца, хоць няма ніводнага ўрача, працуе, а школы зачынены. Аўгуст Эрнестович задаволены. Няхай сабе яшчэ не сталы, але ўсё ж парадак. Тысячы людзей, якія насяляюць мястэчка і навакольныя вёскі, не могуць жыць, не захоўваючы пэўных правіл паводзін, не абслугоўваючы адзін аднаго. Хіба можна ўявіць сабе жыццё без бальніцы, аптэкі, без карабка запалак? І калі на тое пайшло, без пажарнай каманды? Парадак паступова пачаў наладжвацца, ўсё гэта дзякуючы яго, Крамера, клопатам. Штодня з раніцы Аўгуст Эрнестович выклікае да сябе жыхароў, чыгуначнікаў, работнікаў пошты, бухгалтараў, усіх, хто да вайны займаў якую-небудзь пасаду. Некаторыя ісці на работу не хочуць, спасылаючыся на тыя ці іншыя прычыны. Але бургамістр не пагражае, не абражае крыкам або якім-небудзь грубым словам. Аргументы ў яго досыць важкія, і ён ахвотна выкладвае іх перад кожным. Ніхто з жыхароў не вінаваты, гаворыць ён, што пачалася вайна і ў мястэчка прыйшлі немцы. Ніхто нічога не можа змяніць. Трэба жыць, значыць, трэба працаваць. Тым болей, што нямецкія законы суровыя. Навошта ж наклікаць на сябе бяду, калі яе можна абмінуць? Крамер пачынае ўнутрана ганарыцца сабой і тым становішчам, якое заняў у мястэчку. Яму цяпер здаецца, што сапраўды ў раёне няма чалавека, які б мог замяніць яго, стаць бургамістрам. Ну, хто б здолеў так размаўляць з немцамі, з тым самым Швальбе, і гэта робіць ён, Крамер. Швальбе ён паставіў на месца, даўшы зразумець, што бургамістр першая ў раёне фігура. Цяпер начальнік жандармерыі ходзіць да яго, Крамерава, ўправу, а не выклікае, як у першыя дні, да сябе. З паліцыяй уладжана. Ніхто іншы, як ён, Крамер, знайшоў для Швальбе начальніка паліцыі. Праўда, чалавек, які сам прыйшоў на кватэру бургамістра, назваўся Плішчынскім, не спадабаўся. Відаць, хлуслівы. Спачатку заявіў, што вярнуўся з турмы, з лагера, потым, забыўшыся, пачаў выхваляцца, што лейтэнант добраахвотна здаўся немцаў, вайсковую службу ведае. Ён прасіўся на пасаду начальніка паліцыі вельмі настойліва. І бургамістр накіраваў яго да Швальбе. Той наогул не дапытваецца, хто ды адкуль. Хочаш у паліцыю? Калі ласка. Бяры вінтоўку, патроны, павязку на руку. Крамера непакоіць такая лёгкасць. У паліцыі ўжо 12 чалавек, з іх толькі 6 мясцовых. Астатнія або прыблудзілі немаведама адкуль, або жывуць у мястэчку год ці 2. Паспрабуй, разбярыся, што за людзі. На мясцовага можна ўсё-такі спадзявацца. Тут яго сям'я, набытак, хоча не хоча, раз узяў вінтоўку, будзе адбівацца, калі нападуць тыя з лесу. А прышлыя разбягуцца, як рудыя мышы пры першай небяспецы. Паспрабуй, спытай з іх. Швальбе не такі ўжо благі, як здалося ў першыя дні. Падараваў прыёмнік, новенькі тэлефункен. І Аўгуст Эрнестович мае магчымасць штовечар слухаць нямецкія перадачы з Берліна.
Пакуль яшчэ не ўкладваецца ў свядомасць, але, відаць, бальшавікі вайну прайгралі канчаткова. Заняты ўжо і Бранскі, Арол і Вязьма, акружана і ўзята ў палон велізарная армія, немцы пад Масквой. Патаемна, палохаючыся ўласнага ценю, Аўгуст Эрнестович шукае іншы раз хвалю Масквы. Гертруда Паўловна ў такія хвіліны выходзіць на ганак, на варту, пільна ўглядаючыся ў цемень ночы. Не дай бог, хто-небудзь прыліпне да акна, падслухае, чым займаецца бургамістр. Перадачы з Масквы не пераконваюць Аўгуста Эрнестовича ў тым, што справы ў немцам пахіснуліся. Факт застаецца фактам. Адступленне па ўсім савецкім фронце, баі пад Масквой, Ленінградам, да і голас маскоўскага дыктара ледзь чуваць. Увесь эфір запоўнены нямецкімі перадачамі. Па-нямецку гавораць і Парыж, і Варшава, і Прага, і Белград. Свет стаў нямецкім. Міжволі Аўгуста Эрнестовича захліствае захаплення, перамешаная са страхам. Якая магутная Германія! Як шырока сягнулі немцы ў сваіх дамаганнях! Мала Еўропы ім, яны і ў Афрыцы, у далёкай лівійскай пустыні пад самым Егіптам. Хто мог падумаць, што Германія, пераможаная ў першай вайне, гэтак узвысіцца? Відаць, сапраўды незвычайны чалавек гэты Гітлер, які з'яднаў немцаў, зрабіўшы іх нядольнай жалезнай сілай. У самога Аўгуста Эрнестовича планы сціплыя, ён не збіраецца туды, у далёкі ахутаны прывабнай заслонай таямнічасці Фатерлянд. Астанецца тут. Тут цяпер таксама Германія. Ён, можна лічыць, напалову рускі і пражыве сярод людзей, якіх ведае лепей, чым немцаў. Праўда, яго арыштоўвалі, паўгода трымалі ў турме, але ўсё адно рускія хорошы народ. Это гаварыў яшчэ нябожчык бацька. У іх шырокая душа і добрае сэрца. Яны не ўмеюць доўга помніць крыўды, падзеляцца, калі трэба, апошнім. І самае галоўнае, яны не глядзяць звысока на людзей другога паходжання, немец ты, яўрэй, цыган ці татарин. Гэтага не разумеюць немцы, якія прыйшлі сюды. Не разумее той же Швальбе. Наогул не ўсё падабаецца Аўгусту Эрнестовичу паводзінах адзінапляменнікаў. Яны высакамерныя, пагардліва ставяцца да ўсяго, што не адпавядае іх уяўленням. Нават у дачыненні да яго немца, які нарадзіўся і жыў тут у Расіі, іншы раз адчуваюцца ноткі прытоенай перавагі. І слова выдумалі Volksdeutsch. Нібыта немцы, якія жывуць за межамі Германіі, не такія, як там, у Фатэрландзе. Яшчэ больш непакоіць Аўгуста Эрнестовича тое, што ён штодня вычытвае ў нямецкіх газетах, чуе па радыё. Нібы аслеплі там у Берліне. Бальшавікі варвары, Расія дзікая краіна, якую насяляюць цёмныя злосныя мужыкі. Гігант на гліняных нагах. Няпраўда гэта? Няўжо там у Германіі нічога не разумеюць? Вядома, тут у Расіі было такое, што сам ён, карэнны яе жыхар, не можа апраўдаць, узяць хоць бы той яго арышт. Ні завошта 6 месяцаў адседзяць у турме. Хапала і без гаспадарчасці. Аўгуст Эрнестович добра ведае, колькі гніло
а затым з незвычайнай лёгкасцю спісвалася дзелавой драўніны, на якую затрачваліся велізарныя грошы. Але ж нельга закрываць вачэй на тое добрае, што паявілася толькі пры бальшавіках. Ён помніць старое жыццё, яно гэткае ж далёкае ад савецкае, як неба ад зямлі. У Савецкім Саюзе не знойдзеш непісьменнага, трактары, машыны, электрычнасць. Хіба ж гэта варварства? І галоўнае, паноў няма, ні перад кім не трэба здымаць шапкі. Які-небудзь грузчык мог напісаць самому наркому. Немцы гэтага не разумеюць, нібы наўмысна адварочваюцца. Гэта і палохае Аўгуста Эрнестовича, нават тады, калі ён слухае па радыё пераможныя нямецкія рэляцыі. Такія думкі здаюцца крамольнымі, бургамістр ні з кім імі не дзеліцца. Тым не менш, Аўгусту Эрнестовичу падабаецца, што ўсе, каго ён ведае і не ведае, вітаюцца з ім першыя, аказваюць сялякія знакі ўвагі. Ён нават памаладзеў за апошні час, ходзіць выпраміўшыся, не сутуліцца. Кожнага дня з раніцы, прыйшоўшы ва ўправу, пераказвае апошнія навіны, пачутыя па радыё. Яго слухаюць уважліва, не перабіваючы ніводным словам. Раздзел 8. Першы снег выпаў рана ў пачатку кастрычніка. Яшчэ не выкапалі бульбы, нават рады скошанай атавай рудой пажоўклыя сакі накрыла белым пухам. Асенні снег доўга не трывае, прыбаўляе слаты. Але гэта верная прыкмета, што зіма ляжа грунтоўна, з парой не запозніцца. Іван Пракопавіч апошнія дні панылы. Ходзіць, павесіўшы галаву, твар задуменны, хмуры. Кожны, хто зірне на яго высокую, крыху сутулую постаць, убачыць, што жыве ён не весела. Ён не вельмі расхаджвае, падбірае інструмент, прымае сякія-такія заказы. Майстэрня пакуль цёпла ў Хлеўчуку, зімой прыйдзецца перабрацца ў хату. За ўвесь месяц здолеў адарвацца толькі ў Кавенькі. Старастам у Кавеньках былы дарожны майстар Іван Буян, які так і не дачакаўся пенсіі. Заняць гэтую пасаду ўгаварыў яго Іван Пракопавіч. Вечарам, калі драгун дома, Іван Пракопавіч ідзе да яго. У скверы ў голых вершалінах таполяў і акацый шастае вецер, пад нагамі апалае мяккае лісце. Паныла глуха. Немцаў і паліцэйскіх няшмат, яны, відаць, баяцца. Праз усю ноч страляюць, стараючыся запалохаць нябачнага ворага. Агні ў вокнах школы, дзе жандармерыя, і ў будынку міліцыі, дзе паліцэйскі ўчастак. Варта цывільная. Па вуліцах, збіўшыся ў талаку, ходзяць дзядзькі і дзяды з кійкамі ў руках. Гучна, каб надаць адвагі сваім, самім сабе размаўляючы, пры такіх патрулях можа прыйсці ў мястэчка, хто захоча, і ніхто не спыніць, не спытае дакументаў. Але нікога няма. Увесь апошні месяц Іван Пракопавіч чакае пасланцоў з лесу. Дзіўна. Крыўдна, што Мацвеяў забыў пра мястэчка, пра іх, падпольшчыкаў. Гэтага нельга растлумачыць захадамі канспірацыі. Нельга зразумець. І таму шэлега ўсё часцей агортвае трывога. Пра знішчальны батальён пасля бою на шашы, які быў яшчэ ў пачатку верасня, нічога не чуваць. Нібы праваліўся скрозь зямлю.
Яшчэ горш тое, што сам ён Шэлег нічога не можа зрабіць, бо не ведае, дзе шукаць Матвеева. Яму, спасылаючыся на тую ж канспірацыю, не ўказалі хоць бы прыблізных арыенціраў. На явачных кватэрах у Прудку і Малкавічах нікога не было. Каторы ўжо раз вяртаецца з пустымі рукамі хітры увішны драгун. Пакінуўшы яго ў падполлі, якраз пацэлілі. Такія асабліва патрэбны. Але і драгун праз знішчальны батальён нічога не вынюхаў, хоць ездзячы па млынах аблазіўся закуткі. Надзейна зашыўся ў лясны гушчар Матвееў, хоць і гаварыў, што лесу не любіць. На сваю рызыку Шэлег з драгуном зрабілі так, што ў 2 вёсках свае старасты. Апрача буяна ў Кавеньках, свой чалавек у Азярках, былы старшыня калгаса Гопченка. Былых старшынь, якія цяпер старастамі, чалавек 5, але астатніх паставілі немцы. І варта прыгледзецца, што яны за людзі. Драгун прывозіць навіны нярадасныя. У мястэчку не так яшчэ, а ў вёсках падымае галаву усялякая шваль. Вылазяць, выслужваючыся перад немцамі, кулакі, лішэнцы, ідуць у паліцыю, становяцца бургамістрамі валасцей. Гэтага трэба было чакаць. У краіне, дзе прайшлі вялікія класавыя бітвы, заўсёды знойдуцца незадаволеныя. Яны многае страцілі і цяпер прагнуць вярнуць. Незразумела другое, ідуць часам у паліцыю, бяруць у рукі зброю тыя, якія нічога не маглі мець супраць савецкай улады. Сярод іх трапляюцца нават былыя актывісты. Навошта паліцыя ім? Ратуюць шкуру? Выслужваюцца? Прыставіць бы да сценкі кулю ў лоб і ўся размова. Няхай не забывай, што савецкая ўлада тут, у раёне. Яна ўсё чуе і бачыць. Але Матвееў хаваецца. Інакш не вытлумачыш яго паводзін. Вечарам завітваюць да драгуна былыя спецыялісты з райза. Заатэхнік Куніцкі, прысадзісты, шыракаплечы, але з хітрым выцягнутым, як клін, тварам і мітуслівымі рухамі. І ветурач Шкірман. Прозвішча ў яго нібы нямецкае, але сам тутэйшы, родам з глухой лясной вёскі. Тоўсты маладжавы Шкірман, даўні таварыш драгуна. Разам вучыліся ў сямігодцы, ды і працаваць в апошнія гады прыйшлося разам. Да кампаніі іншы раз далучаецца нарыхтоўшчык Піліп Красней. Перад самай вайной яго судзілі за растрату на 2 гады, але адседзець не прыйшлося. Все трое ўжо лічацца на службе. У канторы за год жывёла. Хоць ні жывёлы, ні работы пакуль няма. З усіх толькі Шкірман быў у арміі, трапіў пад Уманню акружэння, але, абрануўшыся ў цывільнае, у лагер не трапіў, прыцягнуўся дадому. Драгуновай кампаніі, відаць, свае людзі, савецкія, бо ўстрывожаны падзеямі на фронце, якія дзень за днём горш і горш. Немцы пад Масквой. Цяжка паверыць, але гэта так. Бургамістр Крамер, прыйшоўшы ва ўправу, першым чынам пачынае пераказваць зводку. У руках немцаў і Вязьма, і Ржэў, і гарадкі, якія не нанесены на карту, па сутнасці прыгарады Масквы. Настрой панылы, змрочны, апускаюцца рукі. Вярэдзяць душу неадступныя пытанні. Няўжо Масква не ўтрымаецца?
Якімі довадамі вытлумачыш такое глыбокае адступленне, калі ворагу здадзеная велізарная тэрыторыя, багацейшыя раёны, сотні гарадоў. Тут не можа быць гаворкі ні пра стратэгію, ні пра тактыку. Дык што ж гэта катастрофа? У грамадзянскую вайну становішча бывала яшчэ горшае, але хіба можна раўняць? Ваявалі голыя, галодныя. Дзе ж цяпер сіла і тэхніка? Хіба вайна з Гітлерам такая поўная нечаканасць? На гэта няма адказу. Балючыя думкі гудуць роем, гнятуць душу невыносным цяжарам. Недзе ў глыбіні свядомасці Іван Пракопавіч адчувае, што не ўсё як трэба было і да вайны. Шмат было незразумелага. Але ён гоніць ад сябе гэтыя адчуванні, шукаючы апраўданне ўсяму, што было і ёсць. Калі спавядацца перад сабой самім, то ён не верыць і ніколі не паверыць, што ўсё загіне. Рэвалюцыя, грамадзянская вайна, савецкая ўлада — гэта не толькі падзеі, гэта у розуме, у сэрцы новы свет. Ён не можа загінуць, таму што з яго лёсам звязаны лёсы мільёнаў людзей, сэнс іх жыцця. Але ўсё і там, на фронце, і тут, у глыбокім варожым тыле, ідзе не так, як трэба. У падпарадкаванні шэлега не 4, як намячалася тады летам, а 3. І адзін з гэтых 3 для дзела зусім не падыходзіць. Варта смеху, як яго заканспіравалі. Трымаючы ў памяці прозвішча канспіратара Лабуда і адрас на ўскраіне мястэчка, Іван Пракопавіч ніколі б не падумаў, што гэтае прозвішча належыць знаёмаму чалавеку. Да Лабуды пайшоў на другі дзень пасля спаткання з драгуном. Маленькая пахілая хатка не ад вуліцы, а у глыбіні двара за хлявамі. Такім аказалася жытло. У хаце поўна дзяцей, здаецца, 8. 2 жанчыны, жонка канспіратара і сястра яе. Самого гаспадара дома не было, адлучыўся, і пакуль Іван Пракопавіч размаўляў з жанчынамі, яму стала ясна, што яны ведалі ўсё. На звычайныя пытанні адказвалі засцярогай, штохвілінны, пераглядваючыся, бялеючы. Нарэшце зайшоў гаспадар, нізенькі, разгумлены, з бяльмом на левым воку, для нечага прынёс у хату ахапак сена, і Іван Пракопавіч адразу пазнаў гэтым чалавеку дырэктара льнозавода Цярэшчанку. Льнозавод на другім канцы раёна, кіламетраў за 50. Але ж хіба ніхто не ведае ў мястэчку дырэктара? Прыязджаў сюды на нарады актыву, пленумы райкама. Навошта ж яго перахрысцілі ў Лабуду? Іван Пракопавіч пароля не сказаў, каб апраўдаць свой прыход і як-небудзь выручыць незадачлівага гаспадара, не выдаўшы сябе, сказаў, што набірае сабе людзей у майстэрню. Лабуда Цярэшчанка звяў на вачах. Я згодзен, залепятаў пабялелымі губамі. Вы павінны мяне памятаць. З Гарохавіч я, з льнозавода. Вас я ведаю як Цярэшчанку. Прозвішча двайное ў мяне. Але як мянялі пашпарт, то попрасіў, каб запісалі апошняе.
Тлумачэнне вартае смеху. Былы дырэктар проста ашалеў ад страху. Вось што, Цярэшчынка, тоном загаду загаварыў Шэлег. Не ведаю, не хачу ведаць, чаму вы цяпер лабуда, але жарты кіньце. Яны дорага каштуюць. Новы пашпарт спаліце. У майстэрню, можа, і вазьму вас. Толькі пазней, зімой. Выходзячы, Шэлег злавіў удзячныя позіркі жанчын. Зразумелі яны што-небудзь ці не, але непакой іх зменшыўся. Апошні падначалены Шэлегу чалавек, інжынер лесакультур Дзянісава. Жыве яна на прыватнай кватэры, і не хочучы ўзбуджаць непатрэбных гаворак, Іван Пракопавіч не адважыўся сам да яе ісці. Сустрэў вечарам на вуліцы. Дзянісава, высокая, па-дзявочаму стройная, са смуглым нервовым тварам. На ёй старэнькае, мабыць, яшчэ студэнцкае паліто, стаптаныя туфлі, галава павязана сіняй хусцінкай. Прыселі ў скверыку на лаўцы, ціха назваў пароль. Дзянісава ўстрапянулася, не могучы схаваць збянтэжанасці, адказала: «Паступайце на службу, у той жа лясгас. Працаваць на немцаў ні за што. Другіх устаноў, на жаль, няма, усе нямецкія. Як гэта? Памагаць ворагу? Установы нямецкія, людзі савецкія, не пайду». Дзянісава ўскочыла, нервова захадзіла ля лавачкі. Я не для гэтага аставалася. Наша задача — дыверсійная работа. Ён схапіў яе за руку, сілком пасадзіў побач з сабой. Якую ж дыверсію вы прыдумалі? Наблізіўшы да яго твар, яна зашаптала: «Прыдумала. Хацела толькі параіцца. Добра, што знайшлі мяне. Усё вельмі проста. Я натаўкла ў ступе шкла. Гаспадыня не заўважыла. Шкло дробненькае, як мука. Цяпер трэба прабрацца на пякарню, высыпаць яго ў цеста. Это не цяжка зрабіць». Іван Пракопавіч збоку зірнуў на Дзянісаву. Самае большае ёй гадоў 19. Горкае дзяўчанё, якое толькі што закончыла тэхнікум. Уяўная рашучасць ад унутранай разгубленасці. Можа, наадварот. Прыроджаная душэўная неўраўнаважанасць, бо ў саміх рысах твару штосьці няўрымслівае, трапяткое. Падаўляючы пачуццё раздражнення, якое нарастала ў душы, падумаў: такіх вось астаўляюць. Спытаў як мага даверлівай: «Ты замужам, Надя?» Яна схамянулася, уздрыгнула, адказаўшы пытаннем на пытанне: «Хіба гэта мае значэнне? Я камсамолка, сама папрасілася пакінуць мяне тут. Я твой кіраўнік, павінен ведаць усё». Апусціла галаву, прамовіла ціха з унутраным болем: «Была. Мы разышліся. Хто твой муж? Ну, той, што быў. Негоднік. Я жыла з ім толькі 3 месяцы». Задаўшы яшчэ некалькі пытанняў, ён ведаў пра яе ўсё. Родам з Любаншчыны, бацька сельскі актывіст, забіты кулакамі ў калектывізацыю. Дома маці з малодшым братам. Пакідаць тут яе не хацелі, але дайшла да абкама, дамаглася. Муж ашукаў, у яго ўжо была жонка і нават дзіцё. Тут у мястэчку, яе мала хто ведае, прыехала за 3 месяцы да вайны. Загадайце, і я прабяруся ў пякарню. Назаўтра ўсе, хто есть гэты хлеб, палягуць. Не гавары глупства, Надя. Хлеба з пякарні немцы не ядуць. Могуць загінуць людзі. Хлеб выдаюць тым, хто прадаўся. На работу пайшлі здраднікі, такіх не шкада.
Я таксама ем гэты хлеб. Яна асеклася, вінавата зірнула на яго, пачырванела. Дык вы ж ведаеце, і каму трэба скажаце, каб не елі. Яму шкада яе, бачыў, хварэе, толькі, мабыць, яшчэ цяжэй. На тую самую хваробу, што і ён, пакутуе ад бяздзейнасці, ад няпэўнасці становішча. Загаварыў, каб падбадзёрыць. Вайна пакуль складваецца няўдала, Надзя, сама разумееш. Ніхто не думаў, што будзе так. Але трэба верыць, што выстаім, інакш нечага агарод гарадзіць. Павер мне, я помню яшчэ грамадзянскую вайну. І гэтае працягнецца доўга. Нам хопіць работы. Дзе цяпер фронт? Спытала яна. Не ведаю. Дык што ж мне рабіць? Думка прыйшла нечакана. Дзянісава з Любаншчыны. Там, па чутках, партызаны з першых месяцаў вайны. Можа, там і абласны атрад Ермаловіч. Слухай, Надя, чаму б табе не адведаць маці, брата? Пропуск дастанем. Паглядзіш, як там у вас? Можа, завяжаш сувязі з партызанамі. Я раскажу, як і што рабіць. Яна здзіўлена ўскінула вочы. Навошта далёка ісці? Пашліце мяне ў наш атрад? Я туды прасілася з самага пачатку. У каго прасілася? Спытаў ён. У райкаме камсамола, ваенкамаце, міліцыі. Яму хацелася закрычаць, затупаць на яе нагамі. Яна ведала тое, што ёй ведаць не трэба. Але ў яго не хапіла, не хапала на гэта сілы. Дзяўчына сядзела, даверліва слухаючы яго. У голасе просьба, дакор, прамовіў суха, па-начальніцку. Вось што, Дзянісава, анархію разводзіць нечага. Вы нічога не ведаеце, зразумела? Начальнік ваш я. Пойдете домой и все. Инструкции получите поздней. Зментажаная, сбитая с тропу, яна поднялася. Зойдешь праз тыдзень, да мяне ў майстэрню. Калі яна пайшла, зноў пашкадаваў яе. Прамая, бескампрамісная натура. Такое ў падполлі цяжка. Пакажы ёй ворага, будзе страляць, стаяць да апошняга, але хітраваць, выкручвацца не ўмее. Агарнулі нерадасныя думкі. Можа, вся моладзь такая? Так і я навучылі, выхавалі. Добра гэта ці дрэнна? Добра там, на фронте, дзе ўсё адкрыта. Тут зусім другое. Успомніўшы пра тоўчанае шкло, усміхнуўся. Душа ў дзяўчыны поўная нянавісць. У драгуна 2 пакоі. Мужчыны, якія ў яго збіраюцца, сядзяць за кухонным сталом у пярэднім, гуляюць у карты, кураць. Дзверы ў сенечкі прыадчынены, каб выходзіў дым. Гавораць найбольш пра дробязныя, абмяркоўваюць мясцовыя навіны, успамінаюць выпадкі з мінулага жыцця. Але за ўсім гэтым тоіцца большае. Трывога, разгубленасць, нямая балючая няпэўнасць. Што будзе заўтра? Нават перасмейваюцца іншы раз, але сапраўднай весялосці няма. Яе не ўносіць у мужчынскую кампанію і рухавая вясёлая драгунова жонка, якая любіць гасцей. Шкірман на першы позірк апатычны, абыякавы, слова з яго не выціснеш. Куніцкі зіркае хітрымі вачамі, тоячы на тонкіх вуснах незразумелую усмешку.
красней сыпле жартамі. Людзі непадобныя, розныя. Што цягне іх сюды да драгуна, зводзіць разам? Іван Пракопавіч адчувае, мужчыны сыходзяцца няпроста. Да вайны кампаніі гэтай не было. Нават драгун са шкірманам сустракаліся хіба па святах, разы 2-3 ў год. А тут зборы вечар у вечар. Нарадзілася штосьці такое, што ўсіх яднае, падымаючы над клопатамі штодзённасці сямейнымі інтарэсамі. З гэтага пачыналася і ў 18 годзе. Людзі нейкім унутраным чуццём пазнаюць адзін у другім аднадумцаў. Ужо каторы дзень спорны, як з рэшата, дождж і мжа плывуць над ваколіцай туманы. На шэрым полі там-сям шматкі ярка-зялёнай азіміны, у лагчынах ніцыя без лістка вербы. Трохі вышэй на ўзгорках размытыя рудыя пляшыны суглінку. Пуста, адзінока ў полі. Пасля Кузьмы Дзям'яна статак на пашу не гоняць. Ёсць нешта маркотна прывабнае ў асеннім малюнку прытоенага пад хісткай заслонай дажджу мястэчка. Сонца схавалася надоўга за калматыя хмары. Нізкае неба вісіць, здаецца, над самымі дахамі. Сена мала, каровы блукаюць па агародах, грызуць збуцвелы кіяшнік, мычаць. Над усім пануюць чорна-шэрыя колеры. Мокрае дзерава будынкаў, голыя дрэвы, сады, вымытыя, прыбітыя дажджом пясчаныя вуліцы, гукі прыглушаныя і колеры, аднастайнае шасценне дажджу, пошум ветру. Іван Пракопавіч злёг. Цела, як разбітае, агнём гарыць галава, 3-й дзень у гарадцы. Засынаючы, правальваецца ў бездань, прачнецца ў вачах чырвоныя кругі. Жонка кладзе кампрэсы, ходзіць замаркочаная, сумная, як цень. Прыціхшыя дзеці на кухні. Вечарам заявіўся драгун. Яго выгляд такі ўстрывожаны, што жонка не затрымала, пусціла да хворага. Іван Пракопавіч чуе знаёмыя галасы ў пярэдняй, потым над сабой, але не можа вырвацца з паўтрызнення. Нарэшце расплюшчвае вочы. На стале прыкручаная лямпа, паўзмрок, завешаныя вокны, на табурэтцы ля ложка аграном. Чамусьці не зняў нават палітой кепкі. Бяда! Як з-пад зямлі даносіцца яго голас, усё прапала. Сэрца нырае быццам пад лёд, перахоплівае дыханне. Іван Пракопавіч вымаўляе амаль без голасу аднымі губамі: Москва? Немцы занялі. Ды не Москва, тут у нас Матвеяў забіты. Касарэвіч і Адамчук збеглі, немцам прадаліся, паліцыя ўжо разграміла базы. Іван Пракопавіч з цяжкасцю прыўзнімаецца на локцях, страх адхлынуў, дыхаць лягчэй. Што яшчэ чуваць пра батальён? Немцы ведаюць, хто ў лесе. Бургамістр выклікае жонак. Маўляў, няхай вашы прыходзяць, а то будзе горш. Электрычная іскра ўспыхвае думка. Пра зброю апрача Матвеева ведае Аўсянік.
Раптам ён вернецца. Шэлег устае, становіцца босымі нагамі на падлогу, ногі дрыжаць, рукі непаслухмяны, як не свае. Ва ўсім целе пустата. У дзвярах, прыхінуўшыся да касяка, стаіць жонка, твар пабялелы, глядзіць з жахам. Надзя, выйдзі, зачыні дзверы. Апранаецца, абліваючыся потам, задыхаючыся, нацягвае боты. Вось што, Васіль, сёння або ніколі. Ёсць зброя, і трэба перанесці ў новае месца. Могуць захапіць. Далёка? Пытае драгун. Ты ж хворы, як ты павядзеш, як бычка на шворцы, спрабуе жартаваць, або папаўзу. Расчыняюцца створкі дзвярэй, з рашучым выглядам заходзіць жонка, на руках у яе ватняе паліто, зімовая шапка. Іван Пракопавіч глядзіць на яе здзіўлена. Я ўсё ведала, гаворыць яна з крыўдай у голасе, адводзячы ад мужа позірк, яшчэ з лета. Ты мне скажы, гэтыя, што паўцякалі, пра цябе ведаюць? Я не за сябе баюся, за дзяцей. Іван Пракопавіч адчувае, як на вочы міжволі набягаюць слёзы. Даруй, Надзя. Так трэба было. Ніхто нічога не ведае. Не хвалюйся, даю слова. Яна глядзіць з недаверам. Дык ты не назусім? Заўтра буду дома. Трэба па дзелу. Ты такі хворы, куды ты пойдзеш? Мне лягчэй. Нічога не думай, спі. Іван Пракопавіч сапраўды адчувае сябе лепш, ва ўсякім выпадку трымаецца на нагах, значыць, пойдзе. Ён задаволены, што адным махам рассечаны заблытаны вузел у адносінах з жонкай, і раней адчуваў, што здагадваецца. Хіба магла, пражыўшы з ім столькі гадоў, так лёгка паверыць, што стаў абыякавы да палітыкі, да ўсяго, што дзеецца навокал. Але пра тое, што ведае, ўсё не думаў. Не гаварыў, бо не хацеў, каб дрыжала, пакутавала. Відаць, трэба было сказаць, шкада яе. Ён заўсёды з ёю мала лічыўся. Завяжы шыю шарфам, просіць жонка, гледзячы на яго з жалем. Ну, апусціў шапцы вушы, плашчу сенцах. Выходзіць на ганак, секануў твар касы дождж, на дварэ цемень, хоць выкалі вока, у скверы вецер аж свішча. Па лужынах дождж хлюпоча з перамешкамі, нібы нябачны сявец кідае жмені кропляў узмах за ўзмахам. Пераадольваючы слабасць у нагах, Шэлег спускаецца з ганка, вобмацкам трымаючыся за штакетнік, ідзе да Хлеўчука, там заступ. Павольна ідуць далей, Шэлег апіраецца на заступ, як на кій, ля драгуновага дома зноў прыпынак, заступ і ліхтар шукае аграном, за чыгуначным насыпам цёмная, мокрая пустэча поля. Вецер валіць з ног, дождж яшчэ спарнейшы. Сагнуўшыся, намацваючы грунт дарогі, яны маўкліва хлюпаюць па лужах, дарога вядзе ў лес. Іван Пракопавіч цяжка дыхае, зважаючы на яго хваробу, драгун, які ідзе першы, запавольвае крок. Колькі брыдуць, не ведаюць, да лесу не блізка, самае малае вярсты 4, няма ніякіх арыенціраў, па якіх можна было б вымераць хаду і час. Лес
праўдзівей кустоўе перад ім угадваюць па шуму ветру, больш прыглушаным густым, чым у чыстым полі, да свісту і шасцення дажджу прымешваюцца аднастайныя цягучыя ўздыхі. Прайшоўшы метраў 50 кустамі, драгун спыняецца, расхінае злубянелыя полы паліто, запальвае ліхтар, і адразу цемень робіцца яшчэ гусцейшай. Адскоквае ўбок і наверх, перад вачамі перасечаная вузлаватым карэннем каляіна, запоўненая чорнай вадой калдобіны, мокрыя бліскучыя камлі бярозак і алешын. Трэба ісці да прасекі, хрыпіць Іван Пракопавіч, яшчэ вярсты 2. Лес, які пачынаецца за кустамі, уздыхае недзе зверху, унізе на дарозе цішэй, цяжкія кроплі, падаючы з навісшых галін, здаецца, звіняць. Светлая полоска ліхтара як бы вырывае з чорнай, як дзёгаць цемры. Фантастычныя відовішчы, разлапістыя рукі сукоў, імшаныя бароды на гнілых пнях, нечыя зыркі, агністыя вочы ў навіслых шатах ялін. Трохі жудасна ў лесе. Цемень, холодная слота і гэтыя панылыя, як стогны ўздыхі. Іван Пракопавіч ідзе поруч з драгуном, і ў яго цяпер адзін клопат не прамінуць прасекі. Па лясной гэтай дарозе ішоў толькі адзін раз пасля таго, як з Матвеевым закапалі зброю. Але тады была раніца, а цяпер ноч. Ніякіх прыкмет, акрамя прасекі, не ўбачыш. Ён не думае аб тым, куды і як перанесці вінтоўкі. Это пазней, спачатку трэба знайсці сховішча. Унутраны голас падказвае, што яны пагарачыліся. Не варта было з вечара кідацца сюды, ў цёмны мокры лес. Сховішча хутчэй за ўсё не знойдзеш. Найлепш выйсці на золку. Але ў такім выпадку наперадзе была б трывожная пакутлівая ноч, адчуванне сваёй бездапаможнасці. Раніцай ён, можа, і не ўстаў бы, а цяпер ідзе сваімі нагамі, нягледзячы на хваробу. Зрэшты, да раніцы можна пачакаць, раскласці агонь, абсушыцца. Рашае Іван Пракопавіч і супакойваецца. Ён не любіць сумненняў. Яны брыдуць яшчэ з паўгадзіны і нарэшце натрапляюць на прагал у цёмнай сцяне лесу. Прасека! Цяпер трэба павярнуць налева. Ісці кіламетр ці больш, там будзе Бель. Дзянісава прыстань. Яшчэ адна папярэчная прасека недалёка ад яе мета. Разгалістая бяроза і крокаў праз 30 памятны пясчаны грудок. Налева ці направа, спыніўшыся, пытаецца драгун. Пачакай. Нічога цяпер не знойдзем. Трэба пражэктара, не лятучая мыш. Заблудзіліся? Здаецца, не. Але няхай развіднее. Перабудзем тут, раскладём агонь, яму выкапаем. Нават у асеннім наскрозь прамоклым лесе можна знайсці адносна сухую мясціну, дзе не ліе за каўнеры, дзе зацішней. Яны пайшлі на цянькі, грузнучы в апалым лісці, моху, і хутка выбіліся ў спелы бор.
Грунт тут цвярдзей, под нагамі дробны верас, пясок і гліца, шум ветру ў вершалінах самотней, працяжней. Купчастыя сосны там наверсе нібы спрачаюцца з нябачнай навалай. Натрапілі на хвою. Галіны звісаюць, як шацёр. Селі пад дрэва. Драгун дастаў з патайной кішэні карабок, разламаў на часткі, чыркнуў запалкай, і вось ужо побач з пастаўленым на зямлю ліхтаром у паласе яго святла весела трапеча агеньчык. Хварасцінка да хварасцінкі, і агню трэба ўжо большая спажыва. Адышоўшыся на некалькі крокаў ад вогнішча, трымаючы ў левай руцэ ліхтар, драгун збірае апалыя галіны, сукі. Іван Пракопавіч асцярожна, пірамідкай кладзе іх на агонь. Праз кароткі час, які для абодвух праляцеў непрыкметна, пад хвояй гарыць сапраўдны касцёр, якога не затушыць ні дождж, ні вецер. У прагавітае полымя можна кідаць цяпер усё, што валяецца на мокрым, застылым доле. Цемра адступае глыбей у лес, вырысоўваюцца тоўстыя парэпаныя камлі хвой, цёмныя вершаліны, шэры лоўш валежніку непадалёку. Драгун, збіўшы кепку на патыліцу, завіхаецца ля лаўжа, ломіць аб калена збуцвелае голле, цягае ахапкамі. Штосьці вялікае, радаснае у таямніча прыгожым малюнку начнога кастра. Полымя, прагна ліжучы кавалкі дрэва, сыплючы ў неба залатымі іскрамі, шугае ва ўсю моц. Грэецца не толькі цела, светлымі, урачыстымі пачуццямі поўніцца душа. Адкуль гэтае адчуванне прыгажосці і ўсяўладнай сілы агню? І чаму з усяго жывога, што бегае, лётае, дыхае, мае гарачую кроў і сэрца, не баіцца агню адзін толькі чалавек? Іван Пракопавіч вымае ладны, падобны на цыбуліну, кішэнны гадзіннік. Вельмі рана яшчэ, самая поўнач, палавіна другой гадзіны. Дождж як быццам пацішэў. Наша першая партызанская ноч. Іван Пракопавіч сумна усміхаецца. Ведаеш, я амаль здаровы, а я прамок, як сукін сын. Толькі цяпер адчуў, спіне холодна. Скінь паліто, сушыся. Тебе закурыць ёсць? Ёсць. Працягла шумяць хвоі. Цемра, калі агонь прытухае, падступае да яго ў шчыльную, потым адскоквае зноў. І праз усю ноч яны гавораць. Небяспекі, якая б ім пагражала, здаецца, няма. Шэлега ведаў адзін Мацвеяў. І калі праўда, што ён забіты, то цяпер і рвецца тая ніць, якая звязвала з батальёнам. Але ці ўтрымаецца знішчальны батальён? Здарылася самае страшнае, нечаканае, здрада.
Пра яе яны найменш думалі, бо гэта штосьці зусім процілеглае таму глухому рэжыму стоянасці, які, відаць, панаваў там, у батальёне. Касарэвіч, здаецца, у маслапроме працаваў. Да я яго даўно раскусіў, гаворыць Драгун. У піляцкім сельсавеце мы з ім былі упаўнаважанымі. Па адпраўцы жывёлы начавалі, помню, на балотнай станцыі. Ну, я сказаў, яшчэ ў райкам не выклікалі тады, што думаю эвакуіравацца. А ён шчэрыць зубы. Куды ты, маўляў, паедзеш? Немец усюды будзе. Дык чаму маўчаў? Ну, халера яго разбярэ. Думаў, мяне правяраю. А што пра Адамчука ведаеш? Тое, што і ты, дарожны майстар, заслужаны. Насып яму солі на хвост. Да сценкі іх трэба! Наліваючыся гневам, гаворыць Іван Пракопавіч, ці лепш цішком дачакаюцца. Позна замахалі кулакамі. Немцы ўсё адно ўсё ведаюць. Прыціснуць жонак. На хвіліну абодва змаўкаюць, шчурацца на агонь. У памяці Івана Пракопавіча размова з Ермаловічам. Яна здаецца далёкай, несапраўднай, нібы прамінула з таго часу многа гадоў. Ермаловіч якраз гаварыў аб пільнасці, аб тым, што трэба пачысціць знішчальны батальён. Чысцілі? Да, відаць, не дужа. Можа, выгналі, каго не трэба? Бывала, што глядзелі на чалавека праз паперкі, анкеты. Анкета, можа, і чыстая, а душа як у гада. Дзе Ермаловіч цяпер? У цябе была калі-небудзь такая ноч? Пытаецца Драгун. Была. І ў мяне была. Такая самая асенняя, цёмная. Толькі, здаецца, без дажджу. А, можа, і дождж ішоў, чорт яго ведае. Старэйшы брат жаніўся, і мы з бацькам на вяселле гналі самагонку. У 27-м гэта было. Ужо тады за самагон прыціскалі. Заехалі да аднаго хутараніна, апарат у яго адразу за домом у лесе. Выгналі адзін затор, я хапануў першака і мора по калена. Бацька па ваду паслаў, а я залез на яліну, спяваю. Ах, выпіць бы вось цяпер па кілішку. Іван Пракопавіч усміхаецца. У характары Драгуна бясцэнная якасць, што б не здарылася, не губляе гумару. Ён заўсёды зайздросціў такім людзям. Іх усе любяць, і жыць ім лягчэй. Сам ён жартаваць, смяшыць другіх не ўмее. Расказвай цяпер ты, твоя чарга, просіць Драгун. Што расказваць? Хапала ўсякага, всялякага. У 20-м годзе я быў на польскім фронце. Па мабілізацыі прафсаюзаў трапіў самую кашу. Пад Ваўкавыскам полк разбілі, якраз восенню. Выбіраліся хто як мог па лясах, балотах, але я мала помню, забыў. Ты, выходзіць, са старой гвардыі. Чамусьці другое помніцца. З дзяцінства. Сям'я, не сказаць, каб вялікая, 4 дзяцей, бабка, бацька, стрэлачнік. Я самы старэйшы. Трымалі карову, на бацькавым заробку не пражывеш. Карова старая, з адвіслым бокам, даўно б паразбыць, але вельмі малочная, сементалка. Сям'ю карміла.
Вясной пагнаў яе на чарнагалову, і яна загрузла ў балоце. Плаваў каля яе па шыю ў багне, плакаў, як чалавека прасіў: вылазь. Хацеў сам утапіцца, як без каровы прыйсці дадому. Але ўсё ж пайшоў. Выцягвалі вяроўкамі ўсю ноч. Ведаеш, большай пакуты за жыццё не перажыў. Страшна і сёння ўспомніць. Вышлі мы все из народа, декламуе Драгун. Я цяпер много думаю, Иван. І от што надумаў. Хоць гэта, кажуць, элементарна. Не можа савецкая ўлада загінуць. По той простай прычыне, што дала жыццё мільёнам такіх, як мы. Чым бы мы былі, каб не савецкая ўлада? Іван Пракопавіч загаварыў злосна, з надрывам. Хто быў нічым, той стане ўсім? Ты верно. Але ж і сляпыя мы былі, гэта таксама праўда. Чаго б інакш нам з табой тут сядзець? Знайшліся Адамчукі, Касарэвічы, плюнулі ў твар. Здрадзілі, а мы ж іх сваімі лічылі. Ды яшчэ самымі перадавымі. Зірні ў іхнія анкеты, пралетарскае паходжанне, заслугі. А каб не глыбей, гніль кар'ерысты, шкурнікі, пра сябе думалі, а там далей трава не расці. Так што з пралетарыяў паны і падпанкі таксама растуць, і заўваж неблагія. Так задзярэ нос, што качаргой не дастанеш. Думаеш, Касарэвіч з Адамчуком сёння здрадзілі? Ха-ха! Даўно яны здрадзілі. Толькі мы не бачылі ці не хацелі бачыць. Бачыў і я, не такі ўжо сляпы. З нашай вёскі першы закончыў тэхнікум Дудка. Быў такі чалавек. Дык ты думаеш, што ён сказаў, прыехаўшы ў вёску? Лежите мне боты, я цяпер аграном, а вы гной. Так і сказаў. Это дурань, раскусі і выплюнь. Былі і болей небяспечныя. З выгляду свой вылезе на трыбуну, Марксам, сацыялізмам хрысціцца, а ў душы кулачуга. Гарлапана ўхапала. І ціхаходаў. Много, брат, было ціхенькіх, асцярожных людзей. Думаць не хацелі, не ўмелі, бо болей за ўсё дбалі пра крэсла. Не дай Бог, каб са службы прагналі. По-мойму, ў гэтай вайне мы расплочваемся за ўсё, што не дагледзелі, не дарабілі. За бюракратаў, прыстасаванцаў, шкурнікаў. Але вер майму слову, перахаваем вінтоўкі, а людзі знойдуцца. Не можа быць, каб не знайшліся. Трэба патроху збіраць людзей. Яшчэ каму-небудзь тайнік паказаць. На выпадак, калі нас з табой, разумееш, адным словом. Яшчэ да таго, як наступіў шэры непрыветлівы золак, яма была гатова. Яны выкапалі яе тут жа за некалькі крокаў ад вогнішча, пясок, суха. Парасекі не абмінулі, яна прывяла іх да Дзянісавай прыстані, і досыць хутка яны знайшлі ралістую бярозу і пясчаны, засыпаны жоўтым лісцем, узгорак. Па ўсіх прыкметах з лета
Тут нікога не было. Скрынкі з вінтоўкамі цяжкія. Удваіх не перанесці, бо ходу не меней вярсты. Яны распакавалі іх. Зброя змазана тавотам аж залішне. Вінтоўкі іх 20 штук перанеслі ў 2 заходы і яшчэ адну ходку зрабілі па цынкі з патронамі. Хадзілі да сваёй ямы на цянькі лесам. А поўдні ўсё было скончана. На новым месцы нават прыдзірлівае вока не знайшло б нічога падазронага. Засыпанае мокрым лісцем і гліцай вогнішча, паблізу лоўж са збуцвелага галля. Перад тым, як разысціся, Іван Пракопавіч, атрасаючы пясок з крысаў злубянелага плашча, прамовіў: «Ты, Васіль, калі будзеш на раёне, прыглядвайся да людзей і гэтым, што ў цябе збіраюцца, намякай. Не адразу, паступова. По-мойму, свае яны». «Свае ў дошку!» — выгукнуў аграном. «Ручаюся галавой. Гульню ў хованкі пара канчаць. Я табе раскрыю сакрэт. Толькі аднаму табе, зразумеў? Яшчэ ёсць 2 астаўленых. Але адзін нікуды не варты, а дзяўчыну я пакуль што пашлю дамоў на яе радзіму. Яна з Любаншчыны, там па чутках партызаны. Цяпер для нас самае галоўнае — сувязь з партызанамі». Заступы схавалі ў лесе, разышліся па адным, пайшлі рознымі дарогамі. Да вайны дарожны майстар Адамчук быў тоўсты, ладны, круглы з твару. Цяпер, пабадзяўшыся 2 месяцы па лесе, зусім змізарнеў. Стаіць перад бургамістрам сутулены, з абвіслымі плячамі, у спалоханым выразе худога няголенага твару, нічога начальніцкага. Кабінет крамера без асаблівай раскошы. Пакой вузкі, у ім пакрыты зялёным сукном стол, 2 крэслы, ля сцяны стараватая канапа. Але і ў такім кабінеце Адамчук адчувае сябе як на вуголлях. Бургамістр барабаніць пальцамі па стале, маўчыць. «Я не виноват, Август Эрнестович», — просіцца Адамчук. «Магу паклясціся дзяцьмі. Сілком зацягнулі, вы ж мяне ведаеце». «Ну, а ў лесе? Вас же ніхто не прывязваў? Маглі раней прыйсці?» «Не так проста. У іх жа зброя. Дасталі б, каб на тое і дома. А цяпер не дастануць». «Не баюся я іх цяпер. Разбрыліся хто куды». Крамер, нягледзячы на хмуры выраз твару, задаволен у душы. Небяспека, якая вісела гэтыя 2 месяцы, над ім мінулася. Цяпер можна ездзіць па раёне, начаваць, дзе захочацца, не баючыся напаткаць кулю. «Без адзінага стрэлу», — абяцаў ён Швальбе, «вернуць тых, што ў лесе, дамоў, аддаць жандармеры іх зброю, амуніцыю, харчовыя прыпасы» і слова спраўдзіў. Праўда, ў мястэчка вярнуліся толькі 5. З гэтымі, што самі ўцяклі, 7. Але атрада фактычна не існуе. Крамеру гэта вядома. Камандзір Матвею забіты, трупа пазналі ў суседнім раёне. Жандары ездзілі спецыяльна, найбольш заядлыя падаліся на ўсход, хочуць перайсці лінію фронту. Няхай ідуць хоць чорту ў зяпу, абы тут у раёне было ціха. Вядома, без Адамчука і Касаревіча, які цяпер у паліцыі, нічога гэтага не ўдалося б. Яны паказалі склады, назвалі прозвішчы. «Сядайце, Адамчук.
запрашае бургамістр. Адчуваючы сябе неякавата і праз гэта апускаючы вочы ў стол, напаўголасу пытае: «Хацеў бы я ведаць вось што. Гэтым, што вярнуліся пазней пасля вас, можна верыць? Ну, вы мяне разумееце?» Адамчук спалохана заморгаў вейкамі. «Я вам усё, як на споведзі расказаў, Аўгуст Эрнеставіч, не ўтаіў нічога. Нашто мне таіць зброю, яны аддалі ўсю, святая праўда. Пра гэта і ў жандармерыі пыталіся. А як там далей? Ведае адзін Бог. У чужую душу не залезеш. Сёння толькі за сябе самога можна ручацца». Бургамістр маўчыць. «Я не хачу крыві, Адамчук». Нарэшце гаворыць ён, моршчачыся нібы ад болю. «За гэтых 5 перад жандармерыяй паручыўся. Кім, хто быў да вайны, мяне не датычыць. Самае галоўнае, сядзі ціха цяпер, працуй, і нічога болей ад цябе не трэба. Няўжо людзі не разумеюць? Я хачу, каб у раёне быў мір, спакой, вось і ўсё. Святая праўда. А тым часам людзі усялякія трапляюцца». Адамчуку кідаецца ў вочы. Крамер у гэты момант безабаронны, разгублены, як малое дзіця, якое без прычыны пакрыўдзілі. Здаецца, нічога не засталося ў ім ад важнага, надзьмутага бургамістра, які ўсе гэтыя дні яго дакараў. Перамена такая нечаканая, што Адамчук не можа сабрацца з думкамі. «Вы вось жывыя, а 11 чалавек расстралялі». «Расстралялі?» Жахаецца Адамчук, бледнеючы ў твары. «Іх не дапытвалі нават». «Таму аднаго прашу. Сядзіце ціха. Галаву згубіць вельмі лёгка. Навошта партызаны, даносы, падкопы? Ёсць жа людзі, што прыходзяць з заявамі на актывістаў, камуністаў. Слухаць нічога не хачу. Няма ніякіх камуністаў беспартыйных. Ёсць людзі, всякія, добрыя, благія, злосныя, бяскрыўдныя. Усе хочуць жыць». Адамчук, не могучы ад хвалявання вымавіць слова, згодна ківае галавой. Ён гатовы прыняць цяпер любую праграму, адрачыся ад усяго, што ведаў, чуў, абы толькі астацца жывым, дыхаць, бачыць святло, няхай сабе гэтага шэрага асенняга дня. У словах Крамера збавенне. Адамчуку здаецца, што сам ён думаў гэтак жа. Думаў даўно, яшчэ ў тыя безвоблачныя дні, калі ганяўся за чынамі, грашамі, узнагародамі. Нарэшце да яго даносяцца словы, дзеля якіх ужо некалькі разоў прыходзіў сюды ён. У раённую управу спавядаўся, каяўся, спадзеючыся заслужыць давер бургамістра. «Пойдзеце на чыгунку», — гаворыць Крамер. «Пасада ранейшая. Хутка прыедуць нямецкія чыгуначнікі. Трэба іх добра сустрэць. Адрамантаваць кватэры, дроў нарыхтаваць, людзей набірайце самі. Пакуль няма немцаў, па ўсіх пытаннях да мяне. Век буду удзячны, Аўгуст Эрнеставіч». Адамчук падхапіўся, шапку трымае ў руках, кланяецца, не падвяду. «Як родны бацька вы для мяне». Пасля таго, як узрадаваны дарожны майстар знік за дзвярамі, Крамер яшчэ доўга хадзіў з кута ў кут. Думаў.
Усё жыццё баяўся ён бойкі, калатнечы, крыві. Так склаўся лёс, што ад яго сталі залежаць чужыя жыцці. Ён зрабіў усё, што мог, каб гэтыя, што вярнуліся з лесу, не загінулі. Загінулі другія, тыя 11, якіх схапіла зондаркаманда як стояных партызанскіх агентаў. Відаць, тут Плешчынскі пастараўся. І Касарэвіча нездарма адразу паставілі намеснікам Плешчынскага. Касарэвіч не падабаецца, твар недобры, востры, як клін, позірк вачэй мігатлівы, як у сабакі. Такіх людзей трэба асцерагацца. Нездарма з таго дня, як уцёк з партызан, ні разу не завітаў да яго бургамістра. Са Швальбе шэпчацца, няхай. Так альбо інакш заслуга ў тым, што партызаны разбрыліся і ў раёне ціха належыць яму, Крамеру. Это прызнае сам Швальбе, нават рапорт напісаў. У душы Крамер ўсё ж задаволены сабой. Магла быць большая калатнечая кроў. Прывялі мужчын з лесу, жонкі. Варта было іх паклікаць, паабяцаць, што ўсё будзе ціха і мірна, калі тыя, хто хаваюцца, вернуцца да сем'яў. Жонкі — вялікая сіла. Часта яны, а не мужчыны іх, робяць палітыку. Бургамістр, рыўком адчыніўшы дзверы, заходзіць у агульную канцылярыю. Так ён робіць заўсёды, калі хоча, каб сказанае ім дайшло да вушэй местачкоўцаў. Не прамінее дня, як кожнае яго слова пойдзе па мястэчку, а затым і па раёне будзе ўсяляк абмяркоўвацца. Бургамістр ловіць на сабе зацікаўленыя позіркі падначаленых. Рак Кандэрскі зняў акуляры, працёр іх хусцінкай, падрыхтаваўся слухаць. Адклала ў бок паперы перакладчыца Марія Івановна. Сакратарка і машыністка у новых старанна адпрасаваных сукенках проста застылі ў чаканні навін. У раёне цяпер будзе ціха, як бы з нейкай урачыстасцю пачынае Крамер, адкашляўшыся ў вялікі чырвоны кулак. Вайна яшчэ ідзе, але яна далёка. Тут у мястэчку, навакольных вёсках, сёлах проста мірныя людзі. Яны павінны жыць, працаваць, а не страляць адзін у другога. Партызан няма. Таму і ў немцаў не будзе прычын на арышты. Выпусцяце тых, што арыштавалі? Не тоячы ўзрушанасці пытаецца Марія Івановна. Я вас так і зразумела, Аўгуст Эрнестович. Вядома, памылка можа быць, на тое вайна, але гэтая дзяўчына Дзянісава з Лясгаса, старыя яўрэі, яны ж нявінныя людзі. Тут я нічога не мог зрабіць. Адчуваючы, што яго спаймалі на слове, Крамер злуецца, ёсць сілы вышэйшыя за мяне. Але гаварыў і буду гаварыць, трэба сядзець ціха, не малоць языкамі. У шырокім застаўленым канцылярскімі сталамі пакоі няёмкая цішыня. Заскаквае нейкі мужчына, але, зразумеўшы, што трапіў не ў час, порстка сігае назад у калідар. Рак Кандэрскі, як заўсёды, прыходзіць на выручку. Маскву, чуваць, немцы занялі, гаворыць Рак Кандэрскі, лісліва моргаючы падслепаватымі вачамі. Значыць, хутка войне канец?
тады і мір будзе і спакой. Москва акружана, кідае бургамістр, кіруючыся назад у кабінет. Мар'я Івановна сумна ўздыхае. У яе свой пагляд на гэтыя амаль штодзённыя пропаведзі. Ахмялеўшы ад улады, робіцца непадобным на сябе нават добры чалавек. Яшчэ не прайшло і 3 месяцаў, як Аўгуст Эрнеставіч бургамістр, а ўжо прыкметныя ноткі высакамернасці ў голасе, і паходка другая. І стаўленне да знаёмых людзей можа выклікаць часам адно толькі здзіўленне. А сам жа нават нямецкіх папер прачытаць як належыць не ўмее. Раздзел 9. Аграномы з нямецкай сельскагаспадарчай камендатуры знешне нічым не нагадваюць людзей гэтай прафесіі. 2 звычайных вайсковых афіцэраў і 3 напаўцывільных у жоўтых без пагонаў шынелях, ботах, высокіх седлаватых шапках. Камендатура заняла новае, перад вайной адбудаванае памяшканне райспажыўсаюза, і ў першы тыдзень, уладкоўваючы свой быт, немцы нікуды не паказваюцца. Надвячоркам хмурага лістападаўскага дня, калі супрацоўнікі ўправы ўжо разыходзіліся, Крамер выклікаў да сябе драгуна. Настрой у бургамістра панылы, твар стомлены, а прычыне драгун здагадваецца. У Крамера непаразуменне з сельскагаспадарчай камендатурай. Аграномы немцы незадаволены тым, што ў раёне не выявілася харчовых прыпасаў. Чуткі ўжо ходзяць, камендатура бярэ пад свой кантроль млыны, соль, якая асталася на базе спажыўсаюза. Нямецкай маёмасцю будуць аб'яўлены саўгасы, а таксама калгасныя будынкі, інвентары, машыны. Пайкі служачым і рабочым урэзваюцца. Замест паўкілаграма, устаноўленага бургамістрам, цяпер будзе 300 грамаў. Едакія сем'і наогул не ўлічваюцца. Дзіўнае ў чутках адно. Немцы нібыта не збіраюцца прызнаваць правоў былых уласнікаў на іх маёмасць. Кулакі, лішэнцы, нэпманы, усе, чыё багацце ў свой час было абагулена, з нямецкіх рук не атрымаюць нічога. Колькі да вайны раён здаваў хлеба і мяса? Пытаецца бургамістр. Добра не памятаю, Аўгуст Эрнеставіч. Хлеба, здаецца, не болей 1000 тонн. Мяса штосьці каля 300 тонн. Гэтыя з камендатуры, бургамістр адчайна махае рукой, патрабуюць 2000 тонн збожжа і 500 мяса. Да яшчэ малака 1000 тонн. Нереальны падыход, драгун стараецца гаварыць спакойна. Трэба ж глядзець на факты. Пастаўкі ў асноўным выконваліся калгасамі. Калгаснай жывёлы няма, пагналі на ўсход, ураджай загінуў напалавіну, цяпер без усялякай здачы будзе голад. Вы ўлічыце? Раён не толькі здаваў, але і атрымліваў, нават больш, чым здаваў. Хлеба толькі ў мястэчку прадавалася 90 тонн за месяц, а мука, крупы, цукар. Крамер трэ далонямі скроні, устае, нервова праходжваецца ля стала,
Высокая дзябёлая яго постаць здаецца яшчэ больш сутулай, як бы нябачны цяжкі груз гняце бургамістра. Я то магу улічваць, да яны не хочуць, нарэшце гаворыць ён. Вы станьце на маё месца, думаеце, з імі лёгка? Ледь 2 цэнтнеры солі на месяц выпрасіў, ды яшчэ нешчасныя пайкі. Людзі ж працуюць, мусяць нешта атрымліваць. Всякая ўлада, трэба іх таксама разумець. Драгун, вайна, немцы льюць кроў, салдат упадай. Ён ведаць нічога не хоча. Германія бедная краіна, прыйдзецца здаваць. Драгун прыкусіў губу. З вуснаў ірвалася злое, абразлівае, хто прасіў немцаў ваяваць. Загаварыў, стрымліваючы ўнутранае хваляванне. Это ўсё правільна, Аўгуст Эрнестович, але я заўсёды лічыў немцаў практычнымі людзьмі з цвярозым розумам. Нават палавіну такой колькасці збожжа і мяса, як вы назвалі, можна ўзяць толькі канфіскацыяй. Это будзе азначаць, што сельская гаспадарка разарыцца ўшчэнт. Улічыце, што нямецкія часці, якія тут праходзілі, нямала ўзялі. Колькі зарэзана кароў і свіней толькі в адным мястэчку? Калі ж здаць яшчэ гэтае, то вясной не будзе чым сеяць. Не будзе кароў і свіней. Немцы на будучы год не получаць нічога. Я ўжо не гавару пра голад насельніцтва. За акном зусім цёмна, ў дзверы стукае вартаўніца. Чэзлая, апранутая ў мужчынскі да пят кажух кабеціна, яна ўносіць запаленую лямпу. Крамер яшчэ болей збянтэжаны. На прадаўгаватым шэрым твары плямы, здзьмухвае са стола нябачны пыл, непаслухмянымі тоўстымі пальцамі перабірае паперы. Вы, драгун, напішыце мне гэта, асцярожна толькі. Вы правільна гаварылі, але трэба асцярожней. Пра тое, што 2 месяцы паблізу стаяў фронт і ураджай асыпаўся, што нямецкія часці многа ў насельніцтва забралі, паболей лічбаў, яны любяць лічбы. У мяне пад рукамі нічога не было. Здаваць прыйдзецца, але можа зменшыць. Вечарам у вокнах местачковых хат рэдкі ланцужок агнёў. Мясцінамі агні бледныя, мігатлівыя, на каменках лучынам. У правулках густая, як дзёгаць чарната, надрыўна выюць сабакі. Яны на прывязі цяпер днём і ноччу. Паліцэйскія страляюць у сабак, дзе б не ўбачылі. Такі загад сельскагаспадарчай камендатуры. За сабак будзе налічвацца падатак. А што возьмеш з вандроўных? Выйшаўшы ад бургамістра і зрабіўшы ходку вакол сквера, драгун пастаяў пад старым вязам насупраць вокон шэлегавай кватэры, затым порстка рушыў праз вуліцу. Шэлег дома, і ён і жонка нечым узрушаны. Увагнаў я Крамера ў пот, пачынае драгун, пераказваючы размову з бургамістрам. Шэлег слухае неуважліва, барабаніць пальцамі па стале, аб сваім думае. Што ты на гэта скажаш? Нарэшце пытаецца драгун, зневажаны абыякавасцю субяседніка. Так і павінна быць. Фашысты паказваюць зубы. А што нам рабіць? Замест адказу Шэлег падымае на стале цырату, кладзе перад драгуном газетны ліст. Аграном недаўменна пазірае то на Шэлега, то на яго жонку. Яна, як бывала заўсёды, спакоя не выйшла, стаіць, прыхінуўшыся спіной да печы, з цікавасцю паглядвае на мужчын. Нібы нешта ўспомніўшы, драгун раптам упіваецца вачамі ў загаловак. Перад ім «Правда». Святочны нумар за 7 лістапада.
Болей драгун нічога не чуе, не бачыць, таропка мацае пальцамі паперу, нібы жадаючы ўпэўніць, што газета сапраўдная, прыглядваецца да даты, якой памечан нумар. Нарэшце кладзе перад сабой газету апошняй старонкай, нечутна варушачы вуснамі, доўга не зводзіць вачэй з таго месца, дзе звычайна ўказваецца адрас рэдакцыі і нумары рэдакцыйных тэлефонаў. Паўгадзіны ці болей чытае. Шэлег маўкліва сядзіць насупраць. Дзе ты ўзяў? Адарваўшыся нарэшце ад газеты, пытае аграном. Нашы з самалёта скінулі ў лесе. Буян знайшоў. Можаш даць мне да раніцы? Заўтра прынясу. Ёсць 10 штук. Я сказаў Буяну, каб яшчэ пашукаў. Твару драгуна ззяе, вочы блішчаць. У гэтай асветленай нечаканай, нязнанай раней радасцю хвіліны ён забыў пра ўсё. У параўнанні з тым, што ён ведае, адчувае цяпер, не такімі балючымі здаюцца тутэйшыя іх няўдачы. Распад знішчальнага батальёна, які так і не стаў партызанскім атрадам, здрада тых, каму да вайны верылі, расстрэл Дзянісава, якую выдаў, відаць, Касарэвіч, доўгі ланцуг вялікіх і малых падзей, які прывёў да сённяшняга іх становішча. І раптам з цемры прорву, у якой яны апынуліся, адразу на вышыню. Немцы Масквы не ўзялі, яна жыве. Чырвоная армія ваюе з фашыстамі. Вось галоўная праўда, тая вышыня, адкуль разыходзяцца ўсе дарогі. Будзе гэта, будзе ўсё. Драгун нібы бачыць перад сабой прасветленыя твары тых, хто, як ён, возьме газету ў рукі, прачытае ўсю радок за радком, запомніўшы, пасмакаваўшы кожнае слово, надрукаванае там, у Маскве. Колькі іх? 5, 6? Тых, каму ўжо сёння можна даць газету, верачы, што яна не трапіць у рукі фашыстам, а пойдзе, яднаючы круг за кругам новых аднадумцаў. Мы арганізуем новы атрад, раптам гаворыць Шэлег. У нас усё ёсць. Заўтра ж трэба пусціць газеты па сельсаветах, дадае драгун. Адну ў Пілятічы трэба даць настаўніку Батуру, сакратару сельсавета Валюжычу. Ведаю, гаварыў. Нашы, Гопчанку 1 экземпляр. Шкірману, само сабой, трэба сабрацца разам. Яны здзіўлена глядзяць адзін на другога, якім ясным, простым здаецца тое, што хвіліну назад яны вымавілі услых. Але слова сказана, слова ўжо жыве. З прагным імпэтам, захліпаючыся гарачым шэптам, перабіваючы адзін аднаго, яны прыкідваюць, да каго трэба паехаць у першую чаргу, каму што сказаць, каго праверыць, прымаюць або тут жа адводзяць кандыдатуры тых, хто, на іх думку, гатовы ці не прылучыцца да справы, якая сёння самая галоўная, неадкладная. Яны ў гэты час зусім не думаюць аб прычынах, акалічнасцях, што прывялі да распаду знішчальнага батальёна. Гэта мінула, гэта ззаду. Не думаюць пра ахвяры, якія яшчэ могуць быць. Так, паднятая камандай, атакуе варожыя пазіцыі рота, мёртвыя параненыя падаюць, жывыя, ахмеленыя ненавісцю, прагай жыцця, прыціскаючыся пад градам куль да зямлі і зноў падымаючыся, нястрымна ідуць наперад. Выпаў і растаў кастрычніцкі снег, а Міця па-ранейшаму ходзіць у лес. Цяпер па зялёнкі, самыя познія апошнія грыбы восені. Дзіўныя, гэтыя нехлямяжыя на выгляд грыбы пачынаюць расці тады, калі жыццё замірае. Бяроза і клён трапечуць жоўтым лістом, а паўнапраўным гаспадаром лесу адчувае сябе адзін дзяцел.
які спакойна выдзёўбвае казюрак з іх нябачных сховішчаў. Якраз у такую халаднечую слату зялёнкі набіраюцца моцы, каб вытыркнуцца на бязгнойных сыпучых, як прысак, лясных жаўтапёсах. У гэты пахмурны дзень Міця прыйшоў, каб развітацца з лесам. Зялёнак амаль не было. Трапіўшы у знаёмы сасоннік, ён застыў здзіўлены. На галінах маладой хвойкі вісела нешта белае. У першую хвіліну Міця падумаў, што гэта снег. Але раніца была цёплая і мжыстая. Між дрэў слаўся туман, хлопец падышоў бліжэй і ўбачыў на хвойцы газету. Ён зняў яе. Газета была савецкая. Святочны лістападаўскі нумар. У Міці перахапіла дыханне, пацямнела ў вачах. Высока ў небе плыў самалёт з пяціканечнымі зоркамі на крылах. У самалёце быў лётчык, чалавек, у яго дома маці, браты, сёстры або дзеці. Ён ляцеў праз ноч і фронт. Яго маглі збіць, і ніхто не ведаў бы, дзе яго магіла, але ён ляцеў. Вёз не бомбы, а вось гэтыя газеты, каб людзі, якія засталіся тут пад немцам, ведалі, што Масква жыве, трымаецца, хоць вораг пад самымі яе сценамі. Хацеў лётчык скінуць газеты над мястэчкам, а рассыпаў на лес на верасы. Ноччу ў тумане цяжка правільна разлічыць, колькі захапіў вораг гарадоў і мястэчкаў, і колькі трэба самалётаў, каб развесці па іх газеты, і ці ўсе лётчыкі вернуцца назад. Міця прачытаў газету ўсю, ад пачатку да канца. Знайшоў яшчэ некалькі, схаваў у кошык. Тут жа па верасе валяліся невялікія чырвоныя лісткі, надрукаваныя па-нямецку. Прабегшы позіркам тэкст, Міця зразумеў, што гэта лістоўкі для нямецкіх салдат і афіцэраў. Адзін лісток паклаў у кішэню, дома са слоўнікам цікава прачытаць. Кароткі асенні дзень канчаўся, з Міцевых вачэй у дзень гэты як бы спала нейкая пеляна. Знаёмыя зведаныя рэчы станавіліся на ранейшае месца. Лес быў той самы, знаёмы да дробязей, яго толькі пакалечыла вайна. Летам у ліпені нямецкія лётчыкі гасіліся сюды, у сасоннік бомбы, думаючы, што тут войскі. Мноства варонак засталося па лесе, вялікіх і малых. Па краях іх жаўцеў пясок, вісела аголенае карэнне дрэў, кругом валялася пакарэжаная бляха ад стабілізатараў бомб. Былі ў лесе акопы, але іх пакапалі пазней, у жніўні. Кавалерыйская часць займала тут абарону. Яны ў бой, гэтая часць у бой не ўступала. Адышла раней, чым з'явіліся немцы. Новыя акопы былі побач са старымі, якія засталіся яшчэ з часоў грамадзянскай вайны. Тут ішлі баі з немцамі, белапалякамі, стракапытаўцамі і балахоўцамі. У старых акопах даўно цвіў верас, раслі грыбы, хітрыя грыбовікі хавалі тут ад чужога вока абрэзанае карэнне, каб не паказаць патайных багатых грыбовішчаў. Ля акопаў новых сям-там валяліся нерастраляныя абоймы патронаў, запалы, гранаты. Міця прыкрыў верасам знойдзеныя боепрыпасы. Ідучы дадому, ён думаў паказаць ці не паказаць бацьку газету. Наважыў паказаць. Збочыўшы з насыпу,
Прайшоў спачатку да хлява, схаваў пад страху газеты, а з той, што было ў кішэні, падаўся ў будку. Навіна бацьку не ўзрадавала. «Москва далёка», — прамовіў ён хмура, — «а бяда вунена блізка ходзіць». «За што тых 11 расстралялі? Не ведаеш? А ты ў сям'і не адзін. Калі што якое не памілуюць нікога. А чым яны вінаваты? Што табе газеты чытаць хочацца?» Бацька паказаў на сясцёр, якія, не разумеючы прычыны спрэчкі, здзіўлена пазіралі на Міцю. «Сям'ю загубіць хочаш? Каб гэта было ў астатні раз. Па лесе всякай дрэнні валяецца. Дык што, трэба ўсё ў хату валачыць? Глядзі, Міця!» Бацька быў злосны, скамячыўшы газеты, шпурнуў яе ў печ. Бацька зноў зачаў гэтую гаворку дзён праз некалькі, калі яны ішлі на старую сядзібу часаць бярвенне. Лесу на зруб ужо бадай што хапала. 3 ці 4 ночы ўзапар, хаваючыся ад чужых вачэй, птах са старым шнапсам вазілі на яго кані бярвенне з лесу. Лесарубчага білета птах не меў і дазволу ні ў кога не пытаўся. Чыгунка бяздзейнічала, пуцейскае начальство ў асобе ранейшага майстра Адамчука сям'ю не высяляла. Нават не было размовы пра гэта, але загад быў не двухсэнсоўны. Берагчы інструмент, складзены ў пустой будцы, і снегаахоўныя шчыты, некалькі штабелёў якіх стаяла на птахавым участку. Нібы само сабой разумелася, што плата за гэта пражыванне ў казённай будцы. Ты, Міця, не малы і павінен разумець, што час настаў цяжкі, прамовіў бацька. Можа, яно ўсё пераменіцца, і нашы як-небудзь прагоняць немца. Дай Бог хутчэй, хіба ж я вораг. Але ж і ў немца сіла, так што берагчыся трэба. Немцам народу нашага не шкода. Бач, колькі пастралялі. Ім абы да чаго прычапіцца. Трэба ўмець жыць, як набяжыць. Тваімі гэтымі газетамі не паможаш, калі танкамі не ўзялі. Вось каб хату паставілі. Уцякаць трэба з гэтай будкі. На чорта служба гэтая, ды і каму служыць? Міця чуў у словах бацькі праўду, але з ёй не хацелася згаджацца. Бацька найбольш думаў пра сям'ю, пра тое, каб як-небудзь пражыць. Міця ж не мог уявіць сабе, што ўсё застанецца такім, як ёсць. Тады не варта жыць. Такое жыццё было пагідным. Ён ужо чуў пра тых расстраляных. Іх пахапалі ў розных вёсках. Местачкоўцаў 3 і ўсе незнаёмыя. Асабліва страшная недарэчная смерць 11-го маладога прыгожага хлапца з Піляціча, кулю родам і Міцева маці. Яго ўзялі па дарозе, ішоў у мястэчка да родзічаў. Немцам, відаць, не спадабалася, што быў па-святочнаму апрануты. У новым касцюме, туфлях, белай вышытай сародцы. Паманілі пальцам ком-ком. Ён падышоў да машыны, яны чаргой з аўтамата. Міця з бацькам штодня ходзяць на новую сядзібу. Вянок за вянком вырастае там зруб, хата падабралася пад вокны, і птах употай цешыцца ёю. Міця навучыўся часаць бярвенне, умее абыходзіцца са склюдам, пуцам, фуганкам, долатам. Вечарам ідзе да Плоткіна. Газету прачыталі ўтрох, лістоўку пераклалі. У ёй гаворыцца, што наступае зіма,
А сем'і нямецкіх салдат і афіцэраў, якія ваююць на фронте, голыя, галодныя. У канцы заклік здавацца ў палон чырвонай арміі. Хлопцы паціснулі плячамі. Каму павінны здавацца немцы тут, за сотні кіламетраў ад фронту? Лістоўка ж тут скінута. Хмурай раніцай паўз будку да лесу праехала фурманка. Спераду яе важна дыбалі два немцы ў блакітных шынялях з перавешанымі пра шыі чорнымі аўтаматамі. Ззаду, панурыўшы галовы, з вінтоўкамі на плячах ішлі трое паліцэйскіх. Паліцэйскія былі ў звычайным адзенні з белымі нарукаўнымі павязкамі, на якіх чарнела нешта напісанае па-нямецку. З траіх знаёмы адзін Сямён Цялеш. Высокі, хмуры чалавек, да вайны ён працаваў на станцыі грузчыкам. На калёсах стары каваль Лейба з тоўстай непаваротлівай жонкай Ханай. Яны цёпла апрануты, нібы сабраліся ў дальнюю дарогу. Сцяпан, выйдзі, паглядзі, гукнула маці, убегшы ў хату з пустым вядром у руках. Божа мой, Божа, што ж гэта робіцца на свеце? Міця з бацькам выйшлі на парог. Доўга стаялі, пазіраючы на чорны шлях, па якім тэпала 6 няўклюдных фігур. Страляць павезлі, вярнуўшыся ў хату, сказаў бацька. Дык чым жа вінаваты хоць гэты Лейба? Ён жа нікому зла не зрабіў, вады не замуціў. Усім тое будзе. А Сямён гэты, як жа ён паглядзець у вочы Лейбу? Разам жылі. Мала свалачэй на свеце. Маці плакала. Бацька, маўклівы і задуменны, сядзеў на ўслоне. Міця са сцятымі губамі і пабялелым тварам хадзіў па хаце. Праз паўгадзіны з лесу данеслася аўтаматная чарга і некалькі адзіночных стрэлаў.